18 гадзіна ў Беларусі. Вітаем спадарства. Пасля выбарчыя выданні. Віталий Бабин и Сергей Подсосонный. Четвертый день не спыняются протесты по всей краине. Сама оперативная информация, оперативное злучение вашей увазе тягом нашего сегодняшнего живого эфиру. Таксама спадарства сёння гэта узрушальная і галоўная тэма. Ланцугі салідарнасці адбываюцца па ўсёй краіне. Жанчыны, пераважна ў белай вопратцы, з кветкамі ў руках, выходзяць, трымаючыся за рукі на вуліцы беларускіх гарадоў. Далучаюцца мінакі, далучаюцца неабыякавыя людзі, і гэтая салідарнасць ідзе ў свет. Але ўжо ў некаторых месцах пачаліся затрыманні. І ўжо зараз вашай увазе гэтай ланцугі салідарнасці, калі ласка. Перестаньте, пожалуйста, убивать наших мирных, наших прекрасных, наших самых лучших граждан Беларуси. Мы мирный, вольный народ. Перестаньте бить наших мужей, наших братьев, наших защитников. Пожалуйста, прекратите насилие, прекратите кровопролитие. Мы хотим просто честные выборы, честный подсчет голосов. Прекратите нас бить. Мы хотим привлечь внимание властей к тому, что нам не безразлична жизни людей, которых избивают, калечат. Нам хочется честных выборов. Мы молча стоим и просим, чтобы нас услышали. Мы как будто какие-то преступники, хотя мы просто хотим того, что мы имеем право хотеть. Трудно говорить, я 3 дня плачу от бессилия, от собственного бессилия. Нас унизили, растоптали. Мы просто хотим показать, что мы за мирное змагання. Мы тут уже пошло такое, что этот человек, який загинув, сам виноват. Мы лічым, что он не виноват, и он ничего дрэннага не робил, и он закон не порушал. Нам надокучила гэта хлусня уся. Мы хотим показать, что мы просто за мирное, мы ничего дрэннага не робим. Вот просто мы стоим, и мы хотим, чтобы на нас звернули увагу и потлумачили нам, чему наши голосы ничего не варты, чему их можно просто растоптать. Это беспредел. То, что творится у нас в стране, уже, наверное, 4-е сутки, это беспредел. Я не могу, пусть все это услышат, я выхожу вечером, ночью, я не могу это терпеть, потому что у нас нет сил, но я не могу бороться, я не могу драться, я женщина, у меня нет таких сил, хотя иногда мне хочется отвечать силой в ответ на то, что я вижу, что творится на улицах. Это ненормально. Это ужасно, и это больно и обидно, когда ты не можешь доехать ни до родных, ни спокойно уйти с работы, потому что по ногам стреляют пулями, и ты должен прятаться в подъездах чужих людей. Это страшно и больно. Я не понимаю, почему меня за мои же деньги будут гонять, гнобить, убивать. Меня же, грубо говоря, убивают моими же деньгами, которые я вложила в это государство. Я очень много делаю чего для своей страны, очень много в каких проектах участвую. И мне бы очень хотелось, чтобы это все было мирно. Як мы ўжо казалі, жаночыя ланцугі салідарнасці праходзяць у розных гарадах Беларусі. Гэта не толькі Менск, гэта і Віцебск, і Горадня, і Гомель. З апошняга гораду з намі на сувязі наш карэспандэнт Яўген Меркіс. Яўген, вітаю і распавядзі, калі ласка, як праходзіў гэты ланцуг салідарнасці ў тваім горадзе. Яўген, ці чуеш нас? Так, вітаю, шановное спадарство. Сёння сапраўды ў горадзе над Сажом о 3-й гадзіне пачалі збірацца дзяўчаты і жанчыны, которые выстроіліся у ланцуг, апрануты пераважна ў белыя, з кветкамі белага чырвонага колераў і таксама з балёнікамі. Яны выстроіліся каля будынка цырка, і іх, канешне, дружна падтрымлівалі аўтамабілісты, которые праязджалі мимо. На акции таксама былі заўважныя і супрацоўнікі праваахоўных органаў штатскім, которые вели відэаздымку. Адметнасцю гомельскай акцыі з'яўлялася і тое, што праз некаторы час падышлі маладыя хлопцы з вялізнай колькасцю кветак, которые пачалі іх раздаваць дзяўчатам, выказваючы сваю салідарнасць таксама з імі і з іхным учынкам.
Колькасць спачатку складала каля 150-200 чалавек, і о 4 гадзіне дзяўчаты вырашылі рушыць калонай у бок цэнтральнай плошчы Леніна. Па хадзе мерапрыемства іх колькасць узрасла прыкладна да 400-500 чалавек. З плошчы дзяўчаты спусціліся да помніка да вечнага агню ў Гомелі, дзе ўсклалі кветкі, а па дарозе яшчэ таксама знакава пакінулі кветкі каля будынка аблвыканкама, прыцягваючы ўвагу шматлікіх супрацоўнікаў гэтага адміністрацыйнага будынка, которые таксама масава падышлі да вокнаў паглядзець, бо відавочна, што яны такога шэсця даўно не могуць прыгадаць у горадзе над Сажом. Пасля ўскладвання кветак на вечным агні частка жанчын і дзяўчат зноў вярнуліся на месца старту каля будынка цырка і працягвалі там яшчэ пэўны час стаяць. Евген, таксама вядома, што акцыі, такія ланцугі салідарнасці адбываюцца ў іншых гарадах. Нашы гледачы пішуць, што ў Бабруйску таксама жанчыны збіраюцца, працягваюць стаяць, але вельмі шмат амапу. І ёсць, напрыклад, затрыманні ў Оршы. Ведаем, у Менску ўжо таксама затрыманні пачаліся. Перакрытыя станцыя метро Кастрычніцкая, плошча Леніна, плошча Перамогі. Гэта паведамляе тэлеграм-канал Нехта Лайв. А як у Гомелі, ці гэтыя пратэсты прайшлі мірна? Праваахоўнікі нешта казалі, неяк рэагавалі? Гомельскія прайшла абсалютова мірна. Відавочна, праваахоўныя органы альбо не разлічвалі на такую масавасць, бо у Гомелі акцыя літаральна сабралася за 1,5-2 гадзіны. Было абвешчана, што вось давайте сустрэнемся о 3 гадзіне каля будынка цырку. І альбо яны былі разгубленыя, альбо ў іх не было плану таксама, бо незразумела, што рабіць, калі на цябе ідзе некалькі соцень сапраўды прывабных, маладых дзяўчат і жанчын ва ўзросце. Былі жанчыны з дзецьмі, цяжарныя, што іх груба пакаваць. Відавочна, да гэтага праваахоўныя органы сёння не былі падрыхтаваныя, таму акцыя скончылася цалкам мірна. Евген, таксама пытанне, ці зараз на дадзены момант назіраецца нейкая актыўнасць грамадзянаў у Гомлі на цэнтральных вуліцах? На дадзены момант 6 гадзін вечара, все вяртаюцца дамоў, паглядзім, што будзе ў Гомелі. У цэнтру ўжо сцягнуты патрулі ДАІ, которые размешчаны на амаль кожным перакрыжаванні. Пакуль што не заўважна нейкіх ні аўтазакаў, ні іншай спецтэхнікі, але відавочна праваахоўныя органы рыхтуюцца да магчымасці паўтарэння масавых акцый, которые і учора былі ў Гомелі і которые скончыліся шматлікімі затрыманнямі. Дзякуем, Евген. Евген Меркіс з Гомля, дзе таксама ланцуг салідарнасці адбываецца. Нагадваем, што ланцугі салідарнасці праходзяць па ўсёй краіне. Спадарства ў Маладзечні таксама устаў жывы ланцуг з кветкамі. Дзяўчаты, жанчыны ў белай пераважна вопратцы выходзяць, каб паказаць, што гэта пратэст міру, пратэст пакою. Ніхто не чыніць гвалт. Апроч дзяржавы супраць сваіх грамадзянаў, дзяржавы супраць беларусаў. Так званыя праваахоўнікі — гэта тыя галоўныя асобы, якія гэтым займаюцца. Пераважна, калі глядзім на тыя кадры, якія атрымліваем з розных месцаў. Дарэчы, сёння затрыманні і збіццё мірных пратэстоўцаў распачаліся яшчэ ў першай палове дня. І што самае цікавае, спадарства, гэтыя пратэсты ўжо адбываліся не нават у абласных цэнтрах, не ў Менску, а ў вёсках, невялічкіх мястэчках. Прынамсі, збілі дэпутата ягоных аднавяскоўцаў у Лебедзеве пад Маладзечным. Там, спадарства, каля 15 чалавек сёння сабраліся, каб занесці заяву да старшыні сельскага савету. Аднак да сельскіх уладаў яны не дайшлі. І дэпутат Лебядзеўскага сельскага савету Александр Грымаць, некалькі іншых дэпутатаў, мясцовыя настаўнікі, актывісты
прасілі старшыню скіраваць у маладзечынскі райвыканкам і менскі аблвыканкам хадайніцтва аб спыненні кровапраліцця і гвалту ў Беларусі, аднак на іх наваліліся амапаўцы, паклалі на зямлю, некаторых пачалі збіваць дручкамі, крычалі прыкладна тое, што вы хочаце разбурыць краіну. Гэта было вельмі страшна, сведчаць сведкі гэтых падзеяў. Амапаўцы вылецелі з бусіка усе ў чорным і без слова ці прывітання накінуліся на людзей з дручкамі, ды пачалі іх збіваць. Пра гэта старонцы Белсат.ru распавяла журналістка рэгіянальнай газеты Зоя Хруцкая. І калі корэспандэнтка з фатографкаю пачалі ўцякаць, мясцовыя жыхары пабачылі, запрасілі дадому, каб маглі схавацца. Вялікім дзякуй. Таксама ёсць вось такая навіна. Савецкі расійскі дырыжор і скрыпач Владзімір Співакоў адмовіўся ад лукашэнкаўскага ордэну Францыска Скарыны. Ён пракаментаваў гэта наступным чынам. «Сегодня на вашем празднике у Двухкости царит мракобесие, тирания, насилие и бесконечные примеры крайней жестокости, с которой власти подавляют волеизъявление множества граждан по всей стране». Вось такія учынкі таксама ёсць. А з намі на сувязі з Менску Хрысціна Чарняўская. Хрысціна, вітаем. Дзе ты знаходзішся, якія падрабязнасці, што зараз адбываецца ў гэтым месцы ў сталіцы? Хрысціна, ці чуеш нас? Так, прывітанне, калегі. Распавядзі, калі ласка, пытанне Сергея паўтору, дзе ты зараз знаходзішся, што адбываецца ў сталіцы, што ты бачыш? Зараз я знаходжуся недалёка ад плошчы Незалежнасці. Не так даўно, вось недзе да пачатку 6 гадзіны, быў перакрыты праспект з уезду з боку ўсхода. Не так даўно яго адкрылі. Вось, што я за гэты час паспела пабачыць, каля ЦУМу на плошчы Якуба Коласа працягваюць стаяць дзяўчаты ў сваім ланцугу салідарнасці і супраць гвалту, які зараз прымяняюць сілавікі да дэманстрантаў. Вось, ужо перакрыта плошча Кастрычніцкая ад вуліцы Янкі Купалы і да Макдональдса. Вось, а таксама плошча Незалежнасці. Традыцыйна перакрыты праходы да Паштамта і таксама з боку гатэлю Мінск нельга прайсці і з'езды да... Зараз перакрываюцца з'езды да вакзала. Крысціна, таксама ёсць інфармацыя, што ў раёне плошчы Перамогі былі затрыманні, ці нешта бачыла, ці нешта чула пра гэта? На жаль, не бачыла. Там нават няма ніякіх пастоў даі ці штосьці такое, але вось на маіх вачах 3 аўтазакі паехалі ў бок Уручча. Не ведаю, чаму яны вяртаюцца з горада, але, на жаль, я не стала сведкам затрыманняў. Дзякуем, Хрысціна. Цяпер Менск і апытанне жыхароў пра пратэсты. Дякую. Ничего не будет хорошего. А як долго будут вести протесты, на ваш взгляд? Мне кажется, недолго уже осталось. Скорее всего, подавят и все. Ну, ничего не сделать, к сожалению. Да это беспредел полный. Это полная ложь от правительства и полный беспредел. И война против своего народа. Вот и все. Только до победы. А назад уже не будет дороги. Назад не будет дороги, это 100%. Люди, которые рабочие, они должны понять, что вот это все ради них вообще-то и происходит. Это же не только интеллигенция сейчас возмущается. Это, конечно, и надо поддержать не только здесь ИПшники, айтишники, как говорится, люди, которые видят дальше, чем то, что у них лежит в холодильнике. А вот надо же, чтобы и другие люди тоже понимали это. Они поступают как полные крысы, как уроды, самые настоящие. Я шел мирно, спокойно по той стороне, где темно эти деревья. И вот эти вот крысы убегает резко толпой из здания. И рядом за мной женщина буквально с ребенком шла. Они пофиг, они хватает. Они толпой на меня 5 бежали. Я надеюсь, что мы все-таки победим. Потому что
нас больше. И мы думаем головой и сердцем. А эти люди, это не люди. Ну, наверное, кончится ничем. Просто будет выходить и все, и на этом просто и закончится. Просто народ устанет. Мне так кажется. Это чисто драйв, выпустить адреналин. Они вот эти, кто сигналит, они ничего не хотят доказать. Я не утверждаю, что им там заплатили. Я думаю, что это просто стадное чувство. А молодежь, ну, многие просто без головы. Хочеться вірити у переміни і перемогу. Як довго? На Україні було 3 місяці. У них були гроші, національна ідея і люди. А у нас поки що людей мало, національної ідеї практично нема, і грошей так само нема. Тому тяжко міркувати. Спадарства маем міжнародныя рэакцыі. Прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа выступіў з 3 патрабаваннямі да Александра Лукашэнкі, і калі гэтыя патрабаванні не будуць выкананыя, Еўразвяз мае магчымасць увесці санкцыі супраць рэжыму Александра Лукашэнкі. Я, спадарства, дазволю вам зачытаць, што за 3 пункты, што за план, які прапанаваў літоўскі прэзідэнт. Па-першае, беларускія ўладныя інстытуцыі спыняюць ужыццё гвалту ў дачыненні да сваіх грамадзян і дэскалююць сітуацыю. Па-другое, беларускія ўлады павінны выпусціць затрыманых, якіх ужо налічваюцца тысячы. Я, спадарства, нагадаю, што цягам апошніх 3 дзён Міністэрства ўнутраных спраў налічыла каля 6 тысяч затрыманых. Цягам апошняй ночы гэтая лічба, напэўна, павялічыцца. Таксама на сайце праваабарончага цэнтру «Вясна» папаўняецца спіс пацверджаных затрыманняў. Спадарства, безумоўна, можна тэлефанаваць на нумары «Вясны» і спраўджваць. Інтэрнэт у Беларусі нарэшце сёння раніцай нібыта з'явіўся, хаця працуе таксама з перабоямі. Невядома, наколькі хопіць уладаў, каб пакінуць гэты інтэрнэт, але пакуль што працаваў, па гэтаму можна праз сайт праваабарончага цэнтру «Вясны» спраўджваць таксама прозвішчы тых, каго вы шукаеце. Магчыма, там гэтыя прозвішчы ўжо фігуруюць. Пакуль інтэрнэт не працаваў, то праз СМС-паведамленні мы дапамагалі вышукваць праз прозвішчы тых, хто сапраўды патрабаваў гэтай дапамогі. Мы зараз, спадарства, показваем вось гэтыя нумары, тэлефоны праваабарончага цэнтра «Вясна». Апошняя «Вясна СОС» – гэта адрес у тэлеграме праз сабачку. Таксама можна звязваць з праваабаронцамі праз Вайбер. Гэта вось той тэлефон, які мы вам ужо паказалі. Паведамленні на гарачую лінію. Марія Арцыбашева ёсць з намі на сувязі са сталіцы. Ужо цяпер яна ў калоне жанчын. Сотні жанчын ідуць по Менску. Маша, калі ласка, табе слова, што цяпер адбываецца? Так, добрый день, студия. Я бачу, что зноўку люди собрались на Камароўку, назад прыйшлі. Не напалохаюць сённяшні разгон. Яны крычаць: «Скандуй, жыве Беларусь! Адзін за ўсіх і ўсе за аднаго, верым, можам, пераможам». Нікога не баючыся, з кветкамі большасць дзяўчат, але таксама ёсць і хлапцы, і сталыя мужчыны. Што кажуць гэтыя жанчыны? Ці Марыя ўдалося з імі паразмаўляць? Якія эмоцыі пануюць? Эмоцыі проста неверагодныя. Яны усе скіраваныя на перамогу. Ніхто не хоча пагаджацца з тымі вынікамі выбараў. Ніхто не хоча пагаджацца з тым, колькі затрымалі, колькі збілі людзей. Нават ёсць забітыя людзі. Таму кажуць пра тое, што трэба збірацца, трэба ісці, трэба спрабаваць не стаяць на месцы, не даваць амапу, узяць іх у палон, паганяць, зноўку закідаць гранатамі. Таму вось крышачку пастаялі каля Камароўкі і зноў рушылі ў бок Кульман. Ці назіраюцца ў гэтай частцы Менску нейкія праваахоўнікі, сілавікі? Што на гэты конт можна сказаць? Пакуль не бачна ні аўтазакаў, ніякіх іншых вайсковых машынаў. Пакуль ціха, паглядзім, што будзе далей.
Дзякуй вялікі, Марыя, за гэтае ўключэнне. Напэўна, яшчэ таксама будзем звязвацца з табой на вуліцах Менску. Калі ласка, таксама будзьце вельмі асцярожнай. Інфармацыя з тэлеграм-каналу: у Барысаве выцягваюць выпадковых людзей з аўтаў і затрымліваюць. І гэта той момант, які мы падкрэсліваем, адбываецца ў многіх гарадах, калі абсалютна людзі ў чорным, людзі ў вайсковай форме проста накідваюцца на кіроўцаў, накідваюцца на аўты, выбіваюць шыбы, і ў выніку ніхто не ведае, ніхто не разумее, што адбываецца, але людзей моцна збіваюць. Гэта неяк нават сімвалічна. Гэтыя беззброеныя жанчыны ў белым з кветкамі і чорныя амапаўцы супраць гэтых людзей. Спадарства, у нас ёсць вельмі эмацыйнае відэа, якое засняў партал Тутбай. Гэта сведчанне дзяўчыны, якая прыйшла на гэты ланцуг жаночай салідарнасці. Сёння ў яе дзень народзінаў. 26 гадоў дзяўчыне споўнілася. Менавіта столькі Александр Лукашенко знаходзіцца пры ўладзе. Давайте паслухаем, калі ласка. Как можно оставаться дома, когда происходят такие события? У меня должен быть сегодня праздник, у меня день рождения, мне 26. Ну как я могу праздновать? У меня только боль на душе. Как вы относитесь к тому, что происходит? Так же, как все адекватные люди. Такого не должно быть. Против мирных протестующих вышли в полной экипировке люди, лупят дубинками. Даже просто людей, которые мимо идут. Это просто, это зверство. А вы раньше выходили на акции протеста? Нет. А когда первый раз вышли? Сегодня. Сегодня первый раз? Как вам без интернета было все эти дни? Очень страшно. А еще страшнее, когда интернет появляется, и ты видишь, что происходит. Вы не боитесь, что вас задержат? Боюсь, конечно, а что делать? Другого выхода я не вижу. Я знаю, что меня задержат, скорее всего, не забьют, возможно, дадут штраф. Но если бы я не вышла, меня бы это не спасло. Кожны раз, пераглядаючы гэтае відэа, нам самім вельмі цяжка стрымаць эмоцыі спадарства. Разам з тым нагадаю, што пільнавалі на нашых калегаў цягам усяго учорашняга дня. Быў моцна збіты гарадзенскі журналіст Руслан Кулевіч. Сёння стала вядома, што журналісту далі 7 сотняў арышту. Таксама стала вядома, што пасля амаль больш за 30 гадзінаў адсутнасці якіх-либо звестак вызвалілі журналіста, галоўнага рэдактара выдання «Наша Ніва» Ягора Марціновіча. Разам з тым, спадарства, хочу нагадаць, што лёс многіх нашых журналістаў да сённяшняга дня заставаўся невядомым. Прынамсі, стала вядома на дадзены момант, што Алена Дубовік і Тацяна Белашова знаходзяцца ў ЦІП на Крэсціна. Яны з'явіліся ў спісах затрыманых. Таксама гаворка вялася пра аператара Белсата Віталя Дубіка. Меркавана ён таксама знаходзіцца на Крэсці. Што да журналістаў спадарства, то таксама інфармацыя ад нашых гледачоў, інфармацыя інсайдерская пра тое, што паляванне на журналістаў вядзецца адмыслова, і за гэта гэтак званыя праваахоўнікі, людзі ў чорным, атрымліваюць дадатковую прэмію. Прэмія па 5000 рублёў. Хто прымае ў гэтым удзел? Пры гэтым паляванне на журналістаў з кодавым словам «сафары». Так гэта гучыць у перамовах унутраных людзей у чорным. І вось гэтая асобная прэмія таксама вельмі дзіўная, сапраўды, як паляванне на беларусаў. І кажуць таксама, што гаспадаром, вядома, каго называюць, вельмі раздражнёны. Што датычыць збівання людзей, то гэта прапанаваў сам нібыта Віктор Шэйман. Таксама трэба заціснуць гэтыя пратэсты. Такі існуе інсайдерскі нібыта загад да сённяшняга дня. Яны павінны быць спыненыя, бо калі з'явіцца інтэрнэт і пачнуцца выходныя, то улады не хацелі б, каб пратэсты былі, а ўжо... Я, спадарства, хацеў бы дадаць, што
Пры гэтых пратэсных акцыях пацярпелі ў тым ліку нашыя журналісты. Яны не толькі былі затрыманыя, да прыкладу Ірыну Арахоўскую аскепкам светашумовой гранаты раніла ў нагу. Таксама была кантужаная фотакарэспандэнтка Таня Капітонова. Зараз спадарства з'явілася інфармацыя ад прэс-службы Міністэрства ўнутраных спраў пра тое, што міністр гэтага ведомства Юрый Караев загадаў не чапаць журналістаў, што, праўда, афіцыйна прынамсі ёсць такая заява, бо ў пераважнай большасці выпадкаў такіх дастаўленых адпускаюць без складання пратаколу. Гаворка пра нашых калегаў, пра збіццё ранення, разбітую тэхніку і канфіскацыю картак памяці ў заяве не згадваюць, хаця гэта факты. Вы дзякуеце, спадарства, за нашу працу, але пытаецеся, парайце нам, беларусам, што нам трэба рабіць, каб зламаць рэжым вусатага кляшча. Спадарства, мы менавіта ад інфармацыі, хутчэй рады тут даваць вельмі цяжка, але, напэўна, усе згаджаюцца, што адкрытая барацьба досыць небяспечная для беларусаў, якія выходзяць на мірны пратэст. Гэта мы падкрэсліваем увесь час. І калі супраць мірнага чалавека, які неўзброены, выходзяць у поўнай амуніцыі вайскоўцы, з вайсковай тэхнікай, то вельмі складана ў гэтай сітуацыі змагацца. Вось мірны страйк, калі б усе прадпрыемствы затрымаліся, заводы затрымаліся, калі б людзі спынілі працу на гэтых прадпрыемствах, хіба гэта магло б спужаць улады? Адназначна, я думаю, што, напэўна б гэта было больш эфектыўна. Зараз нам паведамляюць, што мы маем на сувязі нашу журналістку Любоў Лунёву. Любоў, добры вечар, ці калі умоўна можна назваць яго добрым. Што адбываецца зараз у Менску, дзе ты знаходзішся? Любоў, яшчэ раз добрый вечар. Ці чуеш нас? Чуеце мяне, таму што гук такі не вельмі добры. Добра чуеце мяне? Так, конечно. Распавядзі, калі ласка, дзе знаходзішся, што зараз адбываецца ў сталіцы? Ну, сёння горад у нас зноў, як вы ведаеце, зноў все тое ж самае, зноў асаднае такое становішча. Стартануў дзень у нас з таго, што пачаўся інтэрнэт, і з таго, што адразу распачаліся так званыя жаночыя флешмобы. Спачатку дзяўчыны у белым, з белымі стужкамі, з белымі кветкамі стаялі на камароўскім рынку, яны сталі ланцугом з плакатамі, яны патлумачылі, што проста вымушаны былі стаць гэтым ланцугом адны жанчыны, каб звярнуць увагу уладаў на тое, што ім ужо, а яны не ведаюць, што рабіць, гэта ўжо такі крок адчаю, яны патрабавалі, каб улады спынілі беспрэцэдэнтны ціск на грамадства. Не выкрадайце, не затрымлівайце, не арыштоўвайце, не збівайце і не забівайце нашых дзяцей, мужоў, братоў, сясцёр, нашых жонак. Такі вось прайшоў флешмоб. А далей ён меў працяг, праз некаторы час зноў ланцуг такі яшчэ больше выцягнуўся ўжо ажно да самой плошчы Якуба Коласа. І вось нарэшце з'явіліся доўгачаканыя аўтазакі. Ну, як мы кажам, іх не трэба было чакаць вельмі доўга. Але, відаць, нешта спрацавала, таму што калі стаяць адні жанчыны, то, ну і журналісты, натуральна, все гэта здымаюць, відаць, нешта все ж таки в галаве там спрацавала і вырашылі не збіваць так вось брутальна на вачах менавіта гэтых дзяўчат, жанчын сталага ўзросту. Але самі удзельніцы гэтага флешмобу казалі, да, это просто таму, што дзень і ім, ну, відаць, няёмка выглядаць так у вачах грамадства, а была б зараз цемра, так яшчэ невядома, якія былі б здзеянні. Потым флешмоб адбыўся праз некаторы час іншымі удзельнікамі у Серабранцы на праспекце Ракасоўскага, у тым месцы, дзе учора і заўчора і адбылася сутычка, проста нейкія баявыя дзеянні паміж АМАПам
і жыхарамі горада. Ну, там фейерверки Ну, акурат а ў былі, мы гэты бачылі момант- сведкамі, як пратэстоўцы пускалі фейерверки, пасля чаго ў краіне вы Прабачце, забаранілі. вельмі кепска чую вас чамусьці. Люба, гаворка пра серабрянку, вось узгадваючы ўчорашнія падзеі, мы кажам пра фейерверкі, якія запускаліся там на праспекце Ракасоўскага, і вось сёння стала вядома, што адмысловым, значыць, законам была забаронена продаж піратэхнікі. Ну, продаж піратэхнікі у нас перманентна, то забараняецца, то дазваляецца, то забараняецца, то дазваляецца. Але справа нават не ў фейерверках, тут же было такое просто бойка, натуральна, нейкія баявыя дзеянні, таксама з барыкадамі. Але што самае агіднае, вось цяпер у горад, у цэнтр, уже здавалася б, куды яшчэ. Але ось я ехала па Сурганова з боку Акадэміі навук, чую сігналы, калі даехала да скрыжавання праспекта Незалежнасці і Сурганова, то у бок плошчы Якуба Коласа стаіць экіпаж ДАІ, перакрыў рух, і даішнік, рэгуліроўшчык паказвае, едзем, там забаронены паварот, і паварочвае там легкавыя аўты у бок вуліцы Сурганова, каб езжалі па Платонова. І, ну, стаім, чакаем, доўга чакаем. І тут высвятляецца, чаму ж яны перакрывалі гэты рух у бок плошчы Якуба Коласа. Яны чакалі, калі праедуць аўтазакі. Ведаеце, якія аўтазакі? В народзе іх называюцца бакалоўкі. Гэта такія будкі, там усё у эту клетачку, ужо падрыхтаваны 9 аўтазакаў, і мне адзін мужчына там сказал, гэта ўжо ў них 5-я партія. Вось яны іх прапускаюць і зноў пускаюць рух, а потым опять перакрываюць. І гэта ўсё накіроўваецца ў цэнтр горада, у бок адміністрацыі Лукашэнкі. І все гэта там будзе вось уже ў гэтых аўтазаках зноў рыхтуецца да чарговых баявых дзеянняў са сваімі грамадзянамі. Самое такое неприемное, ну, натурально, об это не спить. И тут я вам, памятаете, учора казала, что некие криминальники повели натоўп ад Риги, просто в паску сами эти автозаки на площади Бангалор. Так вот, сегодня мы их, як я адчувала, сегодня мы их побачили уже на экране. Ну што ж, будзем сачыць за развіццём далейшых падзеяў. Дзякуй вялікі, Любоў, за гэтае ўключэнне. Вельмі спадзяемся і перажываем, каб усё было добра з нашымі журналістамі, таму жадаем берагчыся сябе і быць на сувязі. Таксама вы, спадарства, пішаце смс-паведамленні, іх вельмі шмат. Паспрабую некаторыя з іх зачытаць. У Менску на перасячэнні Цеміразева і Машэрава цяпер гудуць машыны, нельга запужать. С городней информация. В Гродно 2 часа назад привезли срочников. Один грузовик заехал на территорию военного госпиталя Надзержинского. Будьте осторожны, калі ласка, спадарства, бо, як пишете вы, настоящие убийцы на улицах, члены избирательных комиссий. Так само тут сапраўды свое приклали. Здравствуйте, я из Минска. Помогите опубликовать обращение к моему народу. Помогите через нехто. Я хочу отправить обращение к своим братьям и сестрам. Помогите, Бога ради, вы готовы умирать. Ну, что ж, публикуйте, калі ласка, ваши звороты. Я думаю, что цяпер усе шукаюць якой-кольвічы інфармацыі. Спадарства, таксама інфармацыя з апошніх хвілінаў. 150 кіраўнікоў беларускіх IT-кампаній, інвестараў заклікалі правесці новыя выбары. Гэта прыводзіць партал DevBuy. Ён адпублікаваў адкрыты ліст, які склалі заснавальнікі, кіраўнікі, таксама супрацоўнікі беларускіх IT-кампаніяў. Зварот ужо падпісалі 150 чалавек. Ва ўруччы цяпер ланцуг салідарнасці з жанчын з кветкамі наконт убітага ці збітага учора даішнікамі байкера, як кажуць, бо таксама інфармацыя не пацверджаная, невядома, што сталася там, жахлівыя сцэны збіцця. Кадры, так, сапраўды, і таксама спадарства, напэўна, кадры з пацярпелай дзяўчынкі з горадні абляцелі ўжо шмат якія медыі, шмат хто прыходзіў салідарызавацца, мужчыны станавіліся каля гарадской адміністрацыі з плакатамі гэтай дзяўчынкі, а ў нас з гэтага гораду зараз на сувязі наш журналіст Павел Мажэйка. Павел, вітаю, і табе слово, што зараз адбываецца ў горадні.
Павел, ці чуєш нас? Яшчэ раз добрый вечар. Я чую вельмі слаба, але зараз знаходжуся якраз на ланцугу солідарності, які вже некалькі гадзінаў стаіць у гародні каля аўтавакзала. Пачалі жанчыны, было по 300 чалавек, максимум 500, и вельмі такая узрушальная атмосфера, потому что везде соплом приймаються разенцы, сигналят, включают музыки протесты, якія паўсталі за гэтыя некалькі месяцаў. И просто никто не может поверить, что еще не разогнали, не ужили силу суках этих протестовцев. Павел, ці назіраюцца нейкія скапленні сілавікоў у гэтай частцы гораду? Такая атмосфера. Я вас лишу, и будут еще гучней. Ці ёсць побач нейкія сілавікі, ці назіраецца вось нейкае скапленне мапаўцаў, можа, людзей у цывільным? Калі я вас добра зразумеў, то тут толькі пратэстоўцы, толькі зарадзенцы, а мапаўцы была спроба відавочна альбо разгону, альбо затрымання кагосьці, прыехала 6 машин, была спроба сусычных, але выкапілі некага хлопцаў, вытягнули хлопцаў з шэрагаў ланцуга солідарнасці, але жанчыны яго адбілі, і пасля гэта 6 машинаў з'ехалі, не ведаю, што адбылося. Максима поступил некий загад, что на той момент не затрымліваць. Дзякуй вялікі. Павел Мажайка быў з намі на сувязі з горадні. Таксама будзем звязвацца далей з нашымі журналістамі па ўсёй Беларусі. Спадарства, таксама хацеў бы сказаць пра тое, што сёння, да прыкладу, з'явіліся сведчанні пра тое, што ў Салігорску учора быў масавы разгон непаўнагадовых. Прынамсі, ёсць такія сведчанні. Таксама знаёмыя гледачы нашыя паведамляюць, што мясцовым сілавікам быў адданы загад сёння прымяняць табельную зброю пры неабходнасці. Ужо такія сведчанні былі ў Берасці, дзе стралялі на паражэнне, ёсць адзін ранены. Ну а у нас ёсць сведчанне з Салігорску мясцовай жыхаркі. Давайте паслухаем, што адбывалася там апошнімі гадзінамі, цягам апошніх сотняў. Ребята, происходят очень страшные вещи. Вчера, 10 числа, август 2020 год, мы вышли погулять в парк. Это город Солигорск. Вышли погулять в парк. Я волнуюсь очень, потому что мне действительно страшно. Происходил самый большой цинизм, который я видела. Происходил вчера. Именно вчера охотились на наших детей. За ними гнались. Их гнали как зайцев. Как зайцев травили охотники, какие-то люди, которых сзади написано ОМОН. Они гнали детей, малолеток, им нет 18 лет даже. Мирно гулящие люди с колясками, с маленькими детьми, которые даже только научились ходить. 20, 50. Подъехали машины, и людей начали просто паковать без объяснения. Вчера я не услышала на фонтане ни одного выкрика, ни одного лозунга. Все просто улыбались, веселились и гуляли. Мы просто гуляли. Меня переполняют чувства. Творится просто жуть. Мой крик о помощи, я не знаю, куда мне броситься и у кого мне искать защиты, потому что милиция во всем этом участвует. Они нас приглашали в этот парк, говорили, что там безопасно. Я лично у них интересовалась. Также я эти вопросы задавала ОМОНу. Мне сказали, да, конечно, погуляйте с улыбкой на лице. И эти циничные люди через 40 минут паковали всех. Да, утром 10 числа по телевидению от властей было заявлено: берегите детей. Нам это что, воспринимать как угрозы? Вчера только детей ловили. Только малолеток, вот этих несчастных деток, их били.
Таксист рассказал, что происходило. Может быть, есть еще свидетели, я не знаю. Мы находимся в информационном вакууме, у нас нет интернета, нам глушат все эти примочки, которые нам ставят. Я вообще не умею этим пользоваться. Находятся люди, которые мне это все помогают делать. Нам страшно выходить на улицу. А власти заявляют, которые украли наши голоса, которые не считаются с нашим мнением, которые не хотят этих мирных прогулок, что мы бандиты какие-то. За нашими детьми ведут охоту на нашей земле, в моем родном городе, где я выросла. Мы не спим ночами, мы боимся за Минск, мы видим, что там происходит. Это страшно. Абвешчанае сапраўднае сафары на журналістаў – гэта кодавае слова. Як палююць жыхарка Салігорску. А таксама у горадні на пратэсце не давалі затрымліваць чалавека. Людзі скандавалі «Отпускай, отпусти». И у Смаргоне, вы пишете нам, Городенской области, появился интернет, люди снова протестуют, более 30 человек задержаны, город оцепила милиция. Так само возникает питание у наших глядачей, почему руководство Польши не реагирует на то, что происходит в Республике Беларусь с этническими поляками в Гродно, Бресте и по всей Беларуси. Нас избивают, унижают, репрессируют за то, что мы вместе с белорусами отстаиваем свои права на свободу и справедливость. Сколько им нужно еще жертв, пишете вы. Спадарства, акурат кіраўніцтва Польши реагуе и реагуе дастаткова конкретно. Зробленыя заявы. Першая, зрэшты, заява президента Польши и Литвы сумесная была зробленая. Таксама была зроблена заява кіраўніка Міністэрства замежных справаў Прэм'ер-міністр Польши Матеуш Маравецкі таксама звярнуўся з прапановай да Еўразвязу, каб правесці адмысловы саммит по Беларусі. Поэтому тут пытанне яшчэ не скончанае, і ад Польшчы прапанаваная дапамога для беларусаў, якія ў бліжэйшы час прыедуць. Гэта праца псіхолагаў, гэта моўныя курсы і шэраг усяго іншага. Поэтому солідарнасць ідзе. Пытанне, што інфармацыйны вакуум, безумоўна, таксама перашкаджае распаўсюду гэтай інфармацыі, але солідарнасць ёсць. У Еўропе пра Беларусь ведаюць, і гэта галоўная тэма на сёння ва ўсіх інфармацыйных агенцтвах, ва ўсіх навінах. А ўжо цяпер у горадні на сувязі наш кіраўнік рэдакцыі Зміцер Ягораў. Дзіма, вітаем. І што ты пабачыў у сваёй роднай горадні? Як яна выглядае? Прывітанне Сергею, прывітанне шановныя гледачы. Не ведаю, хто яшчэ з тобой побач ёсць там у студыі ці не, магчыма, Вітаўт. Віталь Бабін. Віталь Бабін, прывітанне, Віталь. Рады чуць тебя. Калегі, справа ў тым, што цяпер я не ў горадні, так, я шмат перасоўваюся па розных гарадах. Я быў сёння ў горадні, быў у Лідзе, цяпер я знаходжуся ў Менску. Ну што я могу сказаць, у горадні я пабачыў глыбокай ноччу, было вельмі пустынна, і ў прынцыпе нічога не адбывалася. Так, нашмат цікавей было у плане інфармацыі было ў Лідзе. Нагадаю, што Ліда гэта дастаткова вялікі горад, хоць і не абласны, і там людзі масава выходзілі на пратэсты. Я быў таксама каля изолятора правопорушальников, где трымаюць тых, кого судили по административных артикулах. И размаўлял з міліцыянтам, дык апынулася, што людзей затрымалі настолькі шмат, што гэтых затрыманых звезлі таксама у вайсковую частку да памежнікаў. Мне параілі шукаць тых, кого затрымалі, акрамя гэтага изолятора, у памежнікаў параілі шукаць і у аддзяленнях міліцыі. Вот такая информация, что нават калі у невялікіх городах, ну як невялікіх, меншых городах, не областных центрах, не столицы, такие массовые затрыманні ідуць, ну то можна себе уявіць, які гэта маштаб па ўсёй краіне. Таксама ось сёння наши гледачы паведамлялі, што раніцай у Менску не назіралася ўжо аніякіх слядоў таго, што адбывалася ўначы. Ты, магчыма, таксама ехаў па горадзе, можа, нешта незвычайнае заўважыў ці нейкія адметнасці былі?
Магчыма, камунальнікі на загад уладаў сапраўды хадзілі і прыбіралі усякага кшталту сведчанні, так, і я маю на ўвазе, магчыма, і гільдзі, яшчэ штосьці, плямы крыві, калі яны былі. Але скажу вам дакладна, што не атрымаецца адмыць, прыбраць тое, што адбывалася з нашых сэрцаў, з галоваў людзей, тыя людзі, якіх я бачыў сёння ў Менску, напрыклад, на акцыі салідарнасці каля метро Пушкінскай сабралося, хіба з 300 чалавек. У той момант, калі я там быў, людзі неслі кветкі, гэта на месцы, дзе загінуў адзін, альбо быў паранены смяротна адзін з пратэстоўцаў. Вельмі шмат кветак, вельмі шмат людзей, усе стаяць у жалобе, пры гэтым міма праязджаюць сотні аўтамабіляў і ўсе сігналяць. Гэта проста паказвае, наколькі моцны адчатак, адбітак гэта пакідаюць гэтыя дні ў сэрцах беларусаў. Дзякуем. Зміцер Ягораў з намі на сувязі, кіраўнік нашай рэдакцыі. А вось вы паведамляеце, спадарства, в Лиде вчера в 22:30 была зачистка, причем просто в наглую подъехали и начали избивать и паковать абсолютно мирных людей. И гэта увесь час падкрэсліваецца, што мирные люди выходят, например, за хлебом у краму, але не вяртаются. Действительно, в Гродно вчера хватали целенаправленно, и тут вы пишете про то, что это были дети 15-16 гадоў, ОМОНу платит узурпатор. Сапраўды, спадарства, такая информация унутраная з'явілася, что за вось гэтае паляванне на беларусаў прэміі дадалі тысячныя амапаўцам, поэтому адпрацоўваюць свае грошы, і гэта грошы немалыя, прычым з кожным днём вось гэтага развіцця падзеяў гэтыя прэміі павялічваліся ўвесь час, яны рабіліся большыя і большыя. Так што тут можна, канешне, прадаць сваё сумленне, пытанне, колькі яно каштуе, а вось не ва ўсіх удаецца гэта зрабіць. Былы вайсковец адзін звяртаецца з незвычайным зваротам, і такіх зваротаў становіцца, на шчасце, ўсё больш і больш. Давайте паглядзім, калі мундзір не спалучаецца з тым, што адбываецца ў краіне, то што можно зрабіць з гэтым мундзірам? Всем привет! Я давал присягу своему народу, и глядя на то, что происходит в Минске своими глазами, я просто не могу гордиться тем, где я служил, и я не могу носить эту форму и хранить у себя ее дома. Спадарства, таксама у нас ёсць смс-паведамленне з Жлобіна. На жаль, пакуль не можам не спраўдзіць, не апраўдзіць гэту інфармацыю. Паведамлялася пра тое, што амапаўцы, калі зачышчалі пратэстоўцаў, то насупраць на вуліцы, на сходніках выйшаў 12-гадовы хлопчык, і яго моцна збіў амапавец. Той упаў, і хлопчыка званітавала. Пасля чаго амапавец працягнуў збіваць маленькага чалавека. Зараз гэты хлопчык 12гадовы трапіў у рэанімацыю. Спадарства, пакуль не можам не пацвердзіць, не зняпраўдзіць гэтую інфармацыю. Вы пішаце, адзін з нашых гледачоў, я і моя сям'я за Лукашэнку. Гэта, безумоўна, вашае права, за каго быць. Але калі за гэтага Лукашэнку збіваюць ні ў чым не павінных дзяцей, жанчын, беларусаў, кожнага, хто можа аказацца, і вы, у тым ліку, і вашая сям'я, вось просто выйсці на вуліцу і быць збітымі, то наўрад ці вы будзеце за Лукашэнку ці супраць, просто будзеце за тое, каб быць здаровымі і быць жывымі. І вось таксама давайте паглядзім, калі вяскоўцы падмаладзечна, так, тое, што мы ўжо занесці абвестку у сельсавет, то што сталася. Ну, як бачыце, тут фотаздымкі, акурат вось амапаўцы зараз зацягваюць людзей у аўтамабіль.
бачым тут таксама нумары, можна пабачыць. Сведкамі гэтых падзеяў сталі журналісты рэгіянальнай газеты. Яны паведамілі, што людзей моцна збівалі дручкамі гумовымі, цягалі па асфальце і закідвалі у гэты мікрааўтобус. Пытанне, за што забіваюць беларусаў? Трэба таксама памятаць пра тое, што тыя людзі, якія трапілі за краты, іх катуюць. І тут праваабаронцы называюць гэта генацыдам адкрыта і гавораць пра тое, што гэта лагерныя умовы, якія там створаныя, дзе людзям не даюць вады, дзе іх не кормяць, дзе іх штабелямі трымаюць на падлозе альбо проста на пляцах неякіх на вуліцы пад адкрытым небам і моцна збіваюць увесь час. Вы пішаце, што ў Мазыры і Калінкавічах жанчыны з дзецьмі ідуць на мітынгі. Спадзяемся, што гэтак званыя праваахоўнікі, бо вы нам пішаце не называць гэтых людзей праваахоўнікамі. Гэта сапраўды гэтак званыя праваахоўнікі будуць рэагаваць не так, як яны гэта рабілі цягам гэтых дзён. Спадарства, таксама у нас ёсць інфармацыя пра тое, што ў Берасці людзі нясуць кветкі на месца, дзе пралілася кроў пратэстоўца. Это каля дома нумар 108 на вуліцы Савецкай. Другі дзень тут з'яўляюцца жывыя кветкі, як і па ўсёй Беларусі падчас гэтых жывых ланцугоў, жанчын у белым. Гэтак берасцейцы выказваюць салідарнасць з месцічам, кроў якога пралілася на гэтым месцы. Вельмі важная інфармацыя спадарства. Вельмі важная інфармацыя спадарства. На карэтах хуткай дапамогі таксама могуць перамяшчацца амапаўцы, людзі ў чорным. Гэта тое, чаго не робіцца, уласна, ні ў воднай краіне, дзе пад выглядам медыкаў вы выклікаеце хуткую, прыязджаюць, як вы пішаце, карнікі і пачынаюць збіваць людзей. Вось, па гэтаму будзьце, калі ласка, асцярожныя. Ёсць і такое. Пад выглядам вось гэтых карэтаў медычнай дапамогі ездзяць людзі ў чорным. У нас спадарства ёсць на сувязі Святлана Дзядова. Яна шукае свайго сына, ездзіла ў Жодзіна, там далі спіс затрыманых, сына затрымалі 11 жніўня. Спадарня Святлана, вітаем вас, распавядзіце, калі ласка, што адбывалася з вашым сынам і што вы паспрабавалі зрабіць? Ну, наколькі я разумею, яго затрымалі учора. У недзе ў раёне плошчы Бангалор, дакладна не ведаю, здаецца, не ішоў ад Киевскага сквера да Бангалор. В апошні раз на сувязь выйшаў у 23:10, мы з ім увогуле ператэлефановались, наколькі ведаю, ён са сваёй знаёмай дзяўчынай прагуліваліся недзе ад Машмашэрава, Куйбышева, Киевский сквер, нечто такое. И мы час от часу зазванивались, потому что ситуация такая вельми небезпечная в Украине зараз. Довольно часто созванивались. И вот прошлый раз мы у 23:10 созвонились, домовились, что им сказали, что идут до Бангалор, и домовились, что мы зараз подъедем и заберем их, до дома отвезем. Вот. И мы собрались и поехали, и подъезжаючи до Бангалор, недзе у 23:26 я набрала своим сыном, позвонила ему, и он уже не отказывал, он был долгий гудок, и потом скидывал. Вот, мы так некий час не телефоновали, там, хвилин, может, 10, бо не ведали, может, якая поважная причина, коли что не может размовлять. И все раз телефоновали, и так вот, потом уже частей, может, розница у 5 хвилин. У нас был номер телефона девчины, з якою він був, ми так само потелефонували, і вона не отказывала. Вот, а сын менавіта праз некий час увесь час скидывал.
Калі ласка, застаньцеся з намі на сувязі. Мы зараз працягнем размову, але мы павінны паведаміць аператыўную інфармацыю, якую вось прынеслі літаральна цяпер. У гомельскай бальніцы памёр затрыманы на акцыі пратэста. Інфармацыя наступная. Зачитаю гэтую маланку, якую нам принесли. В одной из гомельских больниц умер молодой человек, которого задержали во время акции протеста. Об этом сообщила читательница. По информации наших источников, мужчина 95-го года рождения был задержан 10 августа и по решению суда отправлен под административный арест. Уже после суда ему стало плохо. Гомельчанин был госпитализирован. Спасти его не смогли. Человек умер. Смерть наступила в ночь на 12 августа. По предварительной информации. Она не связана с задержанием. Информация, безумоўна, будет дополняться. Спадарства, мы сочым за этой ситуацией. Информация с Гомеля. У Гомлі памёр затрыманы на акции протеста. Видать, что это уже другая смерть, связанная с протестами по всей краине. Спадарня Светлана, так само хотели бы запытаться, вы спробовали шукать своего сына и по списам затрыманых. Ці удалося яшчэ нешта высветліць дадатковыя нейкія факты? Так, мы спробовали еще у той вечер, значит, у РУВД Советского района заехали, сказали, что у них немає информации на ураці буде до раницы, телефоновали на 102, так само, это вот вночі, где коли годины ночи, и они так само сказали, что спис по затрыманих увечері 11-го буде тільки, може бути, в Google їх спис обновляється тільки 12 дня. Тому так само ніяких було звісток. Зрозуміли, що уночі ми більше нічого не зможемо зробити. І тому з раниці ми знову поїхали в Советский РУВД і там питалися, чи є, подали заяву об зникненні сина. Вони сказали, що до їх нема, до їх навіть, може, не прибувало, навіть нічого таке було сказано. І сказали, їдьте одразу у Жодіна. Вот. Ми кратенький час собралися, поїхали у Жодіна. Там списів нема, наскільки я розумію, там видавали сині списки тільки тих, хто затриманий приблизно 8-го, 9-го, може бути 10-го. Той чоловік, який там ще приглядав додаткові списи, які збирали люди, позначили плюсиком, кого знайшлися, він так само сказав, що в цьому списі, коли в списі нема ваших свояков, то це не значить, що їх нема тут, можливо, ми доведаємося пізніше. Ну, ще обіцяв уночі повести в тюрму и передокладить список обновить. Ему, есть некое, что, может быть, завтра раніцей мы уже доведаемся, что-то доведаемся, так? Может, это будет про Жодина. После Жодина мы поехали на Крестина. Там мы подали список, где волонтеры записали, прозвище, ім'я сина, його знайомої дівчини. И сказали, что по опыту эти списки не смогут подать только завтра, как в ранице, как проверили, неведомо, все списки заберут, и тогда, там плюсиками будет позначено, есть какие люди. Додаток до того, там чула, что вы сказали список про тех, кого затримали 9-го, и уже отбылся суд у Московском районе. Вот. Но мы вирішили, що, напевно, ми ще не будемо, поки що нет ніяких списів сьогодні там, і вирішили ще під'їхати. От зараз мій мужик пішов у центральне РУВД, і ще хочемо Першомайське. Це ті РУВД, які були найближче територіально до Польщі Бангалор. Дзякую вам за гэты каментар. Святлана Дзядова, якая шукае свайго сына, была таксама ў Жодзіна. А спадарства, вы пішаце ўвесь час смс-паведамленні, некаторыя з іх агучу, бо ў нас будзе пазней апытанне таксама з-пад Хрэсціна, дзе збіраюцца людзі і шукаюць сваіх блізкіх. Братья афганцы, кто помнит меня, АТОС, помогите нашим детям. Таксама беларусы Амерыкі прапануюць дапамогу. Вы пішаце, што хочаце дапамагчы радзіме, хочаце дапамагчы беларусам, бо слёзы закрываюць вочы. Калі ласка, зрабіце спасылку ў сваім відэа, грошы на лекі і дапамогу затрыманым. Шаноўны спадар, шаноўнае спадарства са Злучаных Штатаў, калі вы хочаце дапамагчы, то ёсць адмысловая ініцыятыва
by Help яна называется. Алексей Лявончык, так, один из координаторов этой инициативы, называется. Уже сабрана больше за 1 миллион евро на этой инициативе. На Фейсбуку можна знайсці, там арганізаваны збор сродкаў, калі ласка, калі вы жадаеце дапамагчы сваім суайчыннікам, гэта можна зрабіць. Таксама, калі вы жадаеце дапамагчы нашым калегам, бо гэтая дапамога таксама патрэбна, вядома, што і наши журналісты таксама збітыя, параненыя. Знаходзяцца на Крэсціна і ў іншых ізалятарах. Я хацеў бы нагадаць таксама, што наша журналістка Аліна Скрабунова з Магілёва разам з аператарам знаходзяцца зараз у Ічу, у горада Магілёва. Што датычыць дапамогі, то на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.eu ёсць вось такі лічыльнік штрафаў для нашых карэспандэнтаў, і там можна знайсці коаардынаты для гэтай дапамогі таксама. Інфармацыя са Жлобіна. Вы пишете, нет никакого мальчика, подтверждают проверенные каналы. Ну, господарство, бачыце, напэўна, што нас дэзарыентуюць часамі, і гэтую інфармацыю сапраўды мы заўсёды кажам, што не можам не спраўдзіць. І просіце паведаміць. Так, просіце паведаміць господарство, што ў Жлобіне акцыя праходзіць нармальна. Ну, прынамсі, ёсць сведчанні з майго роднага горада пра тое, што ў Жлобіне былі і зачысткі, а таксама, што мясцовая міліцыя, добра мне таксама знаёмая па працы ў мясцовым хмедыях, адмовілася вельмі гвалтоўна затрымліваць людзей, і для таго, каб затрымаць альбо разагнаць гэтыя спантанічныя акцыі пратэсту, была задзейнічаная група сілавікоў з суседніх гарадоў, з Рагачову, з Будакашылёва. Ёсць таксама такая информация. Вы пишете, что забрали сына, шел домой, инвалид по зрению, что с ним неизвестно. Шановное господарство, на жаль, таких десятки, сотні беларусаў мэтанакіравана карнікі ў чорным збіваюць чамусьці дзяцей. Хіба вельмі уважліва слухаюць тое, што кажа Александр Лукашенко, так? Каб пільнавалі сваіх дзяцей. Гэтак выказаўся кіраўнік пасля сваёй 80% перамогі. А давайте цяпер паглядзім, што кажуць людзі, якія прыйшлі на Хрэсціна ў пошуках сваіх блізкіх. І учора, і пазаўчора, і сёння тут сотні тысячы людзей, якія шукаюць сваіх сваякоў. І нам не зразумела, чаму мы не маем права просто на інфармацыю. Ёсць тут дзеці, ёсць тут нашы браты, хто шукае мужоў, хто шукае, як я, сваіх сваякоў. Чаму за 3 сутак нельга просто дать списы? Я не думаю, что в этом есть некая тяжкость. Вчера утром задержали сына. Он не участвовал в массовых мероприятиях, он слаб здоровьем, активный гражданин и расклеивал листовки. Текст листовки призывал к забастовкам, как к мирной, законной акции выражения протеста. И вот я не знаю, здесь он находится или нет. 66 лет, болеет сахарным диабетом, у него подшит кардиостимулятор. Я знаю, что, вроде по спискам с весны он находится здесь, но не дают передать никакую передачу. Вот я хочу несколько дней уже передать ему таблетки. В общем, мне единственное, что в 102 ответили то, что ему окажут помощь, если ему будет плохо. Все, больше ничего мы не знаем. Официально никакой информации здесь нету. Говорят, что открывают камеры и просто выливают ведрами воду. На детей, которые просят помыться. Помыться, что им отключили холодную воду, что они пьют горячую воду с-под крана, которая вонючая. Понимаете? Что им пытаются всех подавить, их ставят на колени. Тяжело очень парням, мужчинам. Понимаете? К девочкам еще более лояльнее, но это не факт, что их не бьют. В одной камере не били, в другой могли избивать. Ищу, разыскиваю сына. Он пропал в 2:30 ночи с 9 на 10 число. Ребенок просто перестал выходить на связь. В течение 2 суток я не могла найти ребенка. Ни больницы, ни РУВД, ни суды, ни 102 не давали мне этой информации. В 102 мне говорили, что такого задержанного нет. Я ищу своего супруга. Достоверно известно, были очевидцы, как его задерживали, выходящего из магазина 10-го в районе Немиги.
Человек просто выходил из магазина. Его связали, погрузили в автозак, избили. Были очевидцы, привезли сюда. Сейчас не могу найти, нет информации. Говорят, нету нигде. Ну, я знаю, что мой сын здесь находится. Вот. Он находится здесь с 8 числа. Его пригласили на беседу и оставили. Потом я его только нашел в воскресенье. И вот он до сих пор здесь. Никак не можем передачу ему передать. Вось так гавораць тыя, хто прыйшоў і шукае сваіх блізкіх. Гэта выглядае вельмі драматычна. Город Лепель, Витебская область, пишете вы. Мирно гуляющую молодежь в парке избили, упаковали в бусики и увезли в неизвестном направлении. Это то, что мы атрымліваем з розных гарадоў Беларусі. Вы пишете: мужики, мне 51 год, слезы душать 4-й день. Сколько можно смотреть на этого агрофюрера? Стоять как ослы с опущенными головами, с передачами в больницу для избитых и замученных детей наших, с передачами под стенами тюрем. Хватит сидеть. Женщины пошли на улицы. Где вы? Жанчыны сапраўды пайшлі на вуліцы, жанчыны выйшлі і салідарызаваліся, а журналістка Алена Шабуня сёння хадзіла ў выканкам, каб перадаць зварот мясцовым уладам з просьбай, з патрабаваннем спыніць гэты гвалт на вуліцах нашай краіны. Алёна, вітаю і распавядзі, калі ласка, падрабязнасці. Прывітанне, шановное гаспадарства. Учора Тетяна Северинец, это громадская активистка и кіраўнік БХД Витебской области, и она пропонувала пойти сегодня зранку у аблвыканкам и потребовать сустрэчы с кіраўніцтвом в области. Собралось 8 человек, один сярод нас был и мужчина, это тому сказать, что только одни женщины вартыя чагосьці, не можем сказать. Вот, а мужчины астатнія, відаць, працавалі і займаліся сваімі справамі. До нас выйшаў на сустрэчу, запросили нас у кабінет на сустрэчу да наместника старшыні Витебска аблвыканкама Владимира Петровича Пеніна. Ён нас выслухаў, шчыра кажучы, выказываліся вельмі эмацыйна, казалі яму ўсё тое, што думаем, каб ён перадаў гэта астатнім кіраўнікам і галоўнаму кіраўніку вобласці, і астатнім сваім кіраўнікам, і данеслі да кіраўніцтва краіны. Асноўныя былі патрабаванні, каб тэрмінова спынілі гвалт, які ідзе па ўсёй краіне, у першую чаргу гэта іх тычыцца па Витебской вобласці, каб спынілі гэтыя затрыманні, па-першае, каб па-другое выпусцілі ўсіх тых, хто знаходзіцца ў ІЧУ на сутках, каб адмянілі штрафы, якія вось проста суддзі лепяць, не гледзячы ні на што, без усякіх абаснаванняў, каб кампенсавалі матэрыяльныя і маральныя страты людзей, якія пацярпелі ў гэты час. Прасілі, каб яны, мы патрабавалі, каб яны ўсё ж такі агучылі сапраўдныя вынікі выбараў. Не тыя, якія падалі ў камісіі вышэйшыя сябры камісіі, а тыя, якія былі насамрэч. Бо насамрэч мы ведаем з тых фактаў, якія там былі на некалькіх участках камісіі, і напісалі праўдзівыя вынікі, на ўсіх іх Ціхановская Святлана, яна перамагла. Сапраўды, больш чым на 100 участках былі такія сведчанні задакументаваныя, дзе Святлана Ціхановская афіцыйна альбо перамагала, альбо праігрывала Александру Лукашэнку з невялічкім адрывам. Вядомая апошняя інфармацыя: Владимир Путин і спадар Макрон, французскі прэзідэнт, абмеркавалі па тэлефоне пратэсты ў Беларусі. Магчыма, будзе хоць нейкая рэакцыя ў гэтай справе. Таксама спадарства пішыце вы свае смс-паведамленні, пастараюся хаця б крышачку іх зачытаць. Вельмі адно вялікае эмацыйнае паведамленне. Вы заклікаеце міліцыю скласці шчыты, каб узышло сонца над Беларусей. Таксама такое смс-паведамленне: мой бацька супрацоўнік аўтобуснага парка нумар 5, яго ўгаворвалі вазіць супрацоўнікаў міліцыі, ён адмовіўся. Я вельмі ганаруся за яго, я
вельмі ганаруся, што я сын свайго бацькі. Вадзіцелі паркаў, рабіце менавіта так, заклікаеце вы. Яшчэ одно смс-паведамленне, досыць драматычнае. 11-го пропала дзяўчына. Она была беременна на 3-м месяцы цяжарнасці. Імя Алена, пражывае ў мікрараёне Уручча. Дарэчы, мы бачылі сведчанні, калі каля станцыі метро Пушкінская мужчына разам са сваёй жонкай прыйшоў, а мапаўцы іх не прапускалі. Тады ён звярнуўся: ну што ж вы будзеце тады збіваць мою цяжарную жонку? Спадарня Алена, калі вы з намі яшчэ на сувязі, распавядзіце, калі ласка, якая зараз назіраецца. Подказывают, что Алена Шабуня, наша журналистка, зараз... То я тады зачитаю яшчэ пару паведамленняў от наших глядачоў. И вы пишете: сегодня узнала от соседа, как там в Окрестино. В первый день им дали буханку хлеба на 120 человек, на второй уже на 40 человек. Их били, немного воды давали. Штраф пока что не дали. Люди, объясните, как так можно жить. Так само спадарства, мы маем такую информацию. Наш коллега выйшаў з-за кратаў і распавядаў пра тое, што іх было 12 чалавек у 4-асабовай камеры, і там таксама ім давалі толькі бохан хлеба. Вось так гэта спадарства выглядае. А цяпер давайте паглядзім, як беспакарана сябе пачуваюць людзі ў чорным і проста выкідваюць мірных грамадзянаў з іх аўтаў. А что делают? А, там гайцы стоят. Чего не выбегают? О, куда это они бегут? Тихо, тихо, тихо. Поехали. Что делают? Что делают? Снимай. Что творят? Зачем вы? Зачем, Господи? Перестань. Зачем? Господи, не надо, пожалуйста, не надо, умоляю, Господи, твари, чтобы сдох. Зачем? Ты видела, они всех вытянули и разбили, да. Что, избили? Спадарства, ёсць інфармацыя па затрыманых у гэтым ночы. Аператыўная інфармацыя ад Міністэрства ўнутраных справаў. 25 населеных пунктаў Беларусі адбыліся пратэсты. Затрымана больш за 1000 чалавек на сілавікоў. Было зафіксавана 5 наездаў. Я зачытаю, спадарства, поведомление таксама от Министерства оховы здоровья. В результате противоправных действий телесное повреждение различной степени тяжести причинены 14 сотрудникам милиции и военнослужащим внутренних войск. Некоторые из них госпитализированы. Про это поведомила официальный представник МУСу Ольга Чемоданова. Тады хочется запытаться, а колькі ж было насамрэч у гэты момант збіта мирных демонстрантов. Так само пишите: вы не платите штрафы, не кормите силовиков, закликаете здымать гроши с державных банков и не заливать палево на Белнафтохимия, так, на державных заправках, каб не спонсировать рэжым. Вось гэта мірныя сродкі, якія таксама могуць быць эфектыўныя, калі ўсе беларусы аб'яднаюцца супраць гэтых чорных людзей, якія, уласна кажучы, за падаткі беларусаў іх просто вырываюць з уласных аўтаў, разбіваюць шыбы, збіваюць дзяцей, бо з'явілася жахлівая таксама фота з горадні, дзе вайсковая тэхніка фактычна ўехала ў легкавік і пацярпела дзіця, якая дзяўчынка знаходзіцца 5гадовая ў шпіталі. Спадарства таксама вось паведамляюць наконт Берасці, што менавіта там на супрацоўнікаў міліцыі нібыта група агрэсіўна на грамадзянаў з арматурай у руках накінулася, і таму вось папярэднія выстрелы вверх их не остановили. Для защиты жизни и здоровья сотрудников оружие было применено на поражение. Один из нападавших ранен. Вось гэтыя кадры аблецелі. Кадры мы цяпер бачым гэтай дзяўчынкі з горадні, так, вось гэта жахлівыя рэчы, якія адбыліся сённяшняй ноччу. Вось вайсковая машина, якая
уехала у легкавік, і вось эфекты гэтага ўсяго такія. Вы пытаецеся таксама, спадарства, ці ёсць інфармацыя, што ў карных акцыях супраць народу Беларусі удзельнічае расійскі АМАП, бо шмат хто не верыць, што ўласны АМАП здольны на такі гвалт супраць уласных людзей. Спадарства, тут інфармацыя самая розная з'яўляецца, мы не хочам таксама распаўсюджваць непацверджаных фактаў, вось, хаця такое меркаванне таксама існуе, але давайте памятаць таксама пра тое, што некаторых амапаўцаў апазналі, і ў сеціве з'явіліся іх фотаздымкі, адрасы, прозвішчы, і гэта зусім не расейцы, не неякія там замежнікі, гэта беларусы, якія ваююць супраць беларусаў. І тут, на жаль, але сітуацыя выглядае так. Мерская ўлада забіла майго сына. У Гомелі пасля затрымання памёр 25-гадовы малады чалавек. Гэта паведамленне мы зачытвалі ў жывым эфіры. Будзем таксама паведамляць падрабязнасці адносна гэтай смерці. Ёсць ужо звязаліся з маці гэтага чалавека. Я думаю, хуткім часе мы зможам таксама зачытаць гэтае сведчанне, што адбылося насамрэч. Таксама вы пішаце, што АМАП гэта войскі СС. Глядач наш з Францыі піша, што бача, што знікаюць людзі, і, магчыма, скора і АМАП пачне таксама па аднаму знікаць, бо гэта кроў, якую нельга дараваць. Лепшы канал, пішаце вы нам, дзякуем. А ўжо цяпер наш калега Артём Лява на станцыі метро Каменная Горка ў ваколіцы ён цяпер знаходзіцца. Артём, што там адбываецца? Бо вечарам уначы зацятыя баі, можна сказаць, фактычна адбываліся ў гэтым раёне. А што цяпер? Ну, зараз вздоўж Прытыцкага выстроілася такая колонна, не колонна, а ланцуг мясцовых жыхароў, которые трымаюць балонікі, кветкі. Вельмі шмат кветак паклалі на бардзюр каля праезнай часткі. Ну, машины, которые, кіроўцы, аўтаматары, кіроўцы там грамадскага транспорта часам сігналяць у знак падтрымкі і салідарнасці. Вось, такі ланцуг салідарнасці і, напэўна, абурэння. Людзі вельмі абураныя уторашнімі паводзінамі сілавікоў у Каменнай Горкі, бо тут была брутальна разагнаная акцыя. І менавіта каля Аўмі, это такі буйны універмаг, універсам, туда ворваліся мапаўцы. Ён працаваў, там былі наведнікі, і ўрэшце ён ворваўся і фактычна там збіваў у самой этой буйной краме людзей. І абражал их там. Таксама спадарства хацеў бы дадаць аповед нашага калегі Артёма Лявы. Тое, што адбываецца зараз на праспекце Дзяржынскага каля медыцынскага універсітэту. Сабраліся ўжо больш за 130 медыкаў. Яны трымаюць у руках плакаты, на якіх напісана «Медыкі супраць гвалту, спыніце гвалт». Дарэчы, да іх ужо падышоў міністр аховы здароўя Уладзімір Каранік, і ён прапанаваў прайсціся у актавы зал медыцынскага універсітэта, каб там працягнуць размову. Аднак людзі, медыкі гэтыя не пагадзіліся, яны працягваюць стаяць на праспекце Дзяржынскага. Усё робяць улады, каб схаваць пратэсты і не паказаць, што нехта пратэстуе, нехта выйшаў на страйк, хаця краіна далучаецца да вось гэтай абсалютна мірнай акцыі. Вы пішаце нам, каля сельсавету Ждановіча, у канец праспекту Пераможцаў Менск, 3 амапаўцы ў поўнай экіпіроўцы. Нечакана, што яны там ахоўваюць. Спадарства, сапраўды нечакана, што яны ўвогуле робяць з беларусамі. Тое, што мы бачым на кадрах, на фотаздымках, гэта жахлівыя рэчы, которые не павінен рабіць увогуле амап. Дарэчы, ёсць сведчанне пра тое, што прыносяць людзі знічы і лісты паперы каля гімназіі нумар 192 у нашай сталіцы, дзе раней быў выбарчы участак. Людзі прыносяць гэтыя знічы, і там ёсць такія плакаты, што тут пахаваны мой голас. Можна ставіць зніч там, дзе пахавалі голас нашых
беларусаў, нашых выбарнікаў. Таксама глядач з Польшчы піша, што знаёмыя з Беларусі паведамляюць, што калі чалавек пабіты звяртаецца па дапамогу да медыкаў, то яны адмаўляюцца аказваць дапамогу. Сапраўды ёсць такія факты, але таксама ёсць і іншыя моманты. Калі чалавек збіты трапляе ў шпіталь, то можа з'явіцца і АМАП альбо міліцыя па яго, і са шпіталю ён трапіць за краты альбо будзе таксама пакараны, каб проста не зрабілася яшчэ горш. Пагэтаму самыя розныя рэчы адбываюцца. Вось, напрыклад, мы зараз пакажам спадарству кадры, калі чалавек абсалютна мірна жадаў уручыць кветкі. І што з гэтага атрымалася, з гэтага ўручэння? Амапаўцам кветкі менавіта. Ёсць такія фотаздымкі спадарства. Давайте попросім нашу рэалізацыйную групу паказаць гэтыя фотаздымкі. Таксама вы пишете в СМС-поведомлении: «Просите скотов опустить щиты, пора брать оружие в руки. Зверя лечит только отстрел». Шановне господарство, давайте не закликать до гвалту, усё ж таки спрабаваць неяк выйсці з гэтай патавай, драматычнай сітуацыі, каб спыніць адных беларусаў паляваць супраць другіх беларусаў. АМАП, безумоўна, калі б вось у гэтай сітуацыі, напрыклад, калі, як мы бачым, так, узяў гэтыя кветкі, але пачынаецца збіццё і пачынаецца гвалт, няма ніякага зразумення. Гаспадарства, усё больш журналістаў, якія працуюць на дзяржаўных медыях, сыходзяць з тэлеканалаў, бо не пагаджаюцца з тым гвалтам, які адбываецца на нашых вуліцах. З тэлеканалу «Беларусь-1» сышоў вядомы вядоўца Яўген Перлін. Ён вёў такую праграму, як «Макаёнка-9». Я вырашыў, што мой сённяшні эфір на «Беларусь-1» быў апошнім. На гэта рашэнне ніхто не паўплываў, я прыняў яго самастойна. Спадзяюся, хутка вернецца та самая моя краіна Беларусь, напісаў вядоўца. Нечакана. Ці трэба было спадару Перліну, які вельмі моцна яшчэ перад выбарамі падтрымліваў Александра Лукашенка і выказваў самыя розныя прапагандысцкія рэчы, дачакацца крыві на вуліцах сталіцы, літаральна забітых людзей у Беларусі і уводу войскаў у Менск, які абсалютна быў мірны ад часоў вайны. І вось штосьці ўсё ж такі зрушыла. Такія ахвяры былі патрэбныя, як аказваецца, каб казаць праўду. Спадарства, салідарызуюцца суседнія краіны. Нам шмат пішуць з Украіны, нам пішуць з Польшчы. Пра гэта сведчаць вашы СМС-паведамленні. Нам пішуць са Злучаных Штатаў, з Чэхіі, з Фінляндыі. Таксама вось зараз чытаю, спадарства, што на мэрыі горада Львова, гэта Украіна, у знак салідарнасці з Беларусю вывесілі чырвона-белы сцяг. Вы пишете к нашему вопросу, почему и зачем охотятся, ловят и сбивают в первую очередь молодежь. Итак, это выросшее поколение все называют не битым поколением. Логика властей, раз так будет битым. Сапраўды, Александр Лукашенко спрабуе застрашыць моладзь і таксама застрашыць бацькоў, якія, канешне ж, перажываюць. Ён б'е ў самае каштоўнае, у вось гэты цвет нацыі, і менавіта гэтым займаецца. Зараз, спадарства, з намі на сувязі наша журналістка Кацярына Андрэева. Яна знаходзіцца каля метро Каменная Горка. Ёсць сведчанне, што туды прыехаў АМАП. Кацярына, добрый вечар. Калі ласка, распавядзі, што адбываецца, што ты бачыш зараз? Добрый вечер, коллеги. Теперь я нахожусь на метро Каменная Горка. Тут прикладно некалькі сотняў чалавек выстроились по улице Прысыцкага ўздоўж. І таксама ля метро стаяць агулам некалькі сотняў. Гэта дакладна. І час ад часу ім сігналяць машыны. Цяпер тут з'явілася 3 машыны з асабовым складам. Імаверна, гэта ўнутраныя войскі, гэта не аўтазакі. Стаіць адна міліцэйская машына, і вось менавіта такія колеры ў хакі, пакрытыя брызентам, гэта вайсковыя, хутчэй за ўсё, аўтамабілі, дзе ўнутры сядзяць байцы. Пакуль што ніхто адтуль не выходзіў, яны проста знаходзяцца там і, імаверна, чакаюць загаду, каб пачаць разгон. Мы бачым па практыцы з мінулых дзён, што хутчэй за ўсё разгон пачынаецца з наступленнем цемры. Пакуль што яшчэ светла і вельмі шмат
машин едзе, можете пачуць сігналы. Усё стандартна выглядае як вось пачатак акцыі усіх мінулых дзён. Людзі маюць белыя бранзалеты, грае песня перамен з машын, якія прыпаркаваныя ля крамы Ауны. Пакуль сітуацыя такім чынам выглядае, мы знаходзімся ў бяспечным месцы і назіраем за тым, што будзе тут разварочвацца. Але падзеі, канешне, дакладна будуць адбывацца менавіта тут, бо калі ўжо ёсць вайскоўцы, значыць, яны проста чакаюць моманту. Кацярына, ці ёсць, можа быць, скапленне нейкай спецыяльнай альбо вайсковай тэхнікі ў раёне Каменнай Горкі? Вайсковай тэхнікі, вось толькі машыны з асабовым складам, пакуль што ніякай тэхнікі кшталту вадамётаў тут не назіраецца. Проста вось гэтыя машыны і, імаверна, таксама яшчэ адна машына АМАПу, з якой пакуль ніхто не выходзіў. Людзей робіцца ўсё больш, людзей прыбывае. Дакладна ідзе гаворка, я думаю, агулам пра некалькі сотняў на гэтай пляцоўцы і сігналяць увесь час машыны. Пакуль няма чаго да гэтага дабавіць, але сітуацыя змяняецца за некалькі хвілінаў. Мы ведаем гэта ўжо, таму сочым на месцы. Дзякуй вялікі, Кацярына Андрэева. Калі ласка, беражы сябе. Будзем таксама звязвацца аператыўна з іншымі нашымі калегамі, якія зараз знаходзяцца ў розных кропках сталіцы, таксама ў іншых гарадах Беларусі. У нас спадарства ёсць голас з суседняй Літвы, з Вільні. Давайте паслухаем ужо цяпер. В истории парламента мы не только не признали выборов, но первый раз мы утвердили, что мы не признаем Лукашенко как легитимного руководителя страны. Он нелегитимен. И мы будем обращаться на все страны Запада, чтобы они тоже это подтвердили. И будем сообща требовать свободных и легитимных выборов, выпуске всех задержанных и политических заключенных, остановке насилия в улицах и всех других прав демократических и медиа, которые у вас ущемлены. Но первый раз, как я помню, в нашей истории мы называем Лукашенко нелегитимным руководителем страны. Какие меры воздействия собираетесь предпринять? Конечно, политические, но тоже санкции индивидуальные. Всем, которые нарушили ваше право выбора, от Ермошины до всех других. Но тоже думаем про МВД, ОМОН и всех этих силовиков, которые сейчас демонстрируют свои мускулы в улицах и даже убивают людей в улицах Минска и других городов. Будем делать тщательный лист этого черного списка, и все не заплатят не только не въездом в Европейский Союз, но и, может, даже экономическими индивидуальными санкциями, счета и так далее. А это будет, получается, принято вот это все решение вот сегодня уже было? Мы уже приняли в комитете, сейчас мы пойдем, наверное, на пленарную сессию парламента и будем обращаться на все другие парламенты Запада. Если мы говорим о политических последствиях, так мы должны иметь в виду что-то, поскольку еще одно заявление, осуждая, это не помогает, это уже становится как-то даже не очень серьезно. Так что мы должны думать об ответственности тех лиц, которые нарушают вот эти права человека, которые используют эту излишнюю силу и без причин, по сути дела. Это уже факты об этом говорят. Так что мы сейчас как раз об этом и консультируемся. Спадарства, вы таксама пішаце свае смс-паведамленні. Береставіца, Гарадзенская вобласць, там таксама людзі салідарызуюцца, машыны сігналяць. Вы пішаце, што чулі, што амапаўцы пад наркатой дзейнічаюць. Ці праўда гэта? У Маладзечне вроде бы пацвердзіўся факт. Ведаеце, спадарства, калі глядзіш на тое, што адбываецца, тут ужо нічому не можна дзівіцца. У Менск, пішаце, вы прывезлі 12
танкаў. Пакуль гэта інфармацыя не пацверджаная, а таксама ёсць информация про то, что отслужившим парням присылают повестки явиться в военкомат. Парни в военкомат идут и получают информацию, что в случае ухудшения ситуации с протестами начнется мобилизация тех, кто в запасе. Такой информации таксама яшчэ не пацвярджалі мы спадарства. У нас зараз на сувязі з Гомелю наша корэспандэнтка Ларыса Шчыракова. Ларыса, вітаю, і табе слово, што адбываецца, як праходзіць гэтая акцыя? Вітаю. Значит, акция проходит на Царка, уже с улицы Советской. Там находится такой ланцюг, ланцюг солидарности с затриманными удельниками мирных протестов, супрать фальсификации. Прикладно 300 человек находятся у настоящей вздолж улицы Советской. Когда начинают машины, они уже поднимают руки. У некоторых из них, многих из них в руках клетки, там рыжи, хризантемы, многие охранники у белой одежды. И все-таки машины едут по сигналят, там начинают ДПСников, и они на той машине снимают и штрафуют. Например, штрафуют и подороживают. Вот. И эта акция уже должится в 15:00, и теперь она еще протягивается. Ну, але, на жаль, конкурс так вельми мало повеличивается. То есть я приказала, вот 3 години знаходжуся, но так істотно эта конкурс не повеличивался. То есть приказано 250-300 человек там стоит. Дзякуй вялікі, Ларыса. Таксама будзем сачыць за сітуацыяй у Гомлі, у іншых гарадах. Будзем звязвацца. Ларыса Шчыракова на проставай сувязі з Гомлю была з намі. Таксама ёсць інфармацыя, которую мы таксама агучвалі. Болей за 200 медыкаў стаіць у 3-м ланцугу ад Пятроўшчыны да Малінаўкі. Сам Уладзімір Каранік хацеў запрасіць іх паразмаўляць унутры актавай залі медычнага універсітэту, але медыкі адмовіліся, сказаўшы, што размаўляйце з намі тут. Сапраўды, не варта паддавацца на такія падманы чыноўнікаў, міністраў, а калі маюць што сказаць, то хай гавораць. Вы пішаце таксама пошук зніклых, па сутнасці на дадзены момант пра блізкіх нічога не вядома. Сайт праваабарончага цэнтру «Вясна», там ёсць спіс, калі ласка, сайт праваабарончы цэнтр «Вясна». Калі вы ўпішыце ў інтэрнэце, то знойдзеце гэты спіс на гэтым сайце. Спадарства, у нас таксама ёсць гісторыя сям'і Вятушак. Гэта вядомы доктар Андрэй Вятушка, ягоная жонка Крысціна. Разам з сынам яны былі затрыманыя вечарам у панядзелак. Перад гэтым быў затрыманы іхны сын Мірон з сябрамі. Міліцыянтам не спадабалася іх беларуская мова. Ведаем гэтую сям'ю як адданыя шчырымі беларусамі, якія стаяць за беларускую мову. Ведаю, што Андрэй Вятушка фактычна адзіны медык у краіне, які абараніў дысертацыю па-беларуску. І спадарства, самае галоўнае ў гэтай сітуацыі гэта тое, што затрыманай Крысціны Вятушкі дыябет першага тыпу, а інсулін немагчыма перадаць ім на Крысціна. І гэтая сітуацыя ставіць фактычна у залежнасць чалавека, які можа памерці фактычна без неабходных лекаў. У нас ёсць сведчанні сваякоў, давайте паслухаем. Вызвалілі за Крысціна маю дзяўчыну і яе бацькоў. Ад іх мы даведаліся, што таксама там сядзяць мае бацькі. І вось той самай раніцы, гэта учорашняя раніца, мы займаемся іх пошукамі і усталяваннем іх месцазнаходжання наогул. Спраўджвалі, ці ёсць яны ў Жодзіна, таму што многіх зняволеных з Менску, зняволеных затрыманых перавозяць у Жодзіна. Там іх няма, у Жодзіна спісы спазняюцца на 2 дні. Учора ўвечары была інфармацыя, што яны ўсё ж такі там. Жудасць сітуацыі ў тым, што у маёй мамы дыябет другой групы, і ёй трэба калоць інсулін кожны дзень. Інакш яна не зможа просто жыць. Это пагражае комай, насамрэч. І гэта сур'ёзнае катаванне людзей. Да суда у такіх ізалятарах часта не кормяць.
і без ежы, без лекаў гэта жудасная сітуацыя. Толькі што я паразмаўляла ўжо з двума дзяўчынамі, якія выйшлі. На жаль, у іхняй камеры не было Крысціны, але на агулам распавялі, як там што адбываецца. Адна з іх распавяла, што яны бачаць, што ў суседнюю камеру прыязджала хуткая дапамога, таму што ў кагосьці быў галоднае страчанне прытомнасці. Вось, а гэта прыкметы, сапраўды такое бывае ў людзей з цукровым дыябетам. Таму яны распавядаюць тыя дзяўчаты, што хутка прыязджала, далі нейкія лекі і чалавек назад вярнулі. Вось. Іншая таксама інфармацыя, што з іншай дзяўчынай у камеры сядзела жанчына, у которой таксама дыябет, але, скажем так, больш лёгкая форма, калі так правільна казаць, то бок жанчына, которая мусіць прымаць лекі. У яе з сабой таксама ўсё забралі, нічога не было, яна патрабавала, гэтая жанчына, каб ёй далі лекі, ва ўсім было адмоўлена. Вось, таму яна трымаецца, але гэта той выпадак, калі, скажем, на больш гадзіну можа пратрымацца без лекаў, чым чалавек, который мусіць калоць сабе інсулін. Вось, таксама кажу, што ў камерах, вось толькі што размаўляла з дзяўчынай, якая кажа, што ў камеры 36 чалавек, судзяць адразу там на месцы, прыходзяць з камераў, не выпускаюць. Ёсць, напрыклад, жанчына, которой 68 гадоў, ёй далі 8 сутак ці штосьці блізка да таго. То бок умовы, скажем, жахлівыя, так, але людзі ўсе трымаюцца і выходзяць, кажуць, што будуць ісці назад, вяртацца, дапамагаць іншым, знаходзіць сваіх сваякоў, сяброў. Вся гэтая сістэма турэмная, беларуская, яны былі не падрыхтаваныя і не гатовыя да таго, што у іх будзе такая вялікая колькасць затрыманых. Это першы момант. Але нават калі б яны былі гатовыя, мы бачым, што гэта падобна на свядома прынятую стратэгію паводзінаў з грамадствам, калі яны замоўчваюць і трымаюць у напружанні, у хваляванні все гэтыя сем'і людзей, якія былі затрыманыя, дзеля того, каб людзі не ведалі, дзе знаходзяцца іхнія дзеці, бацькі, браты і сябры. Яны свядома не хочуць паведамляць гэтую інфармацыю. Вось гэтак сістэма працуе супраць беларусаў. Вы таксама, гаспадарства, распавядаеце пра тое, што у адной з вайсковых частак пад Менскам рыхтуюць вайскоўцаў да таго, што яны могуць быць паднятыя па трывозе, а мы ўжо цяпер пераносімся на праспект Дзяржынскага, да ланцуга салідарнасці медыкаў, і там Алесь Сіліч. Алесь, вітаем, што цяпер адбываецца? Слухаю вас, да, чую вас. Але што адбываецца цяпер у гэтым месцы, дзе ты знаходзішся? Цяпер я знаходжуся ў натоўпе студэнтаў-медыкаў, якія сабраліся к свайму універсітэту. Першапачаткова это абвяшчалася як акцыя супраць вступлення ў празвяз нейкі, але вылілася ў такую шырокую акцыю супраць гвалту. Як падлічыў мой калега Віталій Цыганкоў, 230 студэнтаў прыйшло ў белых халатах разам з дактарамі, выпускнікамі медычнага універсітэту і выступаюць супраць гвалту, супраць тых падзеяў, супраць таго жаху, адбываецца на вуліцах Менска. Літаральна 15 хвілін таму пад'ехалі цэлая калона аўтазакаў, вот першы стаіць літаральна ў 50 метрах ад мяне. Яны пакуль назіраюць, нібы так рыхтуюцца да нейкага скачка. Студэнты некаторыя сышлі, але большасць засталася. Прыкладна тут каля 150 чалавек, праязджаюць машыны, абсалютна ўсе сігналяць, абсалютна ўсе вітаюць, падтрымліваюць студэнтаў. Яшчэ такая быў цікавы момант, падыходзіў міністр аховы здароўя Каранік і спрабаваў заахвоціць студэнтаў пайсці ў актавую залю кудысьці і там нібы пратэставаць. Але за ім ніхто не прыйшоў. Ён выглядаў, міністр, вельмі разгублена і незадаволены. Але студэнты засталіся, яны распавядаюць нам у інтэрв'ю, чаму яны прыйшлі. Многія, адзін студэнтаў сказаў, што мы вызвалялі месцы ў шпіталях, каб туды завозіць ковід-пацыентаў, а туды зараз завозяць людзей, якіх збіла паліцыя, міліцыя, прабачце, збіла МАП. І гэта жах проста, і многіх сваякі, сябры аказаліся на акрэсціна. І все кажуць пра тое, што не хочуць жыць у такой дзяржаве, которая такое отбывается. Мне тяжко говорить, потому что заглушает литерально сигналы автомобилей. Все летают, все показывают литеру В, Викторы, протягивают руки в окна автомобилей, и все подтримливают эту акцию. Алесь Сіліч, з праспекту Дзяржынскага у сталіцы, дзе у ланцугу салідарнасці стаяць
медыкі у белых халатах. І гэта вельмі важна, калі усе мы разам, незалежна чым мы займаемся, усе мы салідарныя, і вы таксама спадарства з розных краінаў. У нас стужка смс-паведамленняў і Расія, і Украіна, і Злучаныя Штаты, і Францыя, і Швейцарыя, і Швецыя. Гэтыя смс-паведамленні вельмі важныя. Таксама і для нашых калегаў, якія ў вельмі цяжкіх умовах працуюць у гэтыя хвіліны ў Беларусі. Спадарства, усе беларусы салідарызуюцца, выходзяць на акцыі супраць гвалту. Мы, спадарства, маем сведчанні з тэлеграм-каналаў, відэа і фотаздымкі. Гэта Мазыр, гэта Пінск, Жлобін, Слуцк, шмат жанчын, якія выходзяць у белым адзенні з кветкамі, трымаючы плакаты «Мы супраць гвалту». Спыніце гэта. Спыніць гвалт – гэта галоўнае, да чаго цяпер заклікаем мы і заклікаюць беларусы, бо беларусы мірныя людзі, як кажа гімн дзяржаўны. Усе абласныя і раённыя цэнтры также выходзяць на вуліцы адзін за другім да гэтай мірнай акцыі. Далучаемся і робім тое, каб паказаць свету ўсё самае асноўнае і галоўнае, што хочам перадаць, а гэта мір і пакой. Мы ўжо казалі, спадарства, пра нязгоду дзяржаўных службоўцаў, у тым ліку і журналістаў дзяржаўных тэлеканалаў. Вось не так даўно паступіла паведамленне пра звальненне вядучага з Беларусь-1. І таксама ёсць у нас яшчэ сведчанні пра звальненне журналістаў АНТ Сергея Казловіча і Ольгі Багатырэвіч. Нарэшце сталі журналістамі, бо звольніліся з гэтай машыны прапаганды, бо да гэтага не былі ніякімі журналістамі. Трэба называць рэчы сваімі імёнамі, так як ёсць. А вось таксама інфармацыя, скорыя проста адна за адной прыбываюць на Акресціна. Вядома, што затрыманых моцна збіваюць праваахоўнікі, так званыя. І магчыма, што людзі сабе пачалі дрэнна адчуваць, бо таксама не давалі ім і ежы, і вады, і катавалі. Галіна Абакунчык з намі цяпер на сувязі. Галя, дзе ты знаходзішся і што адбываецца цяпер? Падказваюць нам, што пакуль у нас няма гэтай сувязі з Галінай Бакунчык, мы будзем спрабаваць звязацца крышачку пазней. Зараз, спадарства, хацелось бы вам нагадаць пра тое, што сёння адбывалася прэс-канферэнцыя мітрапаліта Паўла. Беларуская праваслаўная царква таксама рэагавала на падзеі апошніх дзён у нашай краіне. Мы маем відэа, маем каментар. Давайте паслухаем ужо зараз. И поэтому все надо сделать правильно. Для меня, вы знаете, потрясающая грусть. Искренне скажу, вы знаете, вот с таким чувством трепета, я думаю, что дай Бог, чтобы не произошло что-то еще более худшего. Поэтому остановиться надо, успокоиться всем, и одной стороне, и другой стороне, и все вместе выходить из этого положения. А вы помогаете, вы, как журналисты, старайтесь делать все возможное, чтобы нам не стать какими-то подстрекателями, понимаете? Вот от вас очень много зависит, знаете, не быть подстрекателями, освещать все происходящее так, как оно есть, но можно ведь по-разному прокомментировать, правда, любое событие. Поэтому от вас зависит очень много. Вы можете, как журналисты, или погасить вот даже эту вражду, как в семье, да, надо научиться друг у друга вовремя попросить прощения. Как в семье. Если только вот родители или дети, кто-то в семье друг у друга не попросят прощения, прости, даже не тот, кто виноват, а тот, кто более сильный духом, попроси прощения, скажи, прости, виноват. Потом пройдет какое-то время, и ваш противник или тот, с кем вы были в какой-то ссоре только буквально вчера, поймет, скажу, ой, ты знаешь, вообще-то я был виноват, ты знаешь, я неправильно поступил. Смирение, как только человек осознает, что
только с Божьей помощью. А сегодня я вижу выход из этого положения, конечно, с Божьей помощью. Поэтому я пользуюсь возможностью, поскольку вы не разошлись еще, я сегодня хочу обратиться ко всем нашим архипасторам и пастырям. Мы молились вот в эти дни о белорусском народе, и мы сейчас продолжим молиться всем святым, и, конечно, Матери Божией, и Господу, чтобы Господь и все святые помогли нам преодолеть этот кризис. Поэтому давайте все вместе будем молиться, где-то чего-то потерпеть, где-то пойти на какую-то уступку. Конечно, нельзя злоупотреблять никому своим положением или служебным положением. Я иногда смеюсь и говорю, знаете, вот мне как архиерею палка дана, да, волков прогонять, а ведь это не просто символ. Действительно, в древности архиереи от хищников защищали свою пасту. Была такая необходимость. Сегодня это символ. Вот. Но я же эту палку сейчас не употребляю в дело, а символ остается силой. А вот я сейчас ее защищаю паству с помощью вас, наших журналистов, и призываю всех, давайте будем все вместе идти по этому пути. Владыка, а как вы видите диалог? Кто должен разговаривать с кем? Кого бы вы усадили за стол переговоров? Ой, это уже не мое дело. Я призвал депутатов, они же народные избранники, они же лучше знают, правда, власть имущие, они народные избранники. Вот, и поэтому, им лучше подумать. Давайте все вместе подумаем. Все вместе. Я буду встречаться тоже с руководством, я тоже буду свое слово говорить, вы свое слово. А депутаты, они же избранники от народа. Но они же, как никто другой, знает, у кого, в каком регионе, какие есть проблемы. Поэтому мирным путем. А вам Божье благословение. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо, коллеги. Ну што ж, мірным шляхам, мірнымі перамовамі. Прынамсі, вось так мітрапаліт Павел прапануе развязаць гэты канфлікт. Журналісты мусяць пагасіць гэты канфлікт, а не ўлада, як аказваецца. А за стол перамоваў сесці. Беларусы дэманструюць гэтую волю, і сёння мы бачым гэтае жаданне паказаць усяму свету, калі жанчыны пераважна ў белай вопратцы выходзяць па ўсёй краіне і з кветкамі ў руках дэманструюць гэтую волю міра, але людзі ў чорным збіваюць беларусаў. У Лідзе, пішаце вы, дзяўчата стаяць в цепі салідарнасці перед касцёлам. Таксама Галіна Абакунчык з намі цяпер на сувязі з Менску. Галя, там таксама акцыя салідарнасці. Што адбываецца на гэтай акцыі, ці шмат людзей? Так, я зараз знаходжуся у мікрараёне Лошыца ў Менску. Тут ад 6 гадзінаў распачалася такая таксама вулічная акція, я б сказала, салідарнасці, не пратэсту, бо ад 6 гадзіны тут выстраілася ўздоўж дарогі некалькі десяткаў жанчын з белымі прыгожымі кветкамі. Але за гэты час паволі да іх сталі далучацца ўсё больш і больш мясцовых жыхароў, і ўжо стаіць 2 ланцугі. Уздоўж дарогі на некалькі десяткаў метраў, а за імі такое ўзвышше, і на гэтым узвышшы яшчэ на такую ж самую даўжыню 2 десяткі метраў людзей. З'явіліся белыя балончыкі, з'явіліся чырвона-белыя сцягі, моладзь скандуе «Жыве Беларусь», і людзі далучаюцца ўвесь час. І ведаеце, такое ўражанне, што тыя мясцовыя жыхары, якія тут бачаць з бліжэйшых дамоў, выходзяць і далучаюцца з простымі кветачкамі. Тут вельмі шмат розных кветак каля пад'ездаў расце, такіх простых, простых, нехитрых кветок, таких вот с этими букетиками простыми люди приходят и долучаются, и ланцуг это весь час продолжается. И весь этот час тут их витают сигналами машины, а люди отказывают аплодисментами. Махчима это навод шилать в эфиры. Самое большее тут захопление и овации у людей. Галина? Выкликало тое, что тут приезжают будаўнічыя машины, и все гэтыя працоўныя машины, МАЗы, самазвалы сигналят, люди вельмі вітаюць. И яшчэ больш захопление, калі проехала фактично милицейская машина. Там не было позначено, что милиция, или она такая адмысловая, с сигнальными такими лямпочками на даху. И оттуда так само были выкинуты руки с знаком «Виктория».
Для гэтага мікрараёна гэта у прынцыпе бадай што першая такая акцыя, нічога падобнага тут не здаралася, і нават самыя людзі, які тут прыходзяць, кажуць, ну нарэшце выйшла наша Лошыца. І з усіх бакоў людзей збіраецца ўсё больш, пакуль што міліцыі не відаць, вот такім вот чынам вот гэтая акцыя працягваецца. Дзякуй вялікі за гэтае ўключэнне. Галіна Бакунчык з намі на сувязі. Бачна, што, напэўна, вся Беларусь ужо прачынаецца. Солигорск. СМС-поведомление. Именно шахтеры Солигорска боятся выйти на протесты против обмана и подлога со стороны властей, пишете вы, потому что боятся лишиться заработка от 1000 до 3000. Однако в данный момент народ выходит на улицы, перекрестки все перекрыты инспекторами ГАИ, люди собираются в парке и у церкви на улице Заслонова все больше и больше. С территории батальона внутренних войск отъезжают автозаки. Европейцы, помогите нам, мирным гражданам, победить тирана-самозванца. Пишете вы, не все шахтеры боятся разрывов контрактов, которыми нас пугают. Живи Беларусь. Вось такая солидарность с Солигорску таксама не усе ўсё ж таки боятся. Есть информация по Менску, подгоняют танки. Обратитесь, пожалуйста, ко всем работникам госпредприятий, просто не идите на работу, бастуйте дома, так будет безопасно. Те, кто не идет на протесты, может таким образом остановить кровопролитие. Яшчэ хацеў бы зачытаць крышачку цікавой інфармацыі. Дзяўчыны і жанчыны зноўку вярнуліся да плошчы Перамогі. Яны басанож і ў белым спяваюць калыханку, пішуць пра гэта выданне «Наша Ніва», а тым часам менчукі масава разрываюць дамовы на ахоўную сігналізацыю. Прычына ў тым, што яны не хочуць, каб дома іх дамы ахоўвала міліцыя, якая збівае дзяцей і жанчын. І вось таксама гаспадарства гэтыя кадры сёння, нягледзячы на тое, што былі затрыманні і збіці каля станцыі метро Пушкінская, людзі нясуць кветкі на месца ахвяры гэтых пратэстаў, дзе загінуў чалавек. І кветкі пакідаюць таксама, вось бачым цяпер. Дарэчы, вось хацеў бы, таксама з'яўляюцца першыя у нас у Гомлі сведчанні пра памерлага 25-гадовага Александра Віхора, якога затрымалі падчас пратэстаў 10 жніўня. Ягоная маці распавяла радыё «Свабода», што ён не удзельнічаў у акцыі, а ехаў да сваёй дзяўчыны. Саша быў адным з аўтазакам. Ён не прымаў удзелу ў акцыі, паехаў у нядзелю да дзяўчыны. Яго спаймалі дзесьці ў цэнтры, калі яго перасадзілі ў іншую машыну, напісаў, што яго злавілі і ўсё. Я яго шукала ўсе гэтыя дні. Інфармацыі пра яго мне не давалі. Сёння мне нарэшце паведамілі, што Саша ў моргу. Зміцер Міцкевіч, наш калега, знаходзіцца на станцыі метро Пушкінская ў гэтыя хвіліны. Зміцер, вядома, што вельмі шмат амапу ў гэтым месцы. Што адбываецца на месцы? Зміцер, ці чуеш нас, студыя «Белсат»? Так, прывітанне чую, правда, вельмі слаба, нешта вельмі ціха вы гучыце. Ты ў наўпростым эфірам знаходзішся на Пушкінскай. Зараз вам раскажу про тое, што тут адбываецца. Галоўна, напэўна, каб вы мяне чулі все-таки. Зараз я на Пушкінскай, на станцыі метро, тут собралася, не ведаю, некалькі сотень чалавек. Может быть, коля 500, ну, до 1000 докладно, вот, чтобы не больше. Или так окреслить з усіх боков. Сюди подвезли взвода мапу, і покуль що яны, скажем так, нічого не змогли зробити, щоб, напевно, у не було задачі ніяких провокацій чи розгону, вони просто згрупувалися, спустилися до самої станції метро, оглядели, до походу в станцію метро, оглядели обстановку, і тепер ось вони рушать просто в бок станції метро спортивної, тобто зараз проходить кінотеатр «Аврора». Люди спочатку просто розійшлися перед ними, після стояли навіть поруч з ними, якби нічого не відбувалося. День абсолютно лайтовый, а маски так само не в самым тяжким узброении. Тобто броніки на їх є, але такого більш тяжкого чогось я не бачу. Тобто, ну, броніки, шлеми, тобто те озброєння, до якого, в принципі, привикли, але без щитов. Зараз вони перегруповуються по другий бок дороги від мене, поруч з кінотеатром «Аврора», шифтуються і йдуть просто в бок станції метро «Спортивна». Тобто поводять себе абсолютно не агресивно.
зараз, можа быць, вось будуць просто рушаць пакуль вось так. Людзі рушаць таксама адначасова з імі частка людзей, іншая частка людзей засталася на Пушкінскай, і пакуль не адбываецца гэта стандартная пратэсная карціна для цяперашніх дзён, праязджаюць машыны, сігналяць, атмасфера такая даволі пазітыўная, я б сказаў. То бок, в прынцыпе, надзвычайнага пакуль нічога, але вельмі цікава, канешне, што прагучалі сёння такая інфармацыя аб тым, што па-іншаму будуць дзейнічаць гэтак званыя праваахоўнікі, што будуць падагнаныя аўтамабілі ПН-14, якія могуць, скажем так, наносіць слухавыя пашкоджанні людзям, то бок, скажем так, дзейнічаць такім метадам, удзейнічаць на слых і на зрок чалавека, то бок ствараць нейкія памехі. Я пракансультаваўся асабіста з адмыслоўцамі, і мне паведамілі, што такія машыны на ўзбраенні ў нас сапраўды ёсць, і сапраўды іх могуць выкарыстаць, аднак не факт, што гэта будзе зроблена, таму што памяненне гэтай тэхнікі ў гарадскіх умовах гэта таксама патрабуе канкрэтнага пісьмовага загаду, то бок гэта вельмі сур'ёзная істотная рэч, за якую таксама патрэбна будзе несці вельмі сур'ёзную адказнасць у будучыні. Таму, скажем так, гэта не вельмі проста зрабіць. Але ўсё ж такі бачым, што нічога не трымае перад адказнасцю гэтак званых праваахоўнікаў, і вы таксама спадарства удакладняеце. Дзякуем, Зміцер. Гэта Зміцер Міцкевіч са станцыі метро Пушкінская, а таксама удакладненне наконт пратэсту медыкаў на праспекте Дзяржынскага. Там очень много практикующих врачей, пишете вы, не только студентов. Возможно, за этим последует массовое увольнение. Спадзяемся, што ўсё ж такі не будзе ніякіх звальненняў, а пачнуць слухаць грамадзянаў, бо грамадзянаў больш. Ёсць інфармацыя ад наших гледачоў. Вы пишете, што в Мачулищах приземлились русские самолеты. Таксама былі ранейшыя смс-паведамленні з Оршы аб тым, што праляцела некалькі знішчальнікаў таксама над горадам, і тут таксама пытанне, гэту інфармацыю будзем спраўджваць і правяраць, яшчэ дакладняць. Абсолютно. Спадарства, разам з тым мы размаўлялі у нашым эфіры з нашымі журналістамі, у тым ліку з Любоўю Лунёвай. Яе затрымалі разам з аператарам Зміцерам Солтанам. Даішнікі ўбачылі, што яны з аўто здымалі, падышлі. Любоў Лунёву накіроўваюць у ДАІ правяраць аўтамабіль, а Зміцера Солтана павезлі ў РУС. Таксама затрымалі журналіста Радыё Свабода Віталя Цыганкова, палітычнага аглядальніка. Гэта вось наконт таго, што міністр унутраных спраў сказаў не паляваць на журналістаў. І вось, спадарства, вам пацверджанне, як разыходзяцца справы і слова. Таксама, спадарства, вы пишете нам такое смс-поведомление. Почему вы в эфире не поддерживаете народ, не вдохновляете, не говорите всем выйти из своих домов? Ведь пропаганда в ТВ и радио не стыдится лгать и ругает мирных протестующих, а у народа последний шанс сейчас как никогда изменить ход истории. Нужно всем выйти и дать отпор убийцам. Спадарства, вось тым мы и адрозніваемся от пропагандысцкага ТВ, что мы кажем спраўджаную праўдзівую інфармацыю і ні да чога не заклікаем, бо усе павінны зрабіць самі свой выбар, а не пад нашым уплывам. Гэта вельмі важна. Што спадарства, таксама хочацца сказаць пра тое, што пратэсты працягваюцца і ў Серабранцы, акурат у той кропкі, дзе учора і сёння ўначы назіраліся дастаткова гарачыя падзеі. Таксама выйшлі дзяўчыны, выбудаўчыся ў вялізную ланцуг салідарнасці. Яны іх вітаюць аўтамабілі, якія праязджаюць, сігналяць, дзяўчыны трымаюць у руках кветкі. Таксама пытаецеся вы, дзе вось сам кіраўнік, як вы пишете, наш легитимный, тот, который говорил, что на улицах пьяни наркоманы, медиков и мамочек с детьми он также назовет. Живе Беларусь, держитесь, соотечественники. СМС-поведомление з России, наколькі подказвае код. Дарэчы, кажучы пра Віталя Цыганкова, у тым ліку вядоўцу, ён таксама вядзе разам са Святланай Калінкінай праграму на Белсаце. Размова. Ён затрыманы і моцна збіты. Пра гэта сведчыць ягоная жонка Вольга. На Нямізе машыну спыніў супрацоўнік ДАІ, запатрабаваў выйсці з машыны з улікам усіх падзей, калі людзей выцягваюць з машыны, збіваюць і затрымліваюць. І адмовілася і сказала, што пакажу дакументы з машыны. На гэта супрацоўнік ДАІ вельмі рэзка адрэагаваў, пачаў апускаць шкло, біць па машыне, прыставіў пісталет праз вакно да маёй галавы.
пісталет і запатрабаваў выходзіць. Я з-за гэтага паехала наперад, нас акружылі некалькі аўтамабіляў ДАІ, Віталя выкінулі з машыны, пабілі, паклалі на асфальце пермы ў маскоўскім Раусе. Такая інфармація, якая датычыць і вось, калі ласка, нашага калегі, у якіх умовах працуюць журналісты ў Беларусі. Нагадаем, што міністр унутраных справаў сказаў не чапаць журналістаў і бачым, як гэта выглядае. Акцыя салідарнасці ў Бараўлянах, Менскі раён. Вы пытаецеся у міліцыі, ваши дзеці пайдуць в школу, как іх будуць любіць дзеці пакалечаных людзей. Увогуле, мне падаецца, што апошнім часам робіцца сорамна прызнавацца, што ты працуеш у міліцыі. Як апошнім часам тым, хто працуе ў камісіях выбарчых, сорамна прызнавацца, што яны настаўнікі, хаця не ўсім. А таксама, напэўна, журналістам дзяржаўных медыяў, ці, як Сергей кажа, нават не журналістам, а прапагандыстам становіцца, напэўна, сорамна. Дзякуй вялікі за тое, што былі цягам гэтых 2 гадзінаў з намі ў жывым эфіры. Мы працягваем жывыя эфіры далей і развітваемся разам з вами. Для вас на гэтую гадзіну працаваў Сергей Падсасонны. Віталь Бабін. Віталь, напэўна, яшчэ сустрэнецца сёння са спадарствам. Я пакуль развітваюся, але ўжо заўтра са спадарствам пабачуся ў эфірах, але гэта не азначае, што Белсат прыпыняе эфір, Белсат працягвае сваю працу, заставайцеся з намі. Вот так. Таня, не беги! Таня! Не беги! Не беги, мы с собакой. Ой, ё-моё! Фу, ты же на поражение стрелял! Блин! Да. Отпустите, он он не стреляет! Отпустите ребенка! Сел сюда! Пошел дела!
мотоциклист. Вітаємо господарство. Ми протягуємо наш надзвичайний післявиборчий ефір. Для вас працюють Аліна Ковшик і Всеволод Шликов. Доброго вам дня. Наколькі він може бути добрий у таких умовах? У Беларусі працягваюцца пратэсты. Гэта чацвёрты дзень і адметнасць яго ў тым, што пратэсты сёння пачаліся ўжо ў дзень. Так, пачаліся яны з ланцуга салідарнасці жанчын, апранутых у белае у цэлым шэрагу гарадоў Беларусі. Але перадусім найбуйнейшы ланцуг быў у Менску і ўласна гаспадарства. Давайте паглядзім, як гэта выглядала. Перестаньте, пожалуйста, убивать наших мирных, наших прекрасных, наших самых лучших граждан Беларуси. Мы мирный, вольный народ. Перестаньте бить наших мужей, наших братьев, наших защитников. Пожалуйста, прекратите насилие, прекратите кровопролитие. Мы хотим просто честные выборы, честный подсчет голосов. Прекратите нас бить. Мы хотим привлечь внимание властей к тому, что нам не безразлична жизни людей, которых избивают, калечат. Нам хочется честных выборов. Мы молча стоим и просим, чтобы нас услышали. Мы как будто какие-то преступники, хотя мы просто хотим того, что мы имеем право хотеть. Трудно говорить, я 3 дня плачу от бессилия, от собственного бессилия. Нас унизили, растоптали. Мы просто хотим показать, что мы за мирное змагання. Тут уже пошло такое, что этот человек, який загинув, сам виноват. Мы лічим, что он не виноват, и он ничего дрэннага не робил, и он закон не порушал. Нам надокучила гэта хлусня уся. Мы хотим показать, что мы просто за мирное, мы ничего дрэннага не робим. Вот просто мы стоим, и мы хотим, чтобы на нас звернули увагу и потлумачили нам, чему наши голосы ничего не варты, чему их можно просто растоптать. Это беспредел. То, что творится у нас в стране, уже, наверное, 4-е сутки, это беспредел. Я не могу, пусть все это услышат, я выхожу вечером, ночью, я не могу это терпеть, потому что у нас нет сил, но я не могу бороться, я не могу драться, я женщина, у меня нет таких сил, хотя иногда мне хочется отвечать силой в ответ на то, что я вижу, что творится на улицах. Это ненормально. Это ужасно, и это больно и обидно, когда ты не можешь доехать ни до родных, ни спокойно уйти с работы, потому что по ногам стреляют пулями, и ты должен прятаться в подъездах чужих людей. Это страшно и больно.
И я не понимаю, почему меня за мои же деньги будут гонять, гнобить, убивать. Меня же, грубо говоря, убивают моими же деньгами, которые я вложила в это государство. Я очень много делаю чего для своей страны, очень много в каких проектах участвую. И мне бы очень хотелось, чтобы это все было мирно. Гэта гаспадарства выглядалі сёння менскія вуліцы. У Віцебску былі спробы затрымання ўдзельнікаў такога ланцуга. І не толькі ў Віцебску, таксама ў Смалявічах затрымалі 4 дзяўчынаў, але ланцугі салідарнасці ішлі ў розных беларускіх гарадах. У Віцебску, Гомлі, Горадні ды іншых. Працягваецца ціскі на нашых калегаў. Літаральна 15 хвілін таму стала вядома, што затрыманая наша Любоў Лунёва. Але тым часам з тымі, хто яшчэ можа працаваць і працуе надалей, мы спрабуем звязацца проста цяпер. З намі на сувязі наша Діяна Радкевіч. Діяна, ці ты нас чуеш? Чую, вітаю. Діяна, прывітанне. Тут Аліна Коўшык і Всевалад Шлыкаў. Ты на простым эфіры Белсату. Скажы, калі ласка, дзе ты традыцыйна, што адбываецца каля цябе? Я зараз знаходжуся каля гандлёвага цэнтру Рыга. Сабралося тут ужо каля 100 пратэстоўцаў. Некаторыя людзі, вось ужо сыходзяць, некаторыя людзі спрабавалі выйсці у ланцуг, каб перакрыць дарожны рух, але гэта чалавек 30 выйшло на дарогу, 5 хвілінаў, можа, пратрымалася гэты ланцуг, але потым вось чамусьці людзі вырашылі ўсё ж такі сысці. Таксама пад'язджала машына ДАІ з папярэджаннем, каб вось людзі сышлі з дарогі. Вы чуеце таксама пэўныя сігналы падтрымкі пратэстоўцам. Як рэагавалі праваахоўнікі на гэтую спробу перакрыцця дарогі, як яны на агул рэагуюць на гэтае? І ўвогуле, ці можна гэта назваць пратэстам, акрамя вось спробу перакрыцця дарогі, натуральна? Безумоўна, гэта пратэст, але пакуль што ён вельмі маленькі. Сапраўды, пакуль што мала людзей на Рызе. Праваахоўнікі, вось то, што я распавяла, прыехалі машыны ДАІ, але таксама бачыла, можа, штукі 2 такіх падазроных бусікі вакол каля гандлёвага цэнтру Немізі. Больш ніякай рэакцыі пакуль што не пабачыла я. То бок ні затрыманняў, ні нейкіх сутычак з сілавікамі не адбываецца цяпер? Не. Іх проста нават тут пакуль што няма, як мінімум не бачна. Зразумела. Дзякуй вялікі. Гэта была наша Діяна Радкевіч. Будзем яшчэ ўпэўнена звязвацца сёння не раз. Беражы сябе. Беражы сябе, Діяна. Тым часам у Менску пратэставалі не толькі жанчыны ў белым, але і медыкі. Каля медуніверсітэта з'явілася таксама цэпь з медыкаў з плакатамі, якія выступалі супраць гвалту. Так, спадарства, да іх прыйшоў міністр аховы здароўя, спадар Каранік. Там адбыўся нейкі дыялог, але гэта не назваць пратэстам, а гэта ланцуг салідарнасці стаяў надалей і пасля гэтай размовы. Інтэрнэт в нашай краіне пакрысе вяртаецца. Прычыны гэтага вы бачыце на сваіх экранах уласна. Ланцуг салідарнасці жанчынаў, хіба што і мужчынаў. Я думаю, гэта медыкі. Гэта медыкі. Гэта медыкі. Акурат нам падказвае рэдактар, што мы маем кадры з гэтага ланцуга салідарнасці каля медуніверсітэта ў Менску. Бачым, што медыкі ў медычных халатах, а таксама ў масках, і сапраўды іх даволі шмат. Так, болей чым 20, чым меркавалася першапачаткова. Лекары супраць гвалту пішуць. Учора мы размаўлялі са спадарняй Дар'яй, псіхолагам з Горадні. Яна і яшчэ 6 калегаў ейных былі гатовыя працаваць у Горадні на выпадак таго, калі б спатрэбілася дапамога камусьці з пратэстоўцаў.
Але таксама і нават праваахоўнікам. Мы таксама атрымоўваем інфармацыю, што медыкі як могуць стараюцца дапамагаць параненым, якія трапляюць у шпіталі, дапамагаюць ім і падказваюць, што казаць у пратаколы, напрыклад, каб мець менш праблемаў з праваахоўнікамі. Маўляў, што вы ўпалі, ці там спаткнуліся, ці сякеры параніліся. Так што мы бачым, што медыкі сапраўды выказваюць сваю салідарнасць і дапамагаюць сшываць усе гэтыя раны, якія атрымоўваюць пратэстоўцы. Вось адзін з лекараў старэйшага пакалення трымае напіс «Фашызм не пройдзе». Спадарства, мы атрымліваем дзесяткі, сотні смс-паведамленняў не толькі з Беларусі. Вось нам пішуць, што украінскія IT-кампаніі прапаноўваюць дапамогу калегам з Беларусі, ды прапаноўваюць размеркаванне ў сябе ў офісах у спісе Кіеў, Адэса, Луцк, Івана-Франківск, ды Запарожжа. Маўляў, кажуць, што могуць прыняць каля 1000 адмыслоўцаў і прапануюць шукаць у тэлеграме «Бел IT-саппорт». Тым часам беларускія кіраўнікі IT-кампаніяў і інвестары заклікалі правесці новыя выбары. Партал DevBuy апублікаваў адкрыты ліст, які склалі заснавальнікі, кіраўнікі, а таксама супрацоўнікі беларускіх IT-кампаній. Зварот падпісалі ўжо 150 чалавек. У ім гаворыцца, што апошнія месяцы назіраецца раскручванне спіралі гвалту, выбарнікі, назіральнікі зафіксавалі шматлікія парушэнні, якія сведчаць пра фальсіфікацыю выбараў. І падпісанты ліста канстатуюць, што ў краіне фармуюцца ўмовы, у якіх тэхналагічны бізнес не можа функцыянаваць, таму вось такая падтрымка з боку украінцаў будзе вельмі карысная. Я таксама ведаю, што некаторыя IT-кампанію проста тэрмінова шукаюць офісы ў іншых краінаў і прапануюць сваім супрацоўнікам пераехаць працаваць туды, бо вся праца сарваная, можна сказаць. Калі казаць пра спіраль гвалту, то не магу не падзяліцца такой трохі амаль асабістай гісторыі у нашай з табой любімай горадні. Мы абодва з заходняга гораду, цудоўнага нашай краіны. Таксама быў жаночы ланцуг салідарнасці, але таксама 4 мужчын сталі на калена каля адміністрацыйнага будынку. Яны трымалі партрэты пацярпелай учора ў аварыі дзяўчынкі, там і каля 5 гадоў. Адзін з іх мой былы аднакласнік Павел Токць. Гэты мірны пратэст быў жорстка разагнаны, але мала то, што разагнаны, іх затрымалі, іх збілі, і адзін з мужчын ажно трапіў у лякарню, ён паспеў паведаміць толькі пра гэта, і бліжэйшым часам іх выводзяць або ў Ваўкавыск, або ў Маладзечны, бо ў горадні проста няма месцаў для ўсіх затрыманых, гаворка пра сотні, і іх чакае суд, па якім абвінавачанні мы не ведаем. Я просто не мог не падзяліцца гэтай гісторыяй. Я таксама атрымоўваю інфармацыю з горадні ад маіх бацькоў і ад знаёмых, што вельмі часта пратэстоўцаў, якіх хапаюць падчас хопуна на вуліцах, іх проста катаюць прыкладна 2 гадзіны ў бусіках і потым выпускаюць у нейкім зусім іншым канцы гораду, бо проста іх няма дзе трымаць, а ў гародні тым часам сядзіць, і мы таксама не ведаем, дзе наш калега Алесь Дзенісаў, гэта фронтмен групы «Дзецюкі», а таксама наш журналіст, якога мы ведаем, што моцна збілі, але, на жаль, больш ніякай інфармацыі не маем. У горадні амаль кожны з нашых калегаў быў ці то затрыманы, ці то збіты. Мы зараз бачым спадарства кадры з Бабруйску. Там таксама апошнімі днямі было горача, але гэта аператар падыходзіць да ланцуга салідарных жанчынаў. Ужо ў Бабруйску. Мы бачым, што жанчыны таксама ў белым. Яны выстрайваюцца вакол хіба што адной з цэнтральных вуліцаў Бабруйска, трымаюць дзяцей на руках. Канешне, гэта не так шмат людзей, як было ў Менску, але тым не менш кожнае выражэнне салідарнасці вельмі важнае, і мы будзем паказваць усе тыя кадры, якія да нас даходзяць. Нам паведамляюць тым часам, што з намі на сувязі наш яшчэ адзін адважны калега Зміцер Міцкевіч. Зміцер, ці ты нас чуеш? Прывітанне, чую, што так же вельмі дрэнна, але паспрабую вам зараз штосьці расказаць. Дзе ты зараз знаходзішся і што бачыш?
Знаходжуся я зараз на Пушкінській. Тепер сюди під'їхало уже два взвода ОМОНа. На жовтих громадянських автобусах ось так і не спробують шифруватися, каб люди не зауважили, що це яны, але, скажімо так, по характерній вопратці і по тварах, у всіх сенсах цього слова бачно, хто під'їхав. Покуль, почало доволі, в лайтовій формі людей по одному витягують, покуль їх просто оттесняють від, скажем так, от гостиницы «Орбита», оттесняют и от входа в станцию метро Пушкинская с этого ж боку, и некоторых особо вот поодиночці спробують запаковать в эти самые автобусы. Але что цікаво, там одного человека спробовали затягнуть, але он утек, и его машина была припаркована практично ровно за одним из этих автобусов. И этот человек просто поспел неким чудом заскочить в машину, за ним погнался амаповец и почал просто бессенсовно лупасить дубинкой по автомобилю. В вынику чего отломал человеку скло, але человек поспел втечь, поспел ехать под гучные аплодисменты всіх новокольних. Ось зараз я якраз бачу, як один чоловік оказує супротив, коли його запихивають в этот самый желтый автобус. Вот якраз в автобус уже полетели бутыльки, и некие молодежи перебегли дорогу и побегли отбивать этого человека, и в автобус полетели бутыльки. Зміцер, скажи, калі ласка, ці гэты аўтобус... Уже некий рух. Зміцер, скажи, ці гэты аўтобус можна нейкім чынам адрозніць ад звычайнага аўтобусу, грамадскага транспарту? Нічым нельга адрозніць ад звычайнага грамадскага транспарту. Это такі ж самы жоўты МАЗ, як ездзяць па вуліцах Менску. Толькі што, як я ўжо казаў, вышэй пасажыраў яго крыху іншыя, іх можна заўважыць толькі калі праглядзецца ў шкло. Таму заклікаем нашых гледачоў уважліва глядзець, хто едзе ў аўтобус. Была таксама інфармацыя, што мапаўцы рухаюцца і выкарыстоўваючы хуткія дапамогі. Так, гэта было папярэднімі днямі. Зміцер, ці можна казаць пра нейкі арганізаваны пратэст там, дзе ты? Ці можна казаць увогуле пра пратэст, ці гэтыя людзі, которых цяпер затрымліваюць, яны выйшлі на пратэст? Я бы не сказал, что это прям нечто такое организованное и агрессивное. Это худший вот один акт, скажем так, такой агрессии протестовцев. Я побачил вот только что вам про его распылел. Это бутылька, которая полетела в этот маповский автобус. На остатнем, в принципе, все. Покуль люди просто стоять, пляскаюць ладкі, час ад часу выкрикваюць патрыятычныя лозунги, і в прынцыпе все, больше нічога не адбываецца. Ну і АМАП таксама паводзіць себе, не скажу, что зноў жа апрачаў з гэтага аднаго выпадка з аўтамабілем, больш ніякай такой прям агрэсіі я не бачу, то бок нікога не дубасяць. І я скажу так, что некаторыя мапаўцы нават без дубінак, то бок што цікава, то бок яны не ўзброеныя ў спецсродкі. Сюды падыходзяць люди, подтягиваются, ну, покуль мы бачим вот такое, скажем так, просто стояние с двух боков. Потому что, ну, каля АМАПа, конечно, никто не хочет близко стоять, але вот, в принципе, таких неких активных дзеянняў з обох боков мы не зауважаем. Скажи, ці ты можаш так прыкладна, прынамсі, ацаніць колькасць гэтых людзей, колькасць людзей пратэстоўцаў, так, тых, хто ўдзельнічаюць у нейкім пратэсце? Ну, колькасць протестовцев, ну, до 1000. Ну, 1000, да, ну, мне остается максимум это 1000, не больше. Ну, ты, ну, нават калі улічыць, может быть, я часто чагосьці не бачу. З іншага боку, гостиницы «Орбита», ну, 1500. Вот это той максимум, про які можна казаць, чтобы гэта не шмат, асабліва улічваючы тое, што мы знаходзімся в самым густа заселеным раёне краіны, гэта во Фрунзенскім. Тут же яшчэ якая рэч, тут толькі што каля мяне фактычна некалькі хвілін таму праехалі автозакі, два автозакі і два таксама автобуса, забітых АМАПам в бок Каменнай горкі. Там, напэўна, таксама штосьці адбываецца, і таксама, можа быць, спатрэбіліся нейкія сілы, хаця папярэднія былі паведамленні, што ад людзей, якія тут знаходзяцца, што на Каменнай горцы просто перакрытыя ўваходы ў метро, і там банальна не даюць сабрацца людям. Ці гэта азначае, што крыху спадае градас пратэстаў і што людзі менш выходзяць на вуліцы? Так, в принципе, я бы сказал, что реально, да, мы бачим такие спад, мы бачим спад як активности, так и колькости.
Тому вось пакуль не заўважаю ніякіх фактараў, якія б дазволілі перайсці тут всему в актыўную фазу і неяк павялічыць колькасць прысутных тут. Зразумела, Зміцер, тым не меней затрыманні працягваюцца. Мы ведаем, што з журналістамі фактычна палююць у Менску, ды не толькі. Будзь, калі ласка, асцярожныя. Зміцер Міцкевіч, наш калега з Менску, быў з намі на сувязі. Пішуць таксама нам з Салігорску у парку па вуліцы Заслонава арганізаваны жывы ланцуг. Абсалютная большасць гэта жанчыны з дзецьмі. Таксама галоўны сэнс гэтага ланцуга прыйсці ў белым, а ў белым вопратцы дзеянні міліцыі не былі заўважаныя. Ланцуг салідарнасці яшчэ адзін у Менску, паведамляюць па вуліцы Аэрадробнай, побач з кварталам Менск-Мір. А таксама на вуліцы Чкалава у Кастрычніцкім раёне, дзе людзі вярнуліся і зноў сталі ў ланцуг. І сёння таксама людзі масава прыносілі ўжо другі дзень запар кветкі на станцыю метро Пушкінская, і нашыя карэспандэнты пабачылі гэта на ўласныя вочы, і зараз мы гатовы вам гэта паказаць. Лукашенко – наша агульная беда, з якой нам трэба змагацца, ад якога трэба пазбаўляцца ад гэтай бяды. Лукашенко – гэта пагроза жыццю беларусаў. Это проблема нашего общества. 26 лет мы молчали, делали вид, что ничего не происходит. Это как болезнь, которая прогрессирует. И непонятно, что с этим делать. Нужно как-то бороться. Никто не знает. Мы все обычные люди. Мы не бойцы. Но у нас есть совесть, и мы пытаемся что-то делать. Это мирный знак протеста против того, что происходит в стране, само собой. Ну, нужно это делать дальше всегда, каждый день. Выходить, так стоять здесь, на всех площадях, на всех станциях метро. Я не могу оставаться дома, когда такое происходит на улицах с моими соотечественниками, с моими друзьями, с моими родными. Это все, почему я здесь. Мы за честные, справедливые выборы. Поэтому все, что творится, это неправильно. Меня никого не задержали, но ты не знаешь, что будет завтра. И сюда цветы привезла. Беспредел в стране ужасный. Я не знаю, безысходное какое-то вот состояние такое, не знаешь. Ну, я люблю молодежь. У нас замечательная молодежь. Даже никто не может себе представить в мире, какую мы в этих условиях воспитали молодежь. Это подарок судьбы, а не молодежь у нас. Как можно вообще вот так поступать с ней, и все? Мы, может быть, и боимся, но у нас нет другого выхода. Мы обычные, мирные, работящие люди. Мы не хотим, чтобы по нам стреляли боевым оружием. Мы не хотим, чтобы нас травили газом. Мы хотим жить в нормальной, справедливой стране, где уважают наш выбор. Именно наш выбор. Просто, и мы будем стоять тут до победы, до конца, потому что просто надоело. Невозможно жить в стране, где ты не имеешь право сказать свое мнение и свое слово. Мне больно видеть все, что происходит. Я уже говорила другим корреспондентам. Это мой район. Я выросла буквально на соседней улице. И я просто не могу оставаться дома и смотреть, что происходит здесь по вечерам. И как обычных людей, абсолютно обычных, закидывают гранатами и стреляют в них пулями. Как их бьют просто за то, что они вышли. И даже те, кто не вышел, а просто попался под руку. Учора людзей адганялі ад месца смерці, пацверджанай адзінай смерці на гэты момант пратэстоўца, а каля універмагу Рыга з афіцыйных паведамленняў паводле міністэрства ўнутраных справаў гэта быў неаднойчы судзімы чалавек, нібыта ён быў нават забойцам, але нягледзячы на такія падрабязную нібыта крымінальную гісторыю, міністэрства ўнутраных справаў не было ў стане нават назваць ягонага імя. Спадарствах, вы у нас пытаецеся, хутка кажу на пытанне, ці ёсць у нашых корэспандэнтаў магчымасць трансляваць відэа, маўляў, уключылі інтэрнэт.
Па-першае, інтэрнэт даволі слабы, не настолькі моцны, каб мы маглі б даць якасную карцінку з Менску, з Беларусі ўвогуле. А па-другое, мы хочам аберагчы нашых журналістаў, бо стрым прыцягвае больш увагі праваахоўнікаў, бо мы і так ведаем, што журналісты сталіся рэальна мішэнню для іх, і вельмі шмат хто з іх ужо пацярпеў, быў паранены, альбо знаходзіцца зараз у изолятары часовага ўтрымання. Калі раней да выбараў гаворка шла пра нейкія там штрафы, вельмі зрэдку кароткія сотні маглі атрымаць нашыя калегі ў Беларусі, то цяпер гэта збіцці, гэта знікненні на цэлыя дні нашых калегаў. А таксама разбіваюць камеры, забіраюць апаратуру. У нас таксама канфіскавалі вельмі шмат каштоўнай апаратуры, без якой мы не можам стрыміць, таксама для вас. А з намі на сувязі наша калега, якая проста штодня перадае нам з самых гарачых кропак. Галіна Абакунчык, Галіна Абакунчык, дакладна. Галіна Абакунчык, якая зараз знаходзіцца ў Лошыцы, і там у гэтыя хвіліны праходзіць акцыя «Ланцуг салідарнасці». Галіна, што ты там бачыш, ці шмат людзей сабралася? Я зараз знаходжуся побач з Ігуменскім трактарам. Гэта такая цэнтральная магістраль у мікрараёне Лошыца, і тут на гэту хвіліну сабралася некалькі сотняў чалавек. Распачыналася з літаральна 2 дзесяткаў жанчын, якія прыйшлі з кветкамі, але паволі да іх пачалі далучацца ўсё больш і больш людзей з мясцовых жыхароў. Гэта людзі, якія тут літаральна жывуць, якія ішлі з працы, якія ішлі з мясцовага тут касцёлу, з крамаў, якія прыходзілі з простымі кветкамі, станавіліся ўздоўж узбочыны. Гэта ўжо ланцуг расцянуўся на некалькі дзесяткаў метраў. Далучылася моладзь, якія прыйшлі з балончыкамі, з беленькімі, якія прыйшлі з чырвона-белым сцягам і не адным, і пачалі выгукваць «Жыве Беларусь». Асабліва многіх уразіла і проста натхніла такая сітуацыя, што каля буйнога гіпермаркета стаіць вялікі плакат, такі білборд, вельмі вялікай вышыні, 10-метровай, напэўна. І малады чалавек узлез на самую верхавіну і прымацаваў там чырвона-белы сцяг пад агульныя апладысменты і воклічы «Жыве Беларусь». І вот гэтую акцыю збіраецца все больш і больш людзей уздоўж дарогі і на супрацьлеглых вуліцах, таму што гэта такое буйное перакрыжаванне, людзі прыходзяць, стаяць на процілеглых вуліцах, усе вітаюць удзельнікаў акцыі такімі знакамі прывітання, і асабліва шмат ідзе машын, аўтамабіляў, якія таксама вітаюць людзей сігналамі. Людзі ў адказ адказваюць такімі авацыямі, апладысментамі. Ну, пакуль што сітуацыя спакойная, што адбываецца без якіх-либо там інцыдэнтаў. Прыехала адна міліцэйская машына, якія міліцыянты прыехалі, нават не звярнулі ўвагу. Такое ўражанне, што яны проста не ў стане рэагаваць на ўсе тыя акцыі, якія адбываюцца ў горадзе. А одна міліцэйская машына праехала, з якой, магчыма, гэта не міліцэйская, якая-нибудь служба аховы ці якая-нибудь інкасацыя, але службовая машына, з якой таксама выкінулі рукі ў вітанні з знакам Галина, перерву тебе литерально на секунду. Мушу патлумачыць гледачам, што мы цяпер паказваем за картинку на экране. Цяпер вы бачыце все ж таки затрыманне, гледзячы на тое, што там, дзе знаходзіцца Галіна, даволі спакойна, на шчасце, то не паўсюль у нашай сталіцы сёння было так спакойна, ідуць затрыманні. Галіна, вяртаючыся да цябе, ты упэўнены, што ты размаўляла з людзьмі, которые стаяць у гэтым ланцугу. Ці яны чагосьці дамагаюцца? Як яны тлумачылі тое, што выйшлі сёння, сталі ў гэты ланцуг салідарнасці? Ведаеце, тут, на жаль, вельмі дрэнная сувязь. Верагодна, што, магчыма, ей проста глушыць гэтую сувязь. Я вельмі дрэнна вас дачула, але наколькі я зразумела, што чаго дамагаюцца людзі. Люди гукаюць «Жыве Беларусь», і люди выказваюць сваю салідарнасць з тым, што адбываецца. Тут няма прамоў, тут няма ніякіх заклікаў, таму што усім зразумела, што гэта акцыя ў рэчышчы ўсяго таго, што адбываецца у сталіцы і што адбываецца ў іншых гарадах. Тут іншага варыянта проста няма, і усе гэта адназначна разглядаюць як жаданне перамен і жаданне вот, выказаць свой пратэст таму, што адбываецца. Галіна, ці збольшага гэта моладзь, ці ёсць таксама людзі старэйшага ўзросту?
Галіна, што за людзі выйшлі сёння ў гэты ланцуг салідарнасці? Гэта маладыя людзі, старыя, як бы хто там сёння удзельнічае? Ведаеце, людзі ўсіх узростаў. Я ўвесь час, з дзяржаўнай прапагандай не мае сэнсу спрачацца, таму што на тое яна і прапаганда, каб прапагандаваць сваю ідэю нейкую. Так вось яна хлусліва ў тым сэнсе, што выходзяць нейкія ўзбуджаныя ці незадаволеныя ці агрэсіўныя маладыя людзі. Усіх узростаў. Паколькі гэта мікрараён, і людзі некаторыя вярталіся, магчыма, з дзіцячых садкоў, магчыма, там дзеці так на вакацыях, ад малога, літаральна ад малога, сярэдніх гадоў, падлеткі нават стаяць, і людзі сталага веку, людзі, які ідуць з валізкамі з нейкіх крамаў, жанчыны, гаспадыні нейкія, мужчыны, дарослыя мужчыны узросту 40-50 гадоў. Зусім на моладзь агрэсіўную ніяк не падобныя. Яны ўсе збіраюцца, яны ўсе вітаюць адзін другога, яны ўсе выгукваюць «Жыве Беларусь». Па праўдзе сказаць, што ў гэтым мікрараёне я нічого падобнага раней не бачыла. Не бачыла, каб людзі такіх звычайныя, простыя, працоўныя людзі, якія удзельнічаюць у нейкіх палітычных акцыях. А гэта відавочна палітычная акцыя. Зразумела, Галіна. Дзякуй вялікай за твою працу. Я спадзяюся, акцыя застанецца такой жа спакойнай. З намі была на сувязі Галіна Бакунчык з Менску. А мы працягваем наш жывы эфір, дзе інфармуем пра тое, што адбываецца ў Беларусі, ў розных гарадах, пра тое, як праходзяць пратэсты, затрыманні. Вы можаце нам пісаць нумар СМС, вы бачыце на экране. Мы можам спраўджваць імёны загінулых людзей у базе праваабарончага цэнтру «Весна». Можаце перарваць, прабач, калі ласка, адразу некалькі СМС мы атрымалі, і вось я бачу пацверджанне ад калегаў з онлайнера. Ад калегаў з онлайнера кажуць пра страляніну каля гатэлю «Юбілейная». Нібыта тройчы туды стралялі ў супрацоўніка ДАІ. Онлайнеру, это нам пісалі з СМС, онлайнеру дакладняе, што страляніна была на Грушаўцы ў сталіцы. Відавочцы паведамляюць у сваю чаргу онлайнеру, што людзі стаялі на балконах дамоў па Дзяржынскага, па праспекце Дзяржынскага, ды падказвалі тым, хто перакрываў рух, дзе падыходзяць праваахоўнікі, што яны робяць, наколькі яны далёка. Урэшце пад'ехаў экіпаж ДАІ з 2 аўтобусамі традыцыйнымі сінімі нашымі. Так, яны заехалі на тратуар, выбеглі адтуль сілавікі і пачалі расстрэльваць балконы з гумовых куляў. А да гэтага нібыта пакуль што не пацверджаным дадзеным адбылася страляніна, нібыта хтосьці страляў у супрацоўніка ДАІ, пакуль што гэта не пацверджана, хаця пара крыніцаў ужо кажа. Таксама мы знайшлі у сацыяльных сетцы гісторыю, дзе 10-го, гэта учора, АМАП беспашчадна затрымаў ажно 3 супрацоўнікаў кавярні, звычайнай кавярні. І тут вось як вельмі эмацыйна піша сябра гэтых людзей. Усе гэтыя ребята вельмі блізкія да мяне. Яшчэ пару гадзінаў да гэтага мы планавалі, што будзем рабіць у аўторак, а сёння я проста ў шоку. У мяне не ўкладаецца ў галаве. Я думаў, што, можа, яны нешта крычалі, ці былі нейкія пратэсты з іх боку, але не. АМАП проста разумеў, што гэта супрацоўнікі кавярні, збілі іх і закінулі ў аўтазак. Я не магу уявіць сабе, што адчувалі гэтыя ребяты. Вось кадры з гэтага збіцця і інцыдэнта вы можете паглядзець так на экране, бо мы маем з маніторинга з камер, якія былі ў кавярні, вельмі добрыя кадры, якія яскрава паказваюць пра жорсткі напад амапаўцаў проста на працаўнікоў, якія не рабілі і нават не былі пратэстоўцамі, а былі на сваіх працоўных месцах. Ну і зараз вядома, што гэтыя хлопцы знаходзяцца ў Жодзіна, дагэтуль іх не адпусцілі, і вось іхні знаёмы звяртаецца, калі нехта можа дапамагчы, то, калі ласка, пішыце. І просіць пра максімальны рэпост, што мы і робім у нашым наўпроставым эфіры. Таксама з некалькіх 20 хвілін таму прыкладна з'явілася інфармацыя, толькі цяпер можам яе пацвердзіць, што
Віталь Циганков, палітычны аналітык ды журналіст Радыё Свабоды, часцяком з'яўляўся ў нашых эфірах разам з жонкай, доктарам навук, доктарам Вольгай Цыганковай. Яны былі жорстка затрыманыя і збітыя. Паводле Вольгі супрацоўнік ДАІ прыставіў пісталет да ейнай галавы. Муж і жонка Цыганковай знаходзяцца цяпер у маскоўскім Раусе, але маем цытату ад спадарні Вольгі, як все адбывалася. На Немізе машыну спыніў супрацоўнік ДАІ, запатрабаваў выйсці з машыны. Зорікам апошніх падзеяў, калі людзей выцягваюць з машыны, збіваюць і затрымліваюць, я адмовілася, кажа спадарня Вольга. Я сказала, што пакажу дакументы з машыны. На гэта супрацоўнік ДАІ вельмі рэзка адрэагаваў, пачаў сілай апускаць шкло, біць па машыны, прыставіў пісталет праз вакно да маёй галавы і запатрабаваў выходзіць. Я праз гэта паехала наперад, нас тут жа атачылі некалькі аўтамабіляў ДАІ, Віталя выкінулі з машыны, пабілі, паклалі на асфальт. Цяпер мы ў маскоўскім Раус, паспела паведаміць Вольга Цыганкова. Тым часам мы маем кадры з жорсткага затрымання ў горадзе. Мы ведаем, што ў горадзе пратэсты не былі такімі масавымі, як, магчыма, у некаторых іншых гарадах, але лічба затрыманых ідзе на сотні, так, дакладна так. І яны, гэтыя затрыманні, былі вельмі жорсткімі, так што прапаную вам паглядзець. Мы бачым затрыманне, мы бачым, што людзі рэагавалі, спрабавалі адбіць гэтых людзей, але не заўсёды гэта магчыма і не заўсёды ўдаецца, але важна, калі ўсё ж такі людзі выказваюць сваю дапамогу і спрабуюць вырваць з кіпцюроў так званых праваахоўнікаў мірных людзей. Ну, пакуль што мы ўсё яшчэ праваахоўнікі. Тым часам з намі на сувязі наш калега Александр Баразенко. Прашу прабачэння. Александр, прывітанне, ці нас добра чуеш? Вітаю, чую вас. Даволі дрэнна, але чую не гэта. Добра, што чуеш, тады я паспрабую казаць трошкі грамчэй. Традыцыйна, дзе ты знаходзішся, што ты бачыш вакол сябе, што адбываецца? Добры вечар, гледачы, добры вечар, студыя. Калі, канешне, гэтыя вечары і гэтыя часы можна назваць добрымі. Зараз я на перакрыжаванні вуліц Чурлёніса і праспекта Дзяржынскага. Гэта месца, якое называюць у народзе Зубр. Гэта вось гэтая скульптурная кампазіцыя, дзе учора адбываліся даволі брутальныя сутычкі так званых праваахоўнікаў з пратэстоўцамі. Зараз недзе а 6 вечара тут пачаўся ланцуг салідарнасці, некалькі сотняў чалавек выстраіліся па розныя бакі ад скрыжавання. Асноўная маса пратэстоўцаў была каля гэтага самага Зубра. Туды прынеслі абраз Божай Маці, які хіба быў прысвечаны тым, хто учора пацярпеў ад сутычак. Там жа я пабачыў, што валанцёры ці самі пратэстоўцы ўжо прынеслі набор з перавязачнымі матэрыяламі на ўсялякі выпадак. Пазней сюды прыехалі 4 аўтазакі і аўтобус з супрацоўнікамі спецназу ці АМАПу, я не ведаю. Людзей выціснулі, але яны перагрупіраваліся і зараз стаяць на іншых боках скрыжавання, чакаюць развіцця сітуацыі. Брутальных затрыманняў я пакуль не бачыў, але група прыкладна ў 15 супрацоўнікаў сілавых структур пабегла ў двары дома на вуліцы Дзяржынскага. Ці дагналі яны там кагосьці з пратэстоўцаў, я калі шчыра не ведаю. Як ты бачыў, як сябе, акрамя таго, што затрыманняў не адбываецца, як зрэшты паводзяць сябе праваахоўнікі? Ці ўжываюцца спецсродкі, ці яны атакуюць людзей, ці прынамсі гучаць заклікі разысціся? Не, пакуль супрацоўнікі сілавых ведомстваў сваёй прысутнасцю і наяўнасцю у сябе спецсродкаў, скажем так, аціскаюць людзей. Ніхто асабліва не супраціўляецца, все хутенька перагруповваюцца, мяняюць сваю лакацыю. А фактычна зараз супрацоўнікі сілавых структур проста занялі сабой прыпынкі грамадскага транспарту
і фактычна з'яўляюцца хіба адзінымі, хто чакае транспарт на гэтых прыпынках. Людзі на іншых баках скрыжавання, ёсць бело-чырвона-белыя сцягі, ёсць плакаты. Александр, скажи, ласка, як настроеныя людзі? Ці гэта ці яны гатовыя да канфлікту, як нам увесь час скажуць дзяржаўныя СМІ? Ці гэта ўвогуле можна назваць нейкім пратэстам? Ці людзі штосьці выкрыкваюць, чагосьці пратэстуюць? Скажы, распавядзі, ласка, пра настрой гэтых людзей мірных, которые там знаходзяцца. Настрой у людзей абсалютна мірны. Вельмі вялікі адсотак з тых, хто тут прысутнічае, гэта дзяўчыны, то бок гэта такой своеасаблівы працяг той акцыі, якую мы сёння назіралі на Камароўскім рынку і іншых месцах горада. Шмат дзяўчын з кветкамі, асабліва гэта было каля 6-7 гадзіны. Вось, зараз ужо людзі прыходзяць сем'ямі, нехта выгульвае недалёк сабаку, нехта з дзецьмі. Ёсць моладзь, ёсць дзяўчыны. Усе настроены абсалютна мірна, і все жадаюць мірнага развязання гэтай сітуацыі. Дзякуй вялікі, Алесь. Спадзяюся, сітуацыя застанецца мірнай. Тым не меней, беражы сябе. Думаю, що будзем з табой звязвацца. Алесь Баразенка з Менску быў на сувязі з намі і расказаў нам пра тое, што адбываецца ў гэтай хвіліны ў беларускай сталіцы. Недавно мы зашытвалі паведамленне ад гаспадарства пра страляніну, нібыта ў супрацоўніка ДАІ. Вось з'явілася фота на тэлеграм-канале журналіста нашанівы гаспадара Гарбацевіча. Удакладненая справа, не было страляніны ў супрацоўніка ДАІ, прынамсі паводле афіцыйнай пазіцыі МУС. Яны кажуць пра тое, што супрацоўніка ДАІ збіла машына, яе ўжо знайшлі, і гэтыя людзі паводле прэс-сакратара Міністэрства ўнутраных спраў спадарні Чамаданавай ужо затрыманыя і дастаўленыя для разбіральніцтва. Калі казаць пра стрэлы, то хутчэй за ўсё веўся агонь па колах гэтай машыны, которая збіла супрацоўніка ДАІ. Дарэчы, што тычыцца колаў, сёння з'явілася ў нашым камунікатары інфармацыя, што былі пашкоджаныя шыны машыны нашага карэспандэнта. Калі ён выехаў на здымкі, то яго кола проста спусціла. І калі Алесь заехаў на шынамантаж, то яму сказалі, што не, вы не прабілі кола. Нехта адмыслова вам пашкодзіў шыны, таму будьце асторожныя, калі так робяць журналісты, магчыма, яны могуць зрабіць усім. Тым часам мы маем відэа са страляніны на вуліцы Дзяржынскага. Цяжка сказаць, спадар, ці гэта сапраўды была страляніна, такі глухі гух, нібы гэта была ўсё-такі або гумовая куля, або ўвогуле светла-шумавая граната. Тут, уласна, прэсавая служба Міністэрства ўнутраных спраў чарговы раз піша і зняпраўджвае факт страляніны па супрацоўніку ДАІ. Дзякуй вам за ўсе ваши смс-паведамленні, якія вы так масава дасылаеце на наш нумар. Мы спрабуем рэагаваць, але натуральна не можам прачытаць усе. Тым не менш, зачытаю некалькі на гэтую хвіліну. Распавядзіце, калі ласка, што патрэбна рабіць, каб ААН магло ўвесці блакітныя каскі. Мы запішам гэтае пытанне. Спадарства, мы, на шчасце, вельмі далёка да такой сітуацыі, і спадзяюся, гэтак жа не приблизимся да і не на крок. Ну і вось тут заклік ад нашых гледачоў: не называйце іх праваахоўнікамі. Ну, кажам, яшчэ праваахоўнікі, але сапраўды маеце рацыю, гэтыя людзі ўжо даўно не ахоўваюць права. Ну, слухай, эмоцыі, канешне, часцяком зашкальваюць у нас таксама, але будзем намагацца атрымацца давай нейкіх стандартаў, і пакуль яны праваахоўнікі, то я бы заклікаў, напэўна, все-таки іх так называць, як бы яны сябе не паводзілі. Сілавікі, праваахоўнікі, іншых праваахоўнікаў гаспадарства у нас для вас няма. Зато у нас ёсць парады ад юрыста, адвакат Михаил Кірылюк з Менску мае пару словаў на выпадак таго, што рабіць, калі кагосьці з вашых блізкіх затрымалі. Вашай увазе.
па-першае, трэба званіць у 102. Гэты тэлефон пакуль што працуе, ён працуе па ўсей рэспубліцы. Ну і там больш-менш даюць адказы. Ну і па маім вопыце, ну і па маіх адчуваннях, у блізкіх людзей затрыманых сапраўды больш шансаў палучыць нейкую інфармацыю, чым у праўнікаў. Званіць, тэлефанаваць туды, потым даведвацца, дзе знаходзіцца чалавек. Не заўсёды гэтую інфармацыю даюць, камусьці кажуць, што да, ён затрыманы, але дзе ён знаходзіцца, мы зараз не ведаем, таму што іх шмат. Ну і мы ведаем, што зараз ёсць два вялікіх пункты, дзе ёсць людзі. Гэта, па-першае, Крэсціна. Там я быў там учора з жонкай затрыманага, там пад... Ну, мне здаецца, больш сотню чалавек стаяць проста на вуліцы пад дзвярмі, ніякіх спіскаў няма, яны проста пішуць на аркушы паперы прозвішча людзей, ім там ставяць плюсікі, калі гэта прозвішча ў іх ёсць. Ну і другі вялікі хаб – гэта Жодзіна. Па маіх дадзеных, там нават у месцы ўтрымання нават суды пачалі правадзіць, то бок званіце, тэлефанаваць трэба туды, але нейкіх такіх чароўных нумараў тэлефонаў, акрамя 102, у мяне няма, на жаль. Скажите, калі ласка, што вам вядома пра параненых, в якім стане, значыць так, дзе знаходзіцца, нічога. Але, напрыклад, калі чалавек быў паранены, кажуць пра дзесяткі, насамрэч, людзей, якія былі паранены падчас сутыкнення учора і пазаўчора, гэтыя людзі могуць падвяргацца адміністрацыйнаму і крымінальнаму пераследу? Ну, па-першае, тое, што у цябе ёсць раны, гэта не перашкод для ўзбуджання крымінальнай або адміністрацыйнай справы. Другая справа гэта ці маеш ты магчымасць аб'ектыўна па свайму фізічнаму стану прымаць удзел у следчых мерапрыемствах. Ці могуць табе дапытваць, ну, ці будуць гэтыя словы даставернымі. Таму, калі б мяне, напрыклад, дапусцілі да майго кліента, але ў мяне зараз пакуль што няма кліентаў, але хутка мы вось заключым дамову і паедзем, нас уже вызывалі ў адзін з шпіталёў, і мы паспрабуем туды зайсці ўнутр, і мы тады паглядзім, ці пусцяць нас унутр, бо мы яшчэ не ведаем. І вось мы паспрабуем туды зайсці, і калі у нас гэта атрымаецца, то, па-першае, я буду казаць сваім кліентам, што калі вы сябе адчуваеце дрэнна, то не трэба ўвогуле нічога казаць. Вам трэба проста зрабіць паметку ў пратаколе, што я з-за свайго дрэннага фізічнага адчування не магу рабіць ніякіх заяў. І звычайна, калі нават мяне выклікалі у КДБ як абаронцу майго кліента, майму кліенту заўсёды задавалі пытанне, а ці добры у вас фізічны стан, ці можаце вы размаўляць. Таму гэта таксама вельмі звычайная справа, калі гэта працэдура не будзе вытрымана, ну асабіста я буду лічыць, што гэта парушэнне права на абарону. Ну, тым часам я вся ж не ўпэўнена, ці пра нейкія правы соблюдзення нашых правоў у вязніцах і ў тых людзей, якія трымаюць у ічо і ў вязніцах, а таксама ў падвалах, спортзалах ідзе гаворка, бо гэта проста... Івашкевіча трымалі ў камеры для 4 чалавек, а ў камеры было 13 асобаў, ім кідалі у якасці ежы адну буханку хлеба на ўсіх, і як нам распавядаў Станіслав, которого на шчасце выпусцілі, прынамсі раз іх прагналі праз так званы палачны калідор. Тым часам сёння выйшаў з затрымання яшчэ адзін наш калега Алесь Дзенісаў. Гэта таксама вядомы музыка і фронтмен гуртоў «Дзецюкі». Падчас затрымання ён быў моцна збіты, яму міліцыянты разбілі твар, а таксама пашкодзілі нагу, і зараз мы маем сувязь з Алесем. Алесю, вітаем цябе. Як ты сябе зараз адчуваеш? Вітаю. Слухайце, ну, па-першае, я хочу удакладніць, што
пра маё моцнае збіццё, гэта трошки перабольшана. На шчасце. Справа ў тым, што... Алло? Так, мы тебе добра чуем, Распавядзі, што з табой адбывалася на працягу апошніх сотняў. Так. Я вас дрэнна чую, зараз лепей. Слухайце, пра маё моцнае збіццё трошки перабольшана, так не білі, але не так моцна, як напісалі. Справа ў тым, што ў нашых амапаўцаў ёсць яшчэ всялякія такія цікавыя здольнасці да малявання. Яны даволі доўга з мяне здзекаваліся, паставілі на калені, пачалі маляваць на маім твары фломастерамі. І таму тая дзяўчына, якая бачыла мяне ўжо у дзяжурнай частцы кастрычніцкага рауса, она подумала, што гэта ўсё нейкія кровападцёкі, нейкія чорныя плямы, гэта нейкія сінякі, но насамрэч гэта не так. Боку твара меня, например, не били. Меня били по нырках, меня били в живот, мне моцно ваннули в пах. Але в целом, как сказать, про то, что меня моцно сбивали, это будет соромно, в том сенсе, что накольки я бачу, яких людей привозили принаймні в мою камеру, страшенно сбитых, некоторых били мало, некоторых били моцно. Сегодня, вчора одним из напомненных привезли хлопцы, десь, я по базі не пам'ятаю прозвище, оно просто все переблытывалося, и он был сапраўды страшенно сбитый, и он был таким на адреналине, и все подавалось, что все добро, але сегодня уже ближе до обеда ему стало дрэнна, его подвысился тиск, его пошелися боли, его вынітавала, и моцно поднялась температура. Ці выклікалі нейкую дапамогу? Яму выклікалі хуткую, ці ён пакуль што з'ехаў да хаты, потым ужо з хаты выклікаў хуткую, гэта я не магу сказаць. Але я ведаю, што менавіта прыблізна з 10 до прыблізна до гадзіны до 2 людзей, якіх прывозілі ў кастрычніцкі раус, у якім я знаходзіўся, прывезлі туды конкретно 10 числа привезли 90 человек, но это то, что я чул от тех людей, которые у нас оховники, вот они казали про 90 человек. И многие были сапраўды моцна збітыя. Распавядзі, калі ласка, пра умовы ўтрымання. Колькі вас было ў камеры, наколькі яна была прыстасавана для такой колькасці людзей? Не, умовы атрымання у кастрычніцкім раусе насамрэч не дрэнныя, яны там і заўсёды былі не дрэнныя. Іншая справа, што людзі, якіх прывозяць такіх невядома, кім яны будуць, ці дадуць ім суткі, ці штраф, ці адпусцяць, яны там не маюць ніякага статуса. Разумееце, ім не можна перадаць, зрабіць нейкія перадачкі, яны не маюць права на званок, іх не кормяць, потому что яны не знаходзяцца на яны не знаходзяцца у гэты час на сутках. І таму мы, напрыклад, все, што мы маглі рабіць, гэта піць ваду з-пад крана. Нават туалетную паперу, якую мы попросили, мы сказали, не положено. А ежа? Ці ежа была положена? У меня у заплечника, например, туалетная папера валялась. Я говорю, так принесите там из заплечника, а тут люди хотят сходить попасть в туалет, им потребная папера, и навык гэтага они не родили. Такие правила, разумеете. Тут я не сказал, что это некий збег, просто, такие правила існуюць падчас того, калі люди чакаюць суда. Алесю, ці ты адчуваў нейкую асаблівую увагу да цябе, улічваючы то, што ты журналіст? Нет, такой особистой уваги я не отчувал. Я думаю, что меня взяли просто раптовно, я скажу шире, потому что я сам подъехал до этих амапаўцаў, які затрымлівалі жанчыну, такую уже довольно сталую, и яны бачили на моем ровары погоню, бачили у меня, надпись по-белоруску, низкий мастацкий узровень на цішотцы. Они сказали, это наш человек, все, так, хапаем его. И тут досталось нават больше не мне, моему роверу, его фактично знищили, шмат чего побито, разбито, погнуто и так далее. Я не ведаю, чему у них выкликала такая зацікавленість. Видно, что такая дитячая зацікавленість, как развалить ровер. А потом еще помалеваться на моем тваре, разумеете? Это такая вот... Гэта, напэўна, элемент такога псіхалагічнага ціску.
Добре, Олесь. Видите, так. Еще так самое я хотел... Так, слухаю. Так, что ты хотел сказать? Ну, я хотел еще сказать, что вельми цікавую мне шують, то бок 19-го буде працяг майго суда. Гэта дробное хулиганство 17.1. И, разумеете, я там сидел, коли уже меня оформили в дежурный участке, меня перевели до следчих, и они мне заявили, что я вельми подобный на человека, який, значит, является одним из координаторов у Телеграме, який вот все тут, вот, как они сказали, разводит революцию у городе. Потому что его так само есть вот косичка. Вот. Ну, я сказал, ну, добро, окей. И они мне сказали, рыхтуйся до криминалки. Я сказал, окей. И после этого мы прошло 10 годин 2,5. И они потом пришли, они уже сейчас бегали, один там оставался со мной. И вынику один из них пришел и сказал, ну, и сапраўды это было, ну, так, видите, приемно, потому что это было, так сказано, широ. Сказали, что пробачьте, мы приносим вам свои, ну, пробачения, что все-таки мы зараз вот пробили интернет и все ж таки... Олесю, тебе спочатку збили, размалевали твар фломастером, пасля обвинуватели в криминалце, але выніку попросили пробачения. Это мне, вот люди у черным меня спочатку вот били, размалевывали, развалили ровер, потом привезли меня у Раус, где меня оформили. Про 2 години я потратил до следчих, про 2,5 години они мне сказали, что ніякої криміналки на мене нема. Вот. И они сказали мне, что так, ну, Олег, все-таки мы повинны на тебе место оформить, вот у нас есть показания маповцев, ну, я не так сказали маповцев, хотя я не помню, что это были маповцы, потому что это были просто люди у черным. А максимум это была меньшая некая структура, никаких опознавальных знаков их не было, и надо были все у балаклавах. И что на тебе, Олесю, что на тебе оформили? Вот эта замечательная фраза «нечто оформить». Что на тебе оформили? Ну, так вот, они мне сказали, что, глядите, что вот, значит, нам следчие мне сказали, вот, глядите, что нам написали, значит, товарищи у черным. Товарищи у черным мне написали наступное на меня, что, значит, я ехал на роверы, размахивал руками, и вельми, значит, ну, кричал, значит, матом, значит, на всю улицу. Потом подъехал до военной участки номер 11, где-то у нас внутренние войски по улице Червоноармейской, и, значит, начал ломатить кулаком у железную механичную дверь, механично-автоматичную дверь. А потом вышли маповцы, які сказали, что как я этого не робил. Мне я был упрошивали, как я себя вел, значит, ну, как бы сказать, пристойно, я не реагировал, и тогда меня взвинтили. И вот на подставе этого, я бы вот справа о дробном хулиганстве. Але нават суддя сегодня подчас разгляду справы сказал, ну, что-то тут не так, выслушал мою версию и сказал, что теперь он будет запрошивать у военной части номер 11 вот, у этих внутренних войсках будет запрошивать видео, где будет бачно, где я сапраўды ну, как бы езжу на этом ровере, кричу, ну, ясно, что с криком не будет чувать, але принамсі буде бачно, як я під'їхав до этого плота железного и ломачу его кулаком. Ну, буду сподіватися, что они, ну, якби, и нема чого знести, конечно, але будем сподіватися, що у них нічого там не подкорректують у своїх відео. Ну, що це таке. Олесю, у тебя проверяли так само телефоны, на какие телеграм-каналы ты... У тебя проверяли телефон, на какие телеграм-каналы ты подписаны, бо мы ведаем, что были такие выпадки. Амаль во всіх хлопців, які сидели принаймні у моїй камері, лазили по телефонах, проверяли телеграм-каналы, у некоторых нам вот пытались за якого кандидата голосовали, ну, так само вельми смешные речи, потому что человек має право голосовать за кого хочешь. У меня не лазили по телефоне. Одно, что они попросили, как я отчинил видео и значит, картинки, фото. Вот. И подлетели, а у меня там было пусто, у меня не было ни видео, ни фото, и они сказали окей, и
телефон мне гэты вярнулі, і нават ён не праходзіць нідзе па справе. Зразумела. Алесь, дзякуй вялікі за гэты распояс, за твою працу. Можна, конечно, спрачацца за моцнае ці не моцнае збіццё, але гэта в любым выпадку ненармальна. І гэта фраза нешта аформіць, гэта вершыня просто правасуддзя, вершыня такой юрыдычнай формы, на якую забраліся спадарства нашыя праваахоўнікі, которые жывуць за нашыя падаткі. Паведамляюць. Так, але ёсць і добрыя прыклады. Мы бачым, што з'яўляюцца выпадкі, калі міліцыя пераходзіць на бок народа, у сеціве з'яўляюцца паведамленні пра тое, што людзі пішуць рапарты аб тым, каб пакінуць шэрагі міліцыі. І ў тэлеграм-каналах ёсць прыклады, так што можам спадзявацца на тое, што ўсё ж такі да некаторых нешта даходзіць. Наколькі я ведаю, гэтыя выпадкі, мягка кажучы, адзінкавыя. То, што вы бачыце на сваіх экранах спадарства, гэта цяпер вуліцы Менску. Так працягваецца такі мірны, нават не скажу, напэўна, пратэст все-таки. Але тым не меней хачу распавесці з апошняга. Як паведамляе Радыё Свабода, пацвярджае папярэдняе паведамленне пра тое, што ў Гомлі ў больніцы памёр 25-гадовы Александр Віхор, або Віхарс, на жаль, не ведаю, як прозвішча дакладна чытаецца. Яго затрымалі ў нядзелю 9 жніўня па дарозе да ягонай дзяўчыны. Пра гэта распавяла Радыё Свабодзе маці Александра. І далей цытата ейная. Саша быў адным з аўтазакаў. Ён не прымаў удзелу ў акцыі, паехаў у нядзелю да дзяўчыны. Яго схапілі дзесьці ў цэнтры, калі ён перасаджваўся на іншы транспарт. Ён напісаў мне смс, што яго спаймалі, і ўсё. Я шукала яго ўсе гэтыя дні, мне не давалі ніякой інфармацыі. Сёння мне нарэшце сказалі, што Саша ў морзе, распавяла з плачам у інтэрв'ю Радыё Свабоды маці Александра. Мы маем так насамрэч спадарства цэлы шэраг паведамленняў пра чарговыя смерці. Пакуль што, на шчасце, большасць з іх не пацвярджаецца. То бок маем пакуль што так пацверджаны з боку МУС, Міністэрства ўнутраных спраў, толькі адна. Тут паведамляюць пра чарговую, пра знойдзеныя сваякі. Хачу проста увачары, як супрацоўнікі ДАІ бегаюць. Так? Была гісторыя пра нашего эксперта и доктора, которые затрымалі з ягонай жонкай, доктарам Віталія Цыганковым. Іх таксама затрымалі супрацоўнікі ДАІ, прыставлялі да галавы пісталет. Дык спадарства гэта працяг нейкага такой дзіўных паводзінаў супрацоўнікаў ДАІ. Учора мы паказвалі відэа, як яны вельмі жорстка затрымлівалі матацыклістаў, збівалі іх, таксама падстаўлялі пісталет да галавы аднаго з іх. Тым часам ва ўручы ў Менску дэманстранты ланцугамі ўсцяж стаюць удоўж праспекта, нягледзячы на спробы разгону. Раней пра гэта паведамляе карэспандэнт нашай Нівы. Тым часам з'яўляецца ўсё больш паведамленняў пра тое, што людзі, супрацоўнікі афіцыйных медыяў зыходзяць з працы. Учора распавядалі пра пэўныя выпадкі, а сёння ў сваім фейсбуку напісаў пра гэта і Еўген Перлін. Гэта даволі вядомы вядучы белтэлерадыёкампаніі. Макаёнка 9 шоу, а учора ён вёў выпуск навіны ў першай палове дня, дзе распавядалася ўсё традыцыйнае. Наркаманы, бандіты атакавалі мірных праваахоўнікаў. Тым часам мы маем на сувязі Тацяну Бародкіну, якая таксама учора напісала пра свой зыход з СТБ. І мы зараз пачуем Тацяну. Тацяна, добрый вечар. Да, здравствуйте. Ці вы сёння дыхаеце больш поўнай груддзю, калі не працуеце на дзяржаўным тэлебачанні? Ну, я не могу выдыхать полной груди, потому что у меня коронавирус, но гири с меня сняты, да. А распавядзіце, ласка, пра гэтую гірь. Ну, просто давайте пачнем спачатку. Чаму вы вырашылі сысці з СТБ? Почему ушла с канала? Так. Это моя любимая была работа, я только исключительно этим занималась. Ну, телевидение — это моя мечта была, ну, как бы с детства. Но для меня это был тяжелый шаг. Мне не стыдно ни за одно слово, которое я говорила с эфира, потому что я делала исключительно мягкие эфиры. Я не новостной человек, мне предлагали пару раз, ну, вещи новостные.
Ну, я не могу встречаться в коридорах с людьми, которые там, ну, это говорят. Ну, я, я считаю, что я должна гордиться своей профессией, а не стыдиться ее. Ну да, увы. Абсолютно з вами згодний. Потому что мой муж ходит на баррикады. Когда твой мужчина ходит каждый день на баррикады, приходит домой, и ты будешь говорить потом зрителям жить вкусно просто, ну, это невозможно, ребята. Калі ваш муж быў на барыкадах, я так разумею, гаворка пра універмаг Рыга, так? Ці, ну, в прынцыпе, у Менску ў цэлым шэрагу месцаў з'яўляліся такія імправізаваныя барыкады. Да, везде, А як ён, вось, напэўна, ён жа ж... Прабачце, Тацяна, але, напэўна, ён жа ж неяк тлумачыў, чаму ён выйшаў на пратэст у Менску. Як ён гэта патлумачыў, чаму ён быў удзельнікам гэтага пратэсту? Ну, вот вы реально такой вопрос задаете странный? Ну, потому что вся страна вышла против этого. Супротив чего? Ну, против власти, против усатого, полосатого, ну, как бы против Лукашенко. Ну, это ж очевидно. Тацяна, а вот якая зараз атмасфера ў калідорах? Ці шмат супрацоўнікаў падтрымліваюць, проста пра гэта адкрыта не кажуць? Вось, ці можаце нам распавесці крыху кухні? Ну, это вопрос не ко мне, конечно, да, но моим коллегам тяжело. Задавайте вопросы им, конечно, это, но им тяжело, потому что там, там в этих коридорах реально 3%, которые за, а все остальные просто бедные мучаются. Ну, я чаму пытаўся пра прычыны выхада вашага мужа, таму што ўсё ж такі па тым жа дзяржаўным тэлебачанню увесь час распавядаюць пра баевікоў, наркаманаў, людзей судзімых, што нібыта хтосьці координуе. Мы очень независимые от государства люди. Ну, в смысле, мой муж. У нас все хорошо, у меня дом, у меня очень дорогая машина. Мне сегодня уже люди приходили и угрожались. Ну, как бы... Вам приходили и погрожали? А кто когда был? Ну, я не могу сейчас ему это сказать прямо так. Ну, мне объясняли, что завтра может гореть мой дом и может гореть моя машина. То бок это были некие люди с боку улады, так? Добро разумею? Нет, это были мои знакомые, но они не просто так приходили, я уверена, потому что я их не видела до этого 2 года. Гэта інфармацыя, просто якую вельмі цяжка пракаментаваць. Тым не менш, Тацяна, ну, хіба мы можам падзякаваць за гэты ўчынак? Дзякуй за смеласць. Спадзяюся, ваш муж будзе асцярожны, і все з ім будзе добра, і не даць. Ён сёння таксама удзельнічаў у пратэстах, у любым выпадку здароўя яму, і каб усё скончылася, каб сённяшні вечар скончыўся добра для ўсіх беларусаў. Дзякуй вам вялікі за размову. Да, мне писали люди сейчас в интернете, я не знаю, незнакомые люди спрашивали, говорят, как ваш муж, жив? Я пишу, да, жив. Будьте асцярожны, сачыце за мужам і за сабой. Мы жадаем вам, каб нічога дрэннага не здарылася. Беражыце себе, усяго добрага. Нет, я считаю, что, ребята, если, как оставаться в эфире, вот что как я могу смотреть моим детям в глаза, выходить в эфир на нашем телевидении. Как? Что я потом скажу? Что мне дочка спросит через 10 лет? Мама, что ты делала там 9 числа 10-го? Что? Нет, ребята, надо подниматься, и несмотря на то, что выборы сделали, несмотря на то, что нам угрожают, несмотря на то, что все это происходит, нет. Мы не должны это оставить. Як вы думаете, тады, калі мы все-таки працягваем размову, як вы думаете, чаму сыходы з дзяржаўнага тэлебачання гэта пакуль такія адзінкавыя выпадкі на пальцах адной рукі, прынамсі з гучных такіх сыходаў можна пералічыць? Что, скорее всего, уже люди не выдержат на телевидении. Но нужно поднять волну. Я ушла, я уже даже сегодня вижу, как люди настроены, по-другому мои коллеги мне звонят. Если раньше мы боялись лайкать даже, посты, нам запретили, то сегодня это лайкают, и сегодня еще пишут заявления, еще дальше это все будет, потому что, поверьте, там тоже работают люди, которые не согласны. Я разумею, але вот скажите, такое пытанне, вы колькі гадоў працуеце на СТВ? Я разумею, что вы не вели навіны, але просто хотелось бы удакладніць, колькі вы уже працуеце на СТВ? Так. Именно СТВ. Я работала изначально на телеканале «Мир».
А на СТВ, ну, наверное, ну, я как бы так уже прямо не могу сказать, ну лет 8 так точно работаю, или 9. Прыкладна 8 год. Але скажыце, вось вашым меркаваннем апошнім некалькі месяцаў, так, ці змянілася палітыка нейкая рэдакцыйная, ці заўсёды так было, такі наратыў жорсткі і непраўдзівы был на дзяржаўным тэлеканале? Я не работаю в новостях. Не, я разумею, что вы не працуете в новинах. У меня редакция спецпроектов, у нас реально там здоровая атмосфера. Но я просто, не выдержала, потому что, я за идею. А у меня там, там, где я работаю, это, там здоровая атмосфера, там хорошие люди, здоровые, адекватные, переживающие, страдающие, мало кто из них может себе позволить взять и уволиться, как я. Их тоже можно понять, потому что, им нужно что-то есть. Так, я разумею, в певному сенсі, шмат у кого, напевно, діти, кредити. Что творится в головах в новостном отделе, это вопрос. А ви колись розмовляли, власне, з колегами з новинного відділу? Вось про гэта, так? Вось про то, ці вы калісьці размаўлялі з калегамі з навіннага аддзелу про тое, што яны кажуць, што яны паказваюць? Конечно. Почему я, скорее всего, почему я решила, первый пункт, почему я решила уволиться, первый, я долго думала. Это была история в гримерке, когда моя коллега с новостного отдела сказала, что ей жалко ОМОН. А гэта было калі, прабачце, в который день? Это было пару недель назад, 3 недели, может, назад, когда моя коллега сказала, ведущая СТВ сказала, что ей жалко ОМОН. Я так намагаюся пригадати, что отбывалось на тот момент. Я уже, во-первых, я вычеркнула этого человека, из своей жизни, и меня просто переформатировалось, сознание. А ці вы атрымалі падтрымку ад сваіх гледачоў, напрыклад, ці ад знаёмых, калі вы апублікавалі гэтае паведамленне? Коллеги все мои. Понятно, что они не будут там лайкать, что такое, они звонят, поверьте, они все точно так же думают, им нужно, их немножко нужно просто, подтолкнуть, сколыхнуть, потому что, там работают люди, им тоже очень тяжело. Зразумела, дзякуй вялікі, спадарства. И мне сейчас тяжело. Я рассталась со своей, я рассталась со своей жизнью, с которой я работала только на телевидении. Для меня сейчас, для меня очень тяжело. Я не могу до сих пор прийти в себя, что я буду работать, где-то, в другой сфере. Тетяна, зараз ва ўсёй краіне вельмі цяжкі час, і мы вельмі спадзяемся на тое, што кожны з нас знойдзе сваё месца. Горло, чтобы, и кривить душой, и говорить всем доброе утро, улыбаться, когда мне, совершенно не радостно. Тетяна, я спадзяюся, што вы зможаце працаваць на тэлебачанні, чаму не бачу ніякіх перашкодаў. Можа, магчыма, рэдактарскі склад навіннага аддзелу будзе трошкі зменены. Дзякуй вялікі за вашыя словы, за размову. Гэта была Тетяна Бородкіна, вядоўца. Я хочу сказать, я просто с вами разговариваю, как сейчас, просто как такое ощущение, что просто мне по телефону позвонили, они даже не сопротивляются, что мы в эфире. Папа, если мы в эфире, люди меня слушают. Я сподевался, что коллеги вас попередили. Просто люди, пожалуйста, не бойтесь, правда, несмотря на то, что уже выбор сделан, ребята, не бойтесь, все в наших руках. Дзякуем вам вялікі, Тетяна. Тетяна Бородкіна, былая ўжо супрацоўніца СТБ, была з намі ў эфіры. Кулінарнае шоу. Якая вела кулінарнае шоу, а не навіны. А я хочу зачытаць вам інфармацыю, паведамленне, дакладней, якое з'явілася ў нашым тэлеграм-канале Белсату ад нашай падпісчыцы, як падпісалі. На фотаздымку прикрэплена картачка Белтэлерадыёкампаніі, а таксама пагоня і стужка бела-чырвона-белая. І вось што гэтая падпісчыца напісала. Людзі, БТ з вамі, не те, хто здымае сюжэты, дзе абвінавачваюць нявінных людзей у правакацыях, а тыя, у каго ёсць сумленне, чэсць і дастоінства. Тут па-расейску перакладаю вельмі хутка. Тым не менш, мы не ўсе можам хутка звольніцца і лёгка, но ведайце, што сярод нас таксама людзі, а не прапагандысты. Зараз на вашай увазе зноў відэа з Менску, з сёння зноў, наколькі бачу, якасць слабая, але это зноў супрацоўнікі ДАІ
Я бы хотел вернуться до этой размовы с Татьяной Бородкиной про то, что и сказала коллега пару тыдняў тому, что и шкада АМАП. Что она могла иметь на увазе? Что было пару тыдняў тому? Шкада АМАП. Шмат працы? Магчыма, ёй было шкада, бо яны рыхтаваліся і ведалі, да чаго рыхтуюцца. Ну так, Александру Григоровичу ж показывали іх тренировки, як яны будуць разганяць пратэсты. І трэба прызнаць, што натренироваліся сілавікі няблага. Спадарня Тацяна Бародкіна, нагадаем, за апошнія дні стала не адзінай, хто сышоў з дзяржаўнага тэлебачання. Таксама зышоў з вядомы вядоўцы Евген Перлін, пра якога мы ўжо казалі. І Сергей Козлович, который вёў выпуск навінаў 10 жніўня. Пасля гэтага выпуску, дзе традыцыйна, на жаль, для дзяржаўнага тэлебачання распавядалася версія пра баевікоў, каардынацыю пратэстаў з заходніх нейкіх краінаў. А пасля гэтага эфіру ён сышоў з дзяржаўнага тэлеканалу. Тым часам экс-прэзідэнт Украіны Петро Парашенко заклікаў беларускія ўлады правесці новыя выбары прэзідэнта. У адмысловым відэазвароце ён заклікаў спыніць гвалт супраць грамадзянаў і просіць Менск вызваліць палітычных вязняў, мірных пратэстоўцаў, паважаць права на свабоду СМІ і права выказвання. На думку Парашэнкі, ўлада павінна абвесціць пра правядзенне пазачарговых прэзідэнцкіх выбараў з шырокім удзелам місіі АБСЕ, Рады Еўропы і назіральнікаў вядучых міжнародных арганізацый. Нам вы пішаце, спадарства, паведамляеце пра шэраг затрыманых, просіце іх знайсці. Зараз мы паспрабуем кагосьці знайсці ў базе праваабаронцаў. Нагадаю, больш за 6 тысяч чалавек былі затрыманыя за апошнія 3 дні. Гэта афіцыйныя дадзеныя МУС. Праваабаронцы ведаюць пра штосьці каля больш за 1200 асобаў. Гэты спіс удакладняецца ўвесь час. Тым часам, спадарства, з намі на сувязі наш калега з Менску працуе Алесь Сіріш. Алесь, ці ты з намі на сувязі? Ці адчую нейкія гудкі, Алесь? На жаль, сарвалося спалучэнне з Алесем, але, напэўна, мы будзем яшчэ спрабаваць яго знайсці і даведацца, што ў гэтай хвіліны адбываецца ў Менску. Маем каментар. Мы паказвалі вам, спадарства, ланцуг салідарнасці некалькі дзесяткаў медычных супрацоўнікаў, у тым ліку і старэйшы персанал, выступіў на знак пратэсту таго, што адбываецца ў нашай краіне. Людзі трымалі карткі з напісамі «Стоп фашызму» нават. І маем адказ афіцыйны ад Міністэрства аховы здароўя Беларусі. Мы зноў пераносімся ў Менск, тым часам на экране такую дакладню, спадарства, гэта вы бачыце сённяшнія акцыі салідарнасці. Літаральна 20 хвілінаў таму гэтак выглядала у нашай сталіцы. Добра. Пакуль каранік, спадар, пачакае, мы вяртаемся да нашага калегі Алеся Сіріча, каб ён нас не чакаў. Алесю, ці ты нас чуеш, дзе ты і што з табой адбываецца? Алесю, мы на простым эфіры. Дзе ты зараз знаходзішся? Алесю? Бачым, што пакуль не маем мы спалучэння з Алесем Сілічым, але мы бачым зараз пратэстную цэп, якая стаяла ў цэнтры. Алесю, мы цябе чуем. Прывітанне. Так, уже чую. Добра. Алесю, дзе ты зараз знаходзішся? Што адбываецца вакол цябе? Распавядзі, калі ласка. Я зараз нахожуся в самом центре Заводского района города Минска, на Партизанском проспекте, каля Університету Беларусь. Тут по ободні боки проспекта стоять уже прикладно каля 250 человек, по моим подсчетам. И сколько людей за прошлые полгода, думаю, что подвоилось. Литерально вот пару хвилин тому Партизанский проспект был блокованный, люди вышли прямо на проспекте, каля 10 хвилин. Машины не ездили, только когда заявились, где машины хотели помочь, тут помощь, пятая клиническая больница, то блокаду эту сняли. Вельми меня удивила такая колькость людей в нашем Заводском районе, потому что личится, что это такой район политично неактивный, что тут живе электорат. А сегодня вечером электората тут я не бачу. Шмат молодых тваров, это вот клаксоны, это скандование, это уже тягнется несколько магазинов. Я даже нарушил, что не проехался по городу, мы ехали с коллегой от милиции по городу.
И это так сказать, по всем городе. И в этот город гук клаксонов, этих криков, это сегодня гук моего города. Алесю, скажи, калі ласка, ну бо мы увесь час чуем, што пратэстоўцаў вінавацяць у тым, што яны каардынуюцца невядома з якіх краінаў, што яны агрэсіўна настроеныя і гэтак далей. Ці ты бачыў сёння агрэсіўныя настроі вось у тых людзей, которые стаяць у тваім раёне? Ну, это, конечно, полное глупство. Конечно, они не агрессивны, они люди все такие молодые, приемные твари, люди верят в то, что змены будут, верят в перемогу. То, что говорят державные СМИ, пропагандисты, это полное глупство, конечно же. Мы всех это разумеем. Алесю, ці ты таксама бачыў, ці заўважаў праявы салідарнасці сярод гэтых людзей? Кто стоит? Еще раз. Мы разумеем, што это акурат і ёсць акцыя салідарнасці. Алесю, распавядзі, як рэагуюць праваахоўнікі сёння? Ці можам казаць пра нейкія жорсткія затрыманні, як учора, заўчора, апошнімі днямі? Ну вот я был свидетелем на проспекте Дзержинского, пошли за нами, затрымали нашего коллегу Виталия Цыганкова, потом высветили, что его сбили. Пока снимают на камеру, показывают пальцами амаповцев. И еще хотел додать, вот тут в партизанском проспекте проезжали уже 2 колонны автозаков, дивно глядеть, как реагируют люди. Люди разбегаются, как партизаны, ховаются кто в бульбу, кто в подземный переход, кто в кусты. Потом проезжает эта, значит, колонна автозаков, все выходят и становятся на своем месте. И это вот их сегодня обязательно, их пост сегодня. Стоять и коля проспекту и показывают свою солидарность, что никого затрымали, кого сбили в эти дни. И за свободную Беларусь. Зразумела, Алесь, дзякуй вялікі за твою працу. На жаль, сувязь даволі дрэнная. Будь асцярожны, мы думаю, што вернемся, спадзяемся з лепшай сувязю. І акурат спадарства з апошняй хвіліны у Бабруйску пасля акцыі жаночай салідарнасці, кадры з которой мы сёння вам ужо паказвалі. Знікла, на жаль, журналістка бабруйскага кур'ера Марына Малчанова. Ейны тэлефон не адказвае на тэлефанаванне іншых калегаў. 10 жніўня Марыну ўжо затрымлівалі каля будынку ІВС, аднак адпусцілі ў той жа дзень, што з ёй цяпер невядома. І ўласна, давайте згадаем гэтыя пратэсты, якія сёння адбываліся не толькі ў Менску, але і ў розных гарадах нашай краіны. У меня включился интернет впервые за несколько дней, и я увидела, что собираются девушки в белой одежде у Якуба Колоса, и я решила быстро туда поехать. Я пришла, потому что я увидела, как убивают наших детей. Я этого не хочу. Мы хотим просто перемен, мы хотим справедливости, и мы хотим, чтобы наши мужчины возвращались домой. Мы просто возмущены вот этими брутальными задержаниями, которые происходят в городе, против мирных жителей, которые вышли просто высказать свое мнение. В конце концов, мы живем в центре Европы, как постоянно говорит наш незабвенный руководитель. Лично видела, как на Немиге избили беременную женщину 3 ОМОНовца. И просто было видно у нее живот, и все, ее просто начали месить дубинками по спине и голове. И я считаю, это страшно. И когда уже до такого абсурда у нас в стране доходит, то женщинам ничего не остается делать, как вот так вот выходить. Хочется, чтобы было спокойно, все мирно. Беларусь держать весь народ, мирный народ, который выступает за свободу, против насилия, властей над мирными вооруженных людей. Женщины могут все за наших мужчин, потому что
Это, поверьте, это не акция, что мужчины слабы. Нет, просто нам надоело смотреть, как их избивают, как их убивают, как избивают наших детей во дворах дома. Просто мы намагаемся знайсці ў базах праваабаронцаў людзей, которых вы просите адшукаць. Пакуль, перадусім, спадарня Валерыя, которая зникла, не называем натуральна прозвішча, спадарня Валерыя, которая зникла 8 жніўня. Не, на жаль, такой асобы нема ў спісе праваахоўнікаў, дык гэта было ўвогуле яшчэ да такой масавых пратэстаў. Тым часам з намі на сувязі наш калега Зміцер Міцкевіч, ён зноў працягвае працаваць на Пушкінскай у Менску і разумее, што там адбываецца, Зміцер, ці ты нас чуеш? Да, добрый вечер. Ну, на самой справе уже крыху не на Пушкинской, потому что на Пушкинскую, на той бок дороги, где как раз-таки я и находился, подогнали еще 2 взвода ОМОНу. И, скажем так, троху оттеснили яны людей на такую территорию, на эту протягую вулицу, вот поміж Пушкинской спортивной, и зараз часто людей стоит на улице вздовж просто на скрыжевании Прытыцкага и Данила Сердича. Колькі зараз людей там такая группа людей, тут на самой справе такая цікавая рэч, что машины, на якіх прыехаў гэты ОМОН, яны знаходзяцца по другі бок увогуле перахода ў метро. То бок не подъехали ОМОНовцы менавіта на гэтых машинах и выбегли з іх и пачалі там разгонять людей, а яны стали здалёк, просто перайшлі по пераходе и вышли уже менавіта с боку Пушкинской, просто спокойным кроком вышли, стали пошифтоваліся и спокойным кроком всех оттеснили. То бок паколькі гэтыя машины знаходзяцца далёка, зразумела, что у іх нема загаду пакаваць. Потому что, пакаваць просто нема куды, машины вельмі далёка, ты и не будешь цягнуть людей, просто пераход там, там ісці 5 хвілін, то бок гэта вельмі доўга часу займе, і 2 взводы, гэта не тая колькасць ОМОНа, якая будзе разлічана менавіта на масавую запакоўку народа якраз гэтыя машыны, то бок пакуль не бачна, скажем так, гэтых аўтамабіляў, на якіх людзей можна было б вывозіць. Таму пакуль такога прымалава мы не бачым, не назіраем. То бок просто разгон, так? Зміцер, просто разганяюць людзей? Она, в принципе, не разгоняются, они просто оттеснили людей и все. То бок, и больше никого не шукаются, они просто стоят таким квадратом. Один его бок, они стоят каля уваходу в метро Пушкинская, с другого боку они оттеснили людей до Данила Сердича, и там так само стоит их шифт. Все. То бок, полова взвода для метро, другая полова взвода оттеснила людей, и все, и больше ничего не отбывается. То бок, докладнее не полова взвода, один взвод там, другий взвод там, все. Пакуль ситуація виглядає так. Але з цікавого, тут є такий мужик на машині, який їздить просто по колі, то бок він неяк об'їжджає там по навокольних вулицях, і він поставив собі на автомобіль нейку портативную колонку, и, короче, з її грає эта песня «Цоя перемен», яка уже стала таким локальным гимном этих протестов. То бок, гэта з таких цікавых з'яваў. Насамрэч, люди уже такие формы выбирают, формы протесту. Что цікаво? На проезжающие машины хуткай дапамоги все сигналят протестовцам. И только что я так само отправил видео, магчыма, я спадзяюся, что оно все-таки там дойдет до вас, и вы его в студии покажете, аб тым, як маладзёны спрабавали перакрыть дорогу. Напэўна, яны прочитали блогера Нефту и вырашылі выканаць тое, што его там написано, паспрабавалі перакрыть дорогу, перакрыть вуліцу Прытыцкага, але у іх, скажем так, не атрымалася. Тому что прынамсі, одно нейкае відэа падтрымлівалі і все. Прынамсі, одно нейкае відэа спробы перакрыцця дарогі мы паказвалі. Не ведаеце, гэта было тое, што ты даслаў, на жаль, цяпер не магу сказаць. Традыцыйнае пытанне, бо, ведаеш, заўтра нам па дзяржаўным тэлебачанні зноў будуць распавядаць, што тут былі баевікі, которых каардынуюць з Польшчай ды Чэхіі, так, апошнім разам. Як настроены народ цяпер, не зважае... Калі іх разганяюць, калі іх намагаюцца разганяць, народ ці людзі неяк адказваюць, ці пратэстоўцы настроены мірна, ці агрэсіўна, ці не маюць нейкую зброю імправізаваную? Пратэстоўцы настроены выключна мірна, то бок яны ніякай зброі не маюць, то бок увогуле все выключна мірна пазітыўна. Людзі просто, калі амап падыходзіць, яны просто адходзяць і все. То бок ніякай взаемнай агрэсіі такой зараз я не назіраю.
то бок адзіны акт агрэсіі, які быў, гэта нейкія маладзёны вось яшчэ раней некалькі гадзінаў таму просто кинули бутэльку в автобус АМАПа, калі амапаўцы спрабавалі затрымаць там таксама нейкіх людзей, і все. То бок, у прынцыпе, больш нічога не адбывалася. То бок, я не магу сказаць, што тут прям некая такая напружаная обстановка. Хутчэй все так больш-менш пазітыўна, я б сказаў. Тому людей насамрэч не шмат, агулам 1000-1500, то бок, калі вось взяць з усіх бакоў паглядзець, ну это вот 1000-1500 будзе. Зразумела, дзякуй вялікі, спадзяюся, так надалей і будзе, што пратэст надалей будзе заставацца спакойны. Яшчэ, думаю, будзем звязвацца з табой, да і з іншымі калегамі. Зміцер Міцкевіч быў з намі на сувязі з ваколіц вуліцаў Пушкінскай. Часам я спрабавала вам прабіць па базе праваабаронцаў тых людзей, пра якіх вы нам увесь час пішаце. На жаль, ніводнага з іх я пакуль не знайшла. А менавіта Ігар П. 1989 года нараджэння, які знік 10 жніўня. Яго няма ў базе. Дмітрий М., якога затрымалі ў Грушаўцы, таксама якога вы шукаеце, не можаце знайсці. На жаль, таксама яго ў базе праваабаронцаў няма. Спорс, тому що зараз, пакуль размаўлялі з Дмітром, з'явілася столькі навінаў, што на выпуск цэлага выдання хопіць. Паспрабую хутенька заактуалізаваць. Так, я пачаў распавядаць пра рэакцыю, так, афіцыйную Міністэрства аховы здароўя, так дакладней гаспадар Караніка, на акцыю салідарнасці медыкаў. Нагадаю, каля некалькіх дзесяткаў, прабачце, больш за 2 дакладна, медыкаў сталі ланцуг салідарнасці ў Менску, там былі і старэйшыя, і маладзейшыя медычныя работнікі. Дык вось што адказвае міністр аховы здароўя. Цытую. Смутна бачыць, як дакладна зрэжысыраванае мерапрыемства намагаецца выдаць за стыхійна ўзнікшую акцыю пратэста. Крыўдна разумець, што нашых калегаў выкарыстоўваюць для стварэння карцінкі ды правакавання сілавога адказу прадстаўнікоў органаў унутраных спраў. То бок, стаянне на вуліцы правакуе сілавы адказ прадстаўнікоў унутраных спраў, мяркуе міністр аховы здароўя. Працягваю цытату. Дзіўна асэнсоўваць, што людзі, которые выступаюць супраць гвалту, адмаўляюцца размаўляць ды вырашаць праблемы, бо уменне размаўляць ды чуць галоўны метад прафілактыкі гвалту. Вельмі слушныя словы, спадар міністр, шкада, толькі яны даволі выбарачна выкарыстоўваюцца. Тым часам паведамляюць, што ў Бараўлянах міліцыя размаўляе з народам, завязаўся пэўны дыялог, а з станцыі метро Уручча з'ехаў АМОН. З абедзвюх бакоў праспекта Незалежнасці выстраіліся цэпі салідарнасці. З адной боку чыста жаночыя, а з другога боку у перамешку і мужчыны і жанчыны. І перад гэтым акцыяй салідарнасці выходзілі да АМОНа, таксама размаўлялі з імі пра тое, каб яны не прымялялі гвалт да мірных грамадзянаў. Вось, падарства, вы бачыце на сваіх на сваіх экранах, з аднаго боку стаялі людзі, звычайныя людзі, звычайныя жыхары, вот зноў стаяць. Па правым баку, то бок дарогі, гэта ланцуг салідарнасці такія звычайных меншукоў, а вось па леву намагаецца аўтар відэа зрабіць збліжэнне. Там стаяць вось гэтыя медыкі, правакатары, которые правакуюць сілавы адказ супрацоўнікаў унутраных спраў паводле спадара Караніка, міністра аховы здароўя. Тым часам з намі на сувязі маем нашу карэспандэнтку Кацярыну Андрэеву, якая знаходзіцца ў Менску. Кацярына, прывітанне, дзе ты зараз знаходзішся? Мы чуем досыць гучныя плёскі. Што там адбываецца? Кацярына, ці ты нас чуеш? Скажы, калі ласка. Каця Андрэева, ці ты чуеш нас? Ну, пакуль Кацярына бачна, што кудысьці ідзе і нас не чуе, будзем яшчэ з ёй звязвацца. Тым часам я пачытаю вашыя паведамленні. Трымайцеся, сябры, украінцы, з вамі, жадаю вам перамогі. Па палітычным прычынам мы вымушаныя знаходзіцца за межамі нашай роднай краіны. Зараз моя мама ў Смаргоне разам з іншымі жанчынамі стаіць у цэпі. Я ганаруся сваёй мамай, сваёй радзімай. Такія рэчы вы нам таксама пішаце. А да нас вярнулася на сувязь Кацярына Андрэева. Кацярына, прывітанне, што зараз адбываецца вакол цябе і дзе ты знаходзішся?
Катя, ці ты нас чуеш гэтым разам? Катя Андреева. Ну, мы адчуваем, што перабоі з сувязю. Катя? Я зараз знаходжуся... Катя, кажи, ты в эфире. Ви чуєте? Так, вельмі добра, кажи. Ты ў эфіры, давай кажы. Так, я знаходжуся по-ранейшаму тут на Ігуменскай тракце ў Лошыцы, і за гэты час, вот літаральна праз гадзіну пасля пачатку акцыі, тут зачыніліся дзве буйныя крамы, гіпермаркеты, і людзей тым не менш сабралася яшчэ больш. Уже зараз можна гаварыць пра пару тысяч чалавек, можа нават і болей. Ну і за гэты час вот нібыта людзі пачулі пытанне падчас нашага папярэдняга злучэння, калі мяне запытвалі, чаго яны патрабуюць, то тут ужо з'явіліся лозунгі, калі раней казалі толькі «Жыве Беларусь», заставалі бело-чорно-белыя сцягі, то зараз вот можа і чутна нават скандуюць «Уходи». А на працілеглым прыпынку ад гэтай дарогі, гэтага месца, дзе людзі сабраліся, там вісіць такі плакат, літаральна напісаны на шпалерах з адваротнага боку, дзе напісана «Нам патрэбен выбор». І вельмі цікава адбываецца такая салідарнасць з тымі машынамі, якія прыязджаюць міма. Праехалі машыны хуткай дапамогі, якія выдавалі такія сігналы меладычныя, адпаведна вот этим вот лозунгам, якія людзі выкрыківаюць, і таму вельмі віталі адзін аднаго прысутныя. Тут трэба удакладніць, што это Галіна Бакунчык з намі на сувязі. Прыехала жанчына з сынам з маленькім на велосипедах, на роварах, і ў іх на пярэдніх щитах были промацаваны такие плакатики саморобные с сердечками, внутри написано «Спыни гвалт, перестань бить». Вот такое. И, видите, такая солидарность активная, что люди просто начали скандовать такое, что кожный день. То бок, тут нема организации, там люди вот таким чином самоорганизовываются, когда они выходят, треба разуметь штодня. Але вот апошні момент здаўся такі момент вельмі тревожны, можна сказаць, таму што выйшаў малады чалавек перад усім вот гэтым ланцугом. Ясна, што яго не ўсе чулі, или хто мог пачуць, ён сказаў так: «Я афіцер 120-й бригады, якая месціцца дзесьці у Васюкоўшчыне, по-моему, гэта вайсковая частка». І ён сказаў: «Мне тэлефануе начальство, каб я выезжаў на место, я не готова выезжать. Будьте вельмі осторожны, я не хочу вас забивать». Як будзе справа далей, невядома. Людзі свайму падзякавалі і сказалі, што ну, калі цябе выклікаюць, то ты есть. І гэты чалавек сышоў. Гэтым чынам, як далей будуць развівацца падзеі, невядома, але пакуль што вот эта акцыя на поўным разгаре натрывае, ніхто нават і не думае нікуды сыходзіць. Зразумела, то бок, Галіна, толькі пацвердзі, калі ласка, ці праваахоўнікі не намагаюцца разганяць людзей, ці не адбываецца ніякіх затрыманняў? Тут папросту іх няма, праваахоўнікаў. Невядома з якой прычыны. Як я ўжо казала, тут ідуць, ведаце, нават вельмі выглядае, ну, гумор такі выклікае, вельмі так, нават крыху смешная такая ситуация, калі ідуць люди з восками, вот літаральна з крамы з восками, хоць яна і зачынена, але з нейкімі восками ідуць і вот выходзяць і становяцца. Тут звычайныя побытовыя жыхары. Тут мікрараён, можна сказаць, спальні. Тут звычайныя люди жывуць, тут няма ніякай такой ситуации, каб ну вот просто казаць, што да, агрэсіўна нейкая моладзь ці што. Можа, таму яны просто не прыязджаюць, каб просто не злаваць людзей, бо тут просто гаспадыні хатнія жывуць, і просты народ. Вот. Не ведаю, з якой прычыны, але вот тое, што зараз заявіў гэты малады чалавек, оно просто выклікае пэўную трывогу, так. Што ж, дзякуй вялікі, Галіна. Галіна Бакунчык з намі была на сувязі. Спадзяюся, што пратэст сёння все-таки будзе мірны ў адрозненні ад папярэдніх дней, хаця нам паведамляюць, што праходзяць затрыманні ў сталіцы і не толькі. Тым часам я спраўджваю ў базе тых людзей, якія зніклі, якіх шукаюць сваякі, але, на жаль, не маю добрых для вас навінаў. Усе тры асобы, якіх я спраўдзіла, я не магу знайсці ў базе. Гэта Ян Александрович, прозвішча на Л літару, начинаецца 19гадовы, яго няма ў спісе праваабаронцаў вясны. Таксама Степан Уладзімірович, прозвішча на Ч, які знік 10 жніўня ў парку Горкага, таксама яго
псевдоніма ў базе, і Вадзім Паўлавіч, 94-го года нараджэння з Берасця, таксама ў базе праваабаронцаў, яго знайсці не можам. Тым часам нашыя карэспандэнты знайшлі зварот актораў Купалаўскага тэатру, які таксама прысвечаны гэтым падзеям. Паслухаем, што яны сказалі нам і ўсім беларусам. Мы, купалаўцы, з болем глядзім на тое, што зараз адбываецца ў нашай краіне. Мы паважаем законы правы чалавека, але кожны вечар жывем як на фронце. Скалечаныя людзі нікуды не знікнуць. Яны ніколі не забудуць таго, што з імі адбылося. Мы ўжо не зможам жыць так, як раней. Мы патрабуем спыніць выкарыстанне сілы ў адносінах да мірных людзей. Мы вельмі занепакоеныя тым, што нашыя сябры, нашыя калегі, суседзі, знаёмыя знаходзяцца пад арыштам. Мы супраць тэрору і гвалту. Мы супраць смерцяў і крыві ў нашай краіне. Мы хочам міру і спакою. Словы артыстаў, мастакоў, яны заўсёды вельмі каштоўныя, бо яны хіба могуць быць больш пачутымі, таму мы дзякуем за грамадзянскую пазіцыю акторам Купалаўскага тэатру. Разумеем, што гэта дзяржаўная установа, тым больш гэтыя словы каштоўныя. Расенька, што ж да грамадзянскай пазіцыі беларусы ў Маскве дагэтуль пратэстуюць пад амбасадай нашай краіны. Калегі паведамляюць пра затрыманне ўжо расійскія праваахоўнікі, которые былі надзвычай лагодныя, як на мясцовыя ўмовы да беларусаў, што пратэстуюць каля амбасады, пачалі затрыманне на гэты момант на акцыі 7 затрыманых. Вы нам пішаце, і дзякую вам за ваше паведамленне. Дазволю сабе зачытаць некалькі. Александр, добрый дзень. Я веру, што мы, беларусы, пераможам, і вернецца ў краіну Міхалок Сергей з песнямі пра харошае жыццё, з якімі на вуснах мы пойдзем далей. Дзякуй за гэты аптымізм. Зараз яго вельмі мала ў гэтыя дні. Караценька, цябе пераб'ю. Тут просяць мяне калегі з іншага аддзелу запытацца. Спадарства, ці працуюць у вас у эфір з нашых прыкладанняў на тэлевізары Белсат Смарт і прыкладанне для тэлефонаў Белсат Ньюс? Калі ласка, па нумары, которые вы бачыце, СМС, проста скіньце нам, працуе, не працуе і на якім прыкладанні вы спраўджваеце. Ну і нам пішуць нават з В'етнама. Гляджу ваш эфір з В'етнама, перадаём вітанні. Вельмі горка і больна за нашу краіну жыве Беларусь. Так што мы бачым, што геаграфія вельмі абшырная нашай працы, і тым больш прыемна, што мы можам перадаваць вам праўдзівую і актуальную інфармацыю пра падзеі ў Беларусі. Звернемся да таго, што зараз адбываецца. Пішуць, што ў Малінаўцы ездзяць 4 аўтазакі, а людзі скандуюць трыбунал, то бок супрацьстаяння праваахоўнікаў і мірных пратэстоўцаў працягваецца. Калегі, я ведаю, што вы толькі што да кагосьці затэлефанаваліся, проста паўтарыце, калі ласка, а з кім мы можам цяпер звязацца? З нашай цудоўнай Кацярынай Андрэевай. Паспрабуем яшчэ раз. Каця, ці ты нас чуеш гэтым разам? Так, гэтым разам чую. Выдатна, Катя, ты ў жывым эфіры. Прывітанне яшчэ раз, Кацярына Андрэева. Уласна, дзе ты і што адбываецца каля цябе? Мы праехаліся па вуліцы Купіцкага, былі на Каменнай горцы, на Пушкінскай. Пасля гэтага з'явілася інфармацыя пра нейкі рух на праспекце Дзяржынскага, перамясціліся туды. У цэлым па ўсіх гэтых месцах, дзе мы пабывалі, ситуация выглядае прыкладна аднолькава. Гэта групкі людзей прыкладна па ад некалькіх дзесяткаў до некалькіх сотняў, у залежнасці ад лакацыі. Яны стаялі ў жывых ланцугах. Бачна, што сёння фармат трошкі змяніўся, і гэта больш мае такі, гэта падобна да ланцугоў салідарнасці, якія былі ў ліпені. Прыязджаюць сілавікі, яны без шчытоў выходзяць да людзей, але яны у экіпіроўцы поўнай і становяцца ў такі шэраг і выціскаюць людзей з тых пляцовак, дзе яны стаяць у ланцугах. І мы не бачылі затрыманняў, але была інфармацыя пра затрыманне на праспекце Дзяржынскага. Людзі скандавалі ганьба міліцыянтам, якія прыехалі
туды, відавочна, што гэта былі такія кропкавыя затрыманні. Таксама поступала інфармацыя пра тое, што ў адным з двароў у гэтым раёне нібыта яны пагаварылі, міліцыянты пагаварылі з пратэстоўцамі і пасля чаго з'ехалі. Бачна, што, па-першае, людзі, канешне, пасля 3 днёў баёў яны стомленыя. Таксама ёсць такія меркаванні, мы з людзьмі пагаварылі, некаторыя кажуць, што наадварот гартуюць сілы перад выходнымі, што гэтыя пратэсты могуць успыхнуць з новай сілай. Але, канешне, гэтая перадышка, яна людзям таксама была патрэбная. Таму сёння мы бачым такое зніжэнне градусу пратэста у некалькіх лакацыях адразу, у некалькіх лакацыях, якія раней былі самымі гарячымі кропкамі. Катя, ты кажаш, што людзей выцісняюць. Скажы, калі наколькі карэктна сябе паводзяць праваахоўнікі? Вось з гэтым разам сёння. Паўтарыце, калі ласка, пытанне. Катя, мы цябе чуем. Ці сёння праваахоўнікі паводзяць сябе больш жорстка, менш жорстка? Ці можаш параўнаць тое, што адбываецца? Яны сябе паводзяць сёння менш жорстка, чым папярэднія дні, з таго, што мы бачылі на ўласныя вочы. Гэта вось такая методыка выціскання пратэстоўцаў, то бок яны ідуць на гэты жывы ланцуг, людзі разбягаюцца ў розныя бакі, але мы сёння, прынамсі, вось у гэтых лакацыях на Прытыцкага мы не бачылі стрэлаў, мы не бачылі, каб яны даставалі гэтыя гранаты, каб кідалі, мы не бачылі, то бок такога супрацьстаяння не было. Не бачылі таксама, каб людзі перакрывалі дарогі. Больш і спакойны характар насіла сёння гэта супрацьстаянне, але яно было, і важна, што людзі ўсё ж выйшлі, то бок людзі па-ранейшаму яны працягваюць пратэставаць, але гэта сёння не насіла такі жорсткі характар, як у папярэднія дні. Катя, ці людзі настроеныя пратэставаць і надалей, бо мы бачым, што крыху спадае градус пратэсту, але ці людзі ўсё ж такі кажуць пра тое, што і надалей будуць выхадзіць на вуліцы? Ведаеце, цяпер у Мінску абсалютна паўсюдна абмяркоўваюць падзеі апошніх дзён, нават людзі не ангажаваныя ў палітыку збіраюцца выходзіць і дзеляцца такімі вось намерамі, што яны збіраюцца працягваць пратэставаць, але варта пагадзіцца, проста сумець нават на фронте пасля 3 днёў бою бывае перадышка, і сёння гэтая перадышка наступіла. Можна розныя версіі агучваць, але хацелася б, канешне, падазіраць, як будзе развівацца сітуацыя. Хутчэй за ўсё варта чакаць узмацнення пратэсту бліжэй да выходных, бо гэты сам градус пратэснага настрою і палітызацыі пратэснай цяпер вельмі вялікі у людзей. Гэтыя настроі і абуранасць нікуды не сыходзяць. Людзі па-ранейшаму абмяркоўваюць на вуліцах, што у іх фактычна скралі прэзідэнта, якога яны абралі. Таму я думаю, што будзе яшчэ падзеі будуць развівацца. Гэта далёка не канец, і жорсткасць пайшла на спад толькі лакальна, кропкава, менавіта цяпер. Я маю на ўвазе жорсткасць праваахоўнікаў. Сілавікі таксама імаверна хацелі атрымаць гэтую перадышку, і вот сёння такое зацішша наступіла. Дзякуй вялікі, Катя. Дзякуй вялікі, Катя. Толькі нагадаю, што, на жаль, зацішша не наступіла ад дачынення да нас і да нашых калегаў, да журналістаў. Паляванне практычна інакш гэта назваць не магу, працягваецца, таму, калі ласка, будь асцярожны. Кацярына Андрэева дзялілася сваімі ўражаннямі з аб'езду па вуліцах Менску. Дзякуй, Катя. Тым часам зачытаю вашу просьбу, якую хочу, каб пачулі нашы рэдактары. Пакажыце, калі ласка, гродзенскае хімвалакно, як прыйшоў ідэолаг і чым гэта скончылась. І паказвайце кожныя паўгадзіны. Ну, кожныя паўгадзіны не абяцаем, але пашукаем гэтае відэа. Я звярну толькі ўвагу в наш... Калі хто адказны за сувязь, я скінуў нам у чат акурат гэта відэа, так што мы можам паказаць. Тым часам мы пераносімся ў Маскву, дзе сабраліся пратэстоўцы пад амбасадай Беларусі, і іх пачалі разганяць. Таму мы можам вам паказаць зараз гэтыя кадры. Просьба разойти. Уважаемые
Так выглядаў пратэст Москвы. Нагадаю, спадарства ўжо 7 затрыманых. Там, відаць, расійскія праваахоўнікі цярпелі некалькі дзён пратэст пад амбасадай, але болей цярпець яго не змаглі. Відаць, далі загад разганяць, хопіць ужо тут пратэставаць. Ну, відаць, так. Які вось толькі што наша Катерина Андреева распавядала пра адносны спакой у параўнанні да папярэдніх дзён у сталіцы. Але наши коллеги со сторонки Белсат.eu поведомляют про выбухи светло-шумовых гранатов у Малиновце. Люди кричат «Милиция с народом», поведомляет наш корреспондент. И вот только что, Арина, ты читала просьбу показывать то, что отбывалось на Химволокно, и мы готовы это показать. Короткое видео. Вельми хутко реагуем на все ваши просьбы. Вашей увазе. Кто голосовал за Тихановскую? Встаем! Вельмі моцная рэакцыя і салідарнасць з боку працаўнікоў гродзенскага хімвалакна на сустрэчы з ідэолагам. Я прачытаю вам паведамленне, якое з'явілася ў афіцыйным акаунце Дар'і Домрачавай сёння. Дар'я Домрачава, мы ведаем, наша славутая спартоўка, але мае яна маёр КДБ, дакладна не памятаю, так, але яна маёр КДБ, вельмі часта ўдзельнічала ў розных афіцыйных мерапрыемствах, была тварам розных афіцыйных акцый, плакатаў і так далей. Тым не менш, і, відаць, апошняя кропля была і ў яе. Яна напісала у сваім акаунце ў інстаграме: «Спыніце гвалт. Люблю мірную родную Беларусь, менавіта такую. Прашу ўсіх, ад каго гэта залежыць, усіх, хто аддае распараджэнні, кіраўнікі атрадаў АМАП, спыніце гвалт, не дапусціце працягу гэтага несправядлівага жаху на вуліцах. Любы канфлікт можна вырашыць мірным шляхам. Любы. Калі ласка, пачуйце». Пост з такім тэкстам з'явіўся на яе акаунце афіцыйным сёння. Цікава, ці таксама яна аддасць корку КДБ. Навошта? Яна ж не удзельнічае в пратэстах. Тым часам не толькі з Беларусі ідуць словы салідарнасці. Грузінская джазавая спявачка ды кампазітар, вядомая Ніна Катамадзе, выказала слова падтрымання беларусаў. Яна паразмаўляла з нашымі калегамі, ды пажадала нашым саўграмадзянам, цитата, до конца змагацца за свою свободу и спадарства. Мы можем зараз послухать, что она сказала белорусам. Моя сердечная поддержка белорусскому народу. И желаю силы, чтобы бороться до конца за свободу, за правильную жизнь, за завтрашний день, за то, что было всегда, чтобы никогда в 21 веке, чтобы никогда не чувствовал человек себя униженный, чтобы всегда был баланс между людьми, чтобы была гармония между любви и любовь был, а не какой-то беспощадность и такая жестокость, которая сейчас происходит в Беларуси. И я уверена, что народ, который искренний, добрый и открытый, и желающий жить достойно и жить для своих детей, обязательно найдет силу объединиться и сказать свое слово, достойное слово. Дякую вялікі за гэты голас салідарнасці з Грузіі. Я думаю, што важна нам спевачка всім і джазовая кампазітарка Ніна Катамадзе са зваротам да беларусаў. Тым часам наша адважная Любоў Лунёва пра затрыманне, якое мы паспелі паведаміць пару гадзінаў таму, яна ўжо выйшла і больш за тое, яна ўжо працуе. Люба, ці ты чуеш нас? Люба, мы в эфіры. І ты таксама. Люба, распавядзі, калі ласка, пра сваё затрыманне. Нас затрымалі, мы ехали, просто здымалі, як адчэпліваюць горад, цэнтр горада, як там выставляюць уже просто некія блокпосты. І вось едзем по абсолютно пустому гораду, люди уже нават боятся з кватэраў выходзяць. Едзем по Комсомольской, поворачиваем на Кірова, стаіць там, просто нічога не робіць экіпаж, і раптам яны: «Стойте, у вас камера, нам трэба вас адвезці». Диму посадили
у одну машину, сам даишник сел за эстерно моей машины и завезли нас у Ленинский раус. Справа в тем, что перед этим мы снимали акцию «Мужчина», ну, годов, может, 50, нес великий стяг червоно-белый по улице Городский вал. И вот его экипажи даи взяли у кольцо, а мы поспели знять, как он нес, и как его обкружили. І, магчыма, яны не хацелі, каб гэтыя кадры патрапілі, не ведаю, што там з імі было. Мы прыехалі ў Ленінскі раус, і там убачылі вось адчыненыя гэтыя блокі. Я так разумею, што там ставіць кіраўніцтва міліцыі свае машыны ўласныя. Ну вот мы стаялі ў гэтых блоках, там былі людзі збітыя, у іх былі перабінтаваныя галовы. Ну, людзей было не шмат, але мы бачылі на стаянцы шмат машинаў со стягами, с наклейками погоня. Хутчэй за все машины яны забираюць. Мою машину таксама поставили там на гэтую пляцоўку. Нават не ведаю, ну я настойвала просто, каб яны склали протокол, як таго патрабуе законодаўства. Патрабавала, каб супрацоўнікі ДАІ, якія мяне затрымлівалі таксама. Яны сказали, мы не на это, мы там дежурим. Нет, господарства. Все ж таки... Хочу себе, Люба, мушу перерваць тебе, патлумачыць гледачам, што тое, што яны бачаць зараз на экранах, гэта сённяшні Менск. То, Карэлска, распавядай далей, ці карэктна з табой абыходзіліся праваахоўнікі? Ці цябе не білі, не пашкодзілі цябе апаратуру? Камера у нас осталась целая, хотя они там нечто целых 3 гадзіны раіліся. Але як толькі мы выйшлі адтуль, они забрали там рэчы, дарэчы, у них такие для смецця пакеты, куды яны ўсё гэта складываюць. И вот нас только что выпустили, мы одразу выехали и поехали сюда на акцию. Мы уже чули, як у них там по рациях скажут, что у Лошицы люди, это так само Ленинский район, люди перекрыли уже дороги, а это уже, ну, ближе до Чижовки, а тут у Серебранцы, вот мы тут находимся, проспект Рокоссовского, великая акция людей, ну, я бы сказала, неде, может, 1500-2000 тысячи вышло, люди стоять, скандуют «сыходь, сыходь, сыходь», потребуют, как бы, достали у всех это бюллетени и полечили, кольки кто сапраўды атрымаў галасоў, людей становится все больше. Я так разумею, что, конечно, экипажи аўтазакі тут не прымусяць сябе доўга чакаць. Але ці ты іх бачыш, Люба? Люба, ці ты іх бачыш? Бо як мы размаўлялі з нашымі калегамі да гэтага, то яны падкрэслівалі, што вельмі мала праваахоўнікаў сёння на сталічных вуліцах. У параўнанні, канешне, з мінулымі днямі. Прабачце яшчэ раз. Ці ты бачыш шмат праваахоўнікаў на сталічных вуліцах? Людзей, ты кажаш, каля 1500 там стаіць, але ці праваахоўнікі таксама ось цяпер ужо заўважныя? Ну, праваахоўнікі, калег, можа так, ведаеце, права, закон, праваахоўнікі, нават не паварочваецца язык. Праваахоўнікаў тут асоба не бачна, але я бачу тут вельмі шмат супрацоўнікаў міліцыі ў цывільным. Я так і зразумела, яны вырашылі змяніць крыху і стратэгію, тактыку. Хутчэй за ўсё, яны знаходзяцца вось у тых самых аўтазаках, якія праехалі агромістыя калоны цэлымі некімі партыямі. Яны таму так нервова да нас і паставіліся, што мы здымаем цэнтр горада. Яны ўсе канцэнтруюцца вакол адміністрацыі прэзідэнта. Ну, нібыта людзі збіраюцца ісці штурмаваць. Ці хтосьці, Люба, а ці хтосьці ідзе ў бок адміністрацыі, ці ёй штосьці пагражае? Да ніхто ніколі не збіраўся. Ужо я не ведаю, можа гадоў 10 таму назад ці не 15 вырашылі, што што там рабіць? Што рабіць у будынку адміністрацыі? Там же няма нікога, правда? Раз на месяц. Хто патрэбны? Вот там ніхто туды ніколі уже давно не ходзіць. Ну, але у них некая такая ось ёсць. Ну што ж, як жартуюць у Сеціве, ахоўваюць адміністрацыю Святланы Ціхановскай, новаабранай нібыта прэзідэнцкай. Такія жарты ідуць у Сеціве. Люба Лунёва, вельмі цешуся, што цябе вызвалілі, што доўга гэта ўсё не працягвалася, што абыходзіліся
Ну, наколькі это Корректно, можна сказати? наколькі Коректно, можна так, сказати. што абыходзіліся коректно. Любов Дякую. Лунёва просто была з намі на тэлефоннай сувязі. Шановні глядачі, дякую вам за паведамленне таго, што наша аплікацыя Белсат Смарт працуе, нават у Кеніі працуе, што вельмі прыемна. Мне ўдалося прабіць па базе, але не знайсці Віталя Михайловича, прозвішча на літару Т, нараджэння 90-го году, які быў затрыманы яшчэ 9 жніўня у базе праваабаронцаў, яго няма. На жаль, нікога там не атрымліваецца знайсці. Відаць, проста праваабаронцы не пакуль паспяваюць аднаўляць гэтую базу альбо не атрымоўваюцца інфармацыі. Так, спэрста мы зараз з Алінай зробім для сябе пэўную кароткую паузу, але наш эфір працягваецца, нас заменяць калегі, а пакуль мы тут будзем все переставляць, спадарства шмат людзей шукаюць зараз сваіх сваякоў, не толькі цераз нас, як вы самі бачыце, толькі Але база... наўпрост пад сценамі, пад мурамі, У гэтым выпадку Ленінскага. ізалятараў часовага утрымання ў розных гарадах, а нашыя карэспандэнты паразмаўлялі са сваякамі людзей, якія зніклі у Гомлі. Ленинский район. Поехал сын к племяннику постричься в салон. Шли вместе с салона. Вот все. Домой не явились. Телефоны не отвечают, не знаем, что думать. Обзвонили уже всю милицию, никто ничего, никаких информации не дает. Хотел выразить свой протест против фальсификации выборов. Вот. Ну, я тоже с ним присутствовала, мы просто мирно шли по улице, с остальными людьми поддерживали акцию. А потом, когда ОМОН начал ловить людей, которые не могли себя защитить, он меня отправил домой, а сам остался. Ровесник президента Александра Григорьевича Лукашенко. Так вот, сволочь же ты. Твоего сыну желаю также погулять и прийти на свидание, и чтобы его избили дубинками, как моего. И задержали, на 6 суток посадили. Я, едучи на работу, привез ему теплую вопратку, бо он был тонюсенькой мальчик. Может, там он замерзнет. Теперь я стою в очереди, чтобы передать передачу, а его мамка, сбирая продукты, воду, я буду ждать, пока не придет и не зойме мое место. Так нельзя обходиться с людьми. Яны нічого поганого не робили. И никаких намеров злостных у них не было. Они хотят жить, працевать в свободной стране, не бояться выйти на улицу. Они мирные люди. Его задержали прямо возле калитки, без вещей, без тапок, босиком. Привезли в какой-то гараж сотрудники. Как она говорила, что они были не по форме, привезли в какой-то гараж, там пересадили люди в форме в свою машину, завезли в УВД. Пока везли, даже били. Говорит, что били. Вот. Били по голове. Мою жену Елену Давыдову задержали прямо из дома. Она вышла из калитки за ворота поинтересоваться, что за машина стоит под домом. 3 человек без формы, в гражданской одежде, не представившись, не пояснив, в чем причина, грубо схватили ее, затолкали в машину и увезли. Вот. После розысков, где ж, кто это такие были, куда она попала, выяснилось, что это все-таки были сотрудники так называемых наших органов внутренних, которых, кроме как бандиты, назвать просто не поворачивается язык. Дикость босиком. Она вот здесь 3-й сутки содержится босиком, потому что при захвате с нее слетели шлепанцы, в которых она была дома. Ну, это просто, я не знаю, нету слов. Сына нигде не могут найти. Одни говорят, у нас нету, вторые говорят, у нас нету. И я вчера ездил до 12 часов примерно. Я ездил туда-сюда, футбол гуляли, потому что кучу телефонов надавали, звонить никто не берет, справок никаких не дают, никогда суд.
Я вчера уже вышел, требовал, там вахтерша женщина сидит, требовал, чтобы вышло руководство. Руководство мне обещали, подождите, и тут людей насобиралось, ну, довольно-таки, да, здесь вот там были, здесь, потому что в такую ситуацию, как я, попали многие, которые и 9 и 10 были задержаны люди, а информации никакой по них нету. Так люди рассказывали, в кафе кидались, вон, по-советски, люди сидят на столиках, обедают, забегает ОМОН, а правильно, кого хватать? Не тот, кто утекает. А зачем человеку ничего не совершал, чего ему утекать? Вот его и хватают. Это показывает, какая наша власть. Вот то, что мы хотели. Вот беспорядок. Заглушили, интернета нету. Детей вышел начальник, говорит, у нас, я могу сказать, сколько их по штук привезли. То есть, как президент наш говорит, овцы, так и здесь нас, детей наших считали как овец, поштучно. По фамилии никто не мог сказать, здесь он или не здесь. А как это оценивать, я не знаю. Это как пальмовая страна какая-то, банановая. Интернета нету, люди молчите. Похватали ни за что, люди молчите. Подавали вот 7 суток, за что? Не участвовал, доказательств нету. Не участвовал, не кидал, нет. Все, вышел вечером прогуляться, 7 суток. Спадарства, добрый вечер. Працягваем наше спецыяльнае выданне. Мы працуем у жывым эфіры. З вами Вітаў Сіўчык і Віталь Бабін. І сапраўды будзем сачыць за тымі падзеямі, якія адбываюцца ў Беларусі, ўсё больш і больш гарачых і свежых паведамленняў з вуліцаў беларускіх гарадоў, што людзі выходзяць. Таксама ёсць паведамленні пра тое, што сілавікі адмаўляюцца разганяць людзей альбо прынамсі пераходзяць да перамоваў з тымі, хто дэманструе сваю палітычную пазіцыю. Па ўсёй краіне жанчыны ў белым і з кветкамі выходзяць, каб падтрымаць сваіх мужчын і патрабуюць спыніць гвалт. Спыніце гвалт, гэтак звярнулася да сілавікоў і любімая спартсменка Александра Лукашэнкі Дар'я Домрачева. Яна папрасіла спыніць гвалт і прызналася ў любові да мірнай і роднай Беларусі. Прашу ўсіх, ад каго гэта залежыць, усіх, хто аддае распараджэнні, кіраўнікі атрадаў АМАП, спыніце гвалт, не дапусціце працягу гэтага несправядлівага жаху на вуліцах. Любы канфлікт можна вырашыць мірным шляхам. Любы, калі ласка, пачуйце. Такі пост з такім тэкстам з'явіўся ў афіцыйным акаунце Дар'і Домрачевай 12 жніўня. Спадарства, у нас акурат бачыце кадры гэтых жанчын, якія выбудоўваюцца ў ланцугі салідарнасці. Ланцугі адбыліся ў шмат якіх беларускіх гарадах. Гэта не толькі сталіца, гэта не толькі абласныя такія цэнтры, як Гомель і Горадня. Гэта і меншыя гарады, Жлобін, Слуцк. Мы бачылі таксама, што людзі выходзілі ў Новаполацку. І зараз, спадарства, я прапаную вашай увазе сведчанне адной з удзельніц гэтых ланцугоў з Менску. Дзяўчына, якой сёння акурат споўнілася 26 гадоў, аднак, нягледзячы на свята, яна выйшла на гэтую акцыю. Відэа прадстаўлена нашымі калегамі з парталу Тутбай. Вашай увазе ўжо зараз. Как можно оставаться дома, когда происходят такие события? У меня должен быть сегодня праздник, у меня день рождения, мне 26. Ну как я могу праздновать? У меня только боль на душе. Как вы относитесь к тому, что происходит? Так же, как все адекватные люди. Такого не должно быть. Против мирных протестующих вышли в полной экипировке люди, лупят дубинками. Даже просто людей, которые мимо идут. Это просто, это зверство. А вы раньше выходили на акции протеста? Нет. А когда первый раз вышли? Сегодня. Сегодня первый раз? Как вам без интернета было все эти дни? Очень страшно. А еще страшнее, когда интернет появляется, и ты видишь, что происходит. Вы не боитесь, что вас задержат? Боюсь, конечно, а что делать? Другого выхода я не вижу. Я знаю, что меня задержат, скорее всего, не забьют, возможно, дадут штраф. Но если бы я не вышла, меня бы это не спасло. Слёзы і боль за родную Беларусь. Вось так выглядаюць пратэсты і такія эмоцыі. Сапраўды, таксама заглядаю ў скрынку смс-паведамленняў ад вас, шаноўныя тэлегледачы. І вось, што я чытаю.
Кровь Беларуси, пролитая в мирных акциях людей белорусских, на совести Ермошиной и ее комиссии. Смотри, что ты натворила. Таксама господарства приходит множество поведомлений из усіх краинов свету, у приватности со Злученных Штатов. Сан-Франциско is with you. Живе Беларусь. Таксама бачым паведамленне з Эквадору. Добрай ночы, дзякую за праўду, што ёсць у нашай краіне. Беларусы Эквадора з народам, жыве Беларусь. СМС-паведамленні прыходзяць сапраўды з усёй планеты. Таксама прыходзяць у эфір нашых того тэлефону, які вы бачыце перад сабой. Захочу дасылаць СМС-паведамленні пра тое, што вы бачыце ў дадзеную хвіліну, што адбываецца, якія рэакцыі, і гаспадарства таксама маем інфармацыю пра тое, што у Малінаўцы зараз таксама пачаліся затрыманні. Мы аператыўна будзем звязвацца з нашымі карэспандэнтамі, якія знаходзяцца не толькі у сталіцы, але і ў іншых гарадах. Таксама, да прыкладу, мы бачым сведчанні шмат якіх вайскоўцаў, якія нібыта вось згодна з гэтымі паведамленнямі ў тэлеграм-каналах адказваюцца збіваць людзей. Сёння на Пушкінскую прыходзілі людзі з кветкамі, каб ускласці кветкі і да месца, дзе загінуў адзін з пратэстоўцаў, пра якога паведамлялася яшчэ напярэдадні. Гаспадарства таксама заахвочваю, калі у вас працуе інтэрнэт, а мы ўжо ведаем, што інтэрнэт працуе, зазіраць на старонку belsat.eu, там таксама мы аператыўна паведамляем пра ўсё, што адбываецца. Вось вы бачылі літаральна некалькі секундаў таму кадры салюту серабранцы. Гэта ўжо такая традыцыя, некалькі дзён. Салют накіроўваюць не толькі ў сілавікоў, якія прымяняюць гвалт супраць мірных дэманстрантаў, расстрэльваючы людзей гумовымі кулямі альбо закідваючы светлашумавымі гранатамі, але таксама накіроўваюць і паводле нармальнага прызначэння ў паветра, гэткім чынам ужо анонсам, так бы мовіць, святкуючы народную перамогу. Бо вось такі дух пануе на беларускіх вуліцах, нягледзячы на ўвесь жах, які творыцца. Праспект Пушкіна стаў фактычна адным з самых, вось акурат бачым зараз гэтае месца, адным з самых гарачых месцаў на кропкі Менску, дзе адбываліся пратэсты. Людзі нясуць кветкі на Пушкінскую. Я гаспадарства прапаную паглядзець апытанне, якое зрабілі нашы журналісты на месцы падзеяў. Лукашенко – наша агульная біда, з якой нам трэба змагацца, ад якога трэба пазбаўляцца ад гэтай бяды. Лукашенко – гэта пагроза жыццю беларусаў. Это проблема нашего общества. 26 лет мы молчали, делали вид, что ничего не происходит. Это как болезнь, которая прогрессирует. И непонятно, что с этим делать, нужно как-то бороться, никто не знает, мы все обычные люди, мы не бойцы, но у нас есть совесть, и мы пытаемся что-то делать. Это мирный знак протеста против того, что происходит в стране, само собой. Ну, нужно это делать дальше всегда, каждый день. Выходить, так стоять здесь, на всех площадях, на всех станциях метро. Я не могу оставаться дома, когда такое происходит на улицах с моими соотечественниками, с моими друзьями, с моими родными. Это все, почему я здесь. Мы за честные, справедливые выборы, поэтому все, что творится, это неправильно. Меня никого не задержали, но ты не знаешь, что будет завтра. И сюда цветы привезла. Беспредел в стране ужасный. Я не знаю, безысходное какое-то вот состояние такое, не знаешь. Ну, я люблю молодежь. У нас замечательная молодежь. Даже никто не может себе представить в мире, какую мы в этих условиях воспитали молодежь. Это подарок судьбы, а не молодежь у нас. Как можно вообще вот так поступать с ней и все? Мы, может быть, и боимся, но у нас нет другого выхода. Мы обычные, мирные, работящие люди. Мы не хотим, чтобы по нам стреляли боевым оружием. Мы не хотим, чтобы нас травили газом. Мы хотим жить в нормальной, справедливой стране, где уважают наш выбор. Именно наш выбор. Просто, и мы будем стоять тут до победы, до конца, потому что просто надоело. Невозможно жить в стране, где ты не имеешь право сказать свое мнение и свое слово. Мне больно видеть то, что происходит. Я уже говорила другим корреспондентам. Это мой район. Я выросла буквально на соседней улице.
И я просто не могу оставаться дома и смотреть, что происходит здесь по вечерам. И как обычных людей, абсолютно обычных, закидывают гранатами и стреляют в них пулями, как их бьют просто за то, что они вышли. И даже те, кто не вышел, а просто попался под руку. Ну вось бачым на гэтых кадрах акурат тая дзяўчына, якая ўжо перад гэтым была на відэо Тутбай. Ад свайго імя хочу сказаць дзякуй вялікі гэтым мужным жанчынам, якія не баяцца і выходзяць, каб выказаць свой пратэст таму, што адбываецца ў нашай краіне. Спадарства, заглядаю таксама зноў-такі да скрынкі смс-паведамленняў. Вось што вы нам пішаце. Што я думаю? Я думаю, як гэтыя настаўніцы з камісіяў прыйдуць да сваіх вучняў, асабліва старэйшых класаў, піша нам адзін тэлеглядач. Таксама ёсць яшчэ тэлеглядач пытаецца, а што з Алінай Скрабуновай? Добрый вечар, распавядзіце, калі ласка, дзе яна? Спадарства, у нас зараз на сувязі журналістка Ганна Галёта, якая сёння бывала акурат на месцы гэтых падзеяў каля станцыі метро Пушкінскай. Ганна, добрый вечар. Калі ласка, распавядзі, што ты там пабачыла, якія эмоцыі былі? Добрый вечер. Я проснулась сегодня из-за того, что сигналили машины зранку. Вось зранку пачалі збірацца людзі каля метро, прыносіць кветкі. У крамах, якія гандлююць кветкамі, літаральна ўсё скончылася, таму што людзі вельмі шмат кветак прынеслі да метро. Потым увечары недзе о 7 людей стало больше. Вось, я думаю, что недзе каля 1000 людей прыйшло сюды. Прыехаў АМАП, але спачатку яны не выйшлі з аўтобусаў, яны прыехалі на жоўтым аўтобусе, не выехалі. Людзі пачалі ляскаць у далоні, але прайшло літаральна паўгадзіны, і яны вярнуліся. Пачалі адганяць людзей у бок станцыі метро Спартыўнай. Вось, потым прыехалі яшчэ бок адзін аўтобус, аўтазакі, 2 буса зараз знаходзяцца на Пушкінскай. Людзей амаль што не засталося, але дагэтуль машыны сігналяць. Вось, і каля 100 чалавек засталося. Ганна, а дзе зараз ты знаходзішся, што бачыш, што адбываецца? Я зараз знаходжуся каля станцыі метро Пушкінская. Вось, каля Аўроры стаяць аўтобусы жоўтыя. Літаральна 2 хвіліны таму яны там стаялі. Вось. А хто ў гэтых аўтобусах знаходзіцца? 2 жоўтых аўтобусы, на якім прыехаў АМАП, і яны засталіся тут. І каля станцыі, каля Макдональдсу таксама стаяць аўтазакі. 2 аўтазакі і 2 буса. А ці ёсць там мірныя пратэстоўцы, ці заўважна нейкія скапленні людзей? Так, людзі ёсць, але засталося не так шмат, як было літаральна гадзіну таму. Скажы, калі ласка, ці ёсць нейкая, можа быць, эскалацыя там паміж сілавікамі, ці яны проста чакаюць нейкай каманды па тваім назіранням? Я думаю, што, мабыць, чакалі нейкую каманду, але яны там спрабавалі, людзі спрабавалі з імі размаўляць. Вось, таму затрыманні былі тут. Я ведаю, што не шмат, але затрымлівалі. І літаральна 15 хвілін таму было затрыманне. А каго затрымлівалі? Людзей, якія прыходзілі на мірны пратэст. Па тваім назіранням ці падлікам прыкладна колькі людзей было затрымана ў гэтыя хвіліны? Было цяжка вельмі сачыць, таму што цяжка было, таму што усе яны былі ў натоўпе, і я не змагла нават палічыць. Дзякуй вялікі. Яны проста вырывалі людзей, вось, самі выбеглі натоўпам, вырывалі людзей, і было вельмі цяжка падлічыць, колькі чалавек. Але тое, што затрыманыя ёсць, гэта дакладна.
Дзякуй вялікі за гэтае злучэнне. Галоўнае, беражы сябе. Мы таксама будзем сачыць за тым, што адбываецца каля станцыі метро Пушкінскай. Ганна Галёта, наша журналістка, была з намі на сувязі з месца падзеяў. Віталій, тым часам заглядаю таксама ў інтэрнэт. Вось што паведамляе УУС горада Берасці. 12 жніўня каля 20:30 на вуліцы Фрунзе ў Баранавічах быў зроблены наезд на супрацоўніка міліцыі. Віноўнік, кіроўца аўтамабіля Great Wall Hover, спрабаваў скрыцца. Супрацоўнікі ДАІ пачалі пераслед на службовым аўто з уключанымі міргалкамі. На шматразовае патрабаванне аб спыненні мужчына не рэагаваў. Праваахоўнікі выкарысталі зброю, прастралілі кола. У выніку транспартны сродак быў спынены. Кіроўца ж кінуў машыну і скрыўся. І цяпер праходзіць на вышук кіроўцы, шукаюць чалавека, які наехаў на міліцыянта. Гэта ўжо не першы выпадак. Дарэчы, я хацеў сказаць, што у тым ліку было паведамленне пра тое, што быў застрэлены ці забіты супрацоўнік ДАІ. Пазней гаворка шла, верагодна, пра праспект Пушкіна, аднак пазней гэтую інфармацыю назвалі фэйкам, і Міністэрства ўнутраных справаў досыць аператыўна таксама знепраўдзіла гэтую інфармацыю. Гаспадарства, і ў працяг тэмы Баранавіча ўжо зараз паказваем вам відэа, як сілавікі збівалі жыхара гораду. Ужас, ужас, ужас творим! Что вы делаете, блядь, 5 на одного? Попробуй один с краски с ним, блядь, что ты 5 кидаете? Что вы делаете с народом? Закройте! Я человек на одного! Адметна, што вось такія эскалацыі называюць супрацьстаяннем. Якія ж гэта супрацьстаянне, калі гэта, не сказаць, звычайны фашызм, калі людзі ў чорным, экіпіраваныя з дручкамі гумовымі, налятаюць на бяззбройнага чалавека, валяць яго на асфальт і збіваюць. Мне падаецца, што менавіта гэтыя сілавікі, яны найбольш, скажам так, цяпер працуюць на адхіленне Александра Лукашэнкі ад улады, таму што нават тыя людзі нешматлікія, якія ўсё ж такі падтрымлівалі кіраўніка краіны, пабачыўшы такое з вокнаў сваіх гарадоў, тым ліку не толькі ў сталіцы, але і ў многіх гарадах Беларусі, проста не змогуць застацца абыякавымі. Думаю, што ва ўсіх нянавісць да гэтай улады будзе толькі далей працягваць узрастаць. Рэжым трашчыць па швах, а зараз у нас з намі на сувязі наш корэспандэнт Александр Швед, журналіст з Баранавічаў. Александр, вітаю і распавядзі, калі ласка, што бачыў сёння ў Баранавічах, ці можа быць зараз што там адбываецца? Добрый вечер. Зараз уже тихо и спокойно. Днем женщины разладили акцию, ланцугом стали каля площади Ленина в Барановичах, каля фонтана, ланцуг длиной каля 150-200 метров, колеса женщин вышла. Так само не бачу, але было жорстко збить все. Мужчины насупраць отеля «Горизонт». А з чым было звязанае гэтае збіццё, вось гэтыя кадры, якія патрапілі для Дубаю, і бачым проста азвярэлых, агалцелых сілавікоў, які збіваюць аднаго чалавека? Гэта жудасна, гэта насамрэч жудасна. Кажуць, наколькі я ведаю, колькі мне казалі, што гэта чалавек слухаў Цоя, перемен, требуют наши сердца, и из-за этого амафовцам, ці солдатам не понравилось, им дали команду ФАС, и они так жестко. Не могу слова, язык не поворачивается жестко. Александра, ці штосьці вядома пра лёс гэтага чалавека, ці сілавікі яго пакінулі ў спакоі пасля гэтага збіцця, ці ўсё ж такі затрымалі? Пакуль не. Гэта, на жаль, зараз мы будем звазвацца з вясной. Александр Войтешек, тут баранецкі праваабаронца.
Александра, таксама маю пытанне адносна Які час? таго, як праходзіў гэты ланцуг салідарнасці, ці ён праходзіў мірна, вось прыйшло, як ты кажаш, 100 жанчын, ці былі нейкія затрыманні, ці нейкія былі ввогуле эскалацыі канфлікта паміж гэтымі людзьмі ў чорным і тымі мірнымі дэманстрантамі, якія прыйшлі выказаць сваю пазіцыю? Это был ранний час, это было около 2 часов, и дякую Богу, что все прошло мирно. Жены стояли, и никто не подходил. Там стоять камеры у тым месцы, их знали Максима, и Максима наступственно будут потом. Але менавіта у гэты час ніхто не перашкоджваў. Все прошло мирно, и дякую Богу, что жанчыны пошли спокойно с этого места, с площади Барановской. А як рэагавалі мінакі вось на гэтае затрыманне, якое зараз бачым усе на экранах? Там не было мінакоў, там толькі з балконаў крычалі нецэнзурна, бо гэта насамрэч ужо не словы не выходзяць жудасна. Цяжка падабраць словы цэнзурныя. Цяжка гэта глядзець, а калі ты быць сведкамі. Гэта увогуле тут чалавек зрываецца і крычыць, бо звер і хужэй, чым за зверы, і так зверы не паступаюць у сваім свеце, як гэтыя людзі, цяжка называць іх людзьмі на сабе падобнага. Дзякуй вялікі за гэтае сведчанне. Александр Швед, журналіст з Барановичаў, быў з намі на ўпроставай сувязі. Спадарства заглядаю таксама да скрынкі смс-паведамленняў. Нам зноў працягваюць пісаць з абсалютна розных куткоў свету, прытым пішуць не толькі беларусы. Вось, напрыклад, ёсць паведамленне на ангельскай мове, я яго зачытаю ў перакладзе на беларускую. Вітаю, мы глядзім Белсат і мы пашыраем трансляцыю. Мы таксама, скажам так, таксама вызнаем вашу барацьбу за свабоду і праўду. Мы шакаваныя брутальнасцю Ганка і станда з Пільзня, Плзень, па-чэску Чэшская Рэспубліка. Вось што нам пішуць. Чамусьці, да, прыйшло паведамленне на ангельскай мове. Гэта вельмі цешыць, тым больш, калі людзі, хоць, магчыма, і не разумеюць беларускай мовы, можа, магчыма, гэта замежнікі, якія глядзяць, але бачаць... Больш-менш зразумець, што ж такі славяне, то... Так, это каб мы маглі перакласці, бо чэшскай мовы ў нашай рэдакцыі, напэўна, не ўсе ведаюць, хаця Вітаўт, вядома, ведае шмат розных такіх моваў. Ужо зараз паказваем спадарства, што адбываецца літаральна ў гэтыя хвіліны ў Менску. Вось адна з вуліцаў стаяць... Страшны корак такі. Машыны, заблакаваныя яны, так? Бо быў заклік блакаваць дарогі, каб такім чынам выказваць свой грамадзянскі супраціў. Вось мы бачым таксама на праспекце Ракасоўскага ўжо які дзень салюты перамогі, якія ўздымаюць дух людзей. У падтрымку мітынгуючых пусцілі гэтыя салюты ў Серабранцы. Это ўжо традыцыйна пад «Жыве Беларусь» сігналяць нават хуткія, паведамляюць тэлеграм-каналы. Ну што ж, тым часам яшчэ хацеў бы дадаць інфармацыю пра тое, што на Пушкінскую, з якой мы не так даўно звязваліся з нашай журналісткай Ганнай Галётай, там ужо людзі пакрысе разыходзяцца. Яшчэ одно прывітанне з вельмі далёкай зямлі. Вось чытаю смс-ку на беларускай мове, гэтым разам прывітанне з Новай Зеландыі. Я ніколі ў жыцці гэтак не ганарыўся беларусамі, як у гэтыя жнівеньскія дні. Дзякую нашай моладзі і жанчынам, асабліва дзякую ўсім журналістам, хто працуе і змагаецца ў гэтых жудасных умовах. Жыве Беларусь, перамога побач. Спадарства, дзякуй вялікі, што дасылаеце нам свае паведамленні. Разам з тым я бачу, што спрабуеце дазваніцца нам на Вайбер. На жаль, мы не можам аператыўна адказваць на ваши аўдыёзванкі ў жывым эфіры, аднак дасылайце смс-кі, мы іх зачытваем, мы аператыўна паведамляем пра тое, што адбываецца ў Менску і ў іншых гарадах Беларусі. Зараз 20
Белсад, другая 18, Менск, каля 30 космонавтаў выйшлі са двароў на станцыі метро Уручча. Сілавікі перайшлі праезжую частку праспекта Незалежнасці. Пра гэта перадае корэспандэнт Свабоды. А Пятроўшчына людзі перакрылі рух на пару хвілінаў. Усе вельмі ветлівыя і радасныя. Вось ёсць такія паведамленні. Спадарства, чытаю таксама паведамленні, якія, на жаль, цяжка праверыць, аднак зачытаю. Зноў-такі, мы не пацвярджаем гэтай інфармацыі, але такія прыходзяць да нас паведамленні, што 200 чалавек задзержаныя находзяцца в спортзале Октябрьской охраны города Гродно. Стыд. Нашыя калегі, вось я сёння раніцай звязваўся з горанняй, казалі, што сапраўды шмат людзей затрымліваюць, і нават былі такія чуткі, што не хапае месцаў па старунках, і таму невядома, дзе ўсе знаходзяцца. Ну што ж, мы не можам пакуль пацвердзіць інфармацыі канкрэтна пра ту спортзалу. Так, некаторых сапраўды трымалі вось у дворыку, напрыклад, вызвалены галоўны рэдактар выдання «Наша Ніва» Ягор Мартинович на сваёй старонцы ў Фейсбуку акурат сведчыў пра тое, што трымалі ледзь не цягам сотня у дворыку гэтых затрыманых, потым перавялі ў турму ў Жодзіна. Я думаю, што мы паспрабуем яшчэ звязацца і пачуць гэтыя сведчанні спадарства. Спадарства, і літаральна ўжо зараз мне падказваюць, што мы змаглі звязацца са спадарняй Вольгай з Пінску, ейнага мужа, які мае праблемы, хваробу з сэрцам, забралі. І больш падрабязна ўжо зараз даведаемся у спадарні Вольгі. Добры вечар, вітаю вас. Спадарня Вольга, ці чуеце нас? Студыя Белсад. Вы знаете, очень плохо слышно. Я только могу сказать, что сегодня задержали моего мужа. Он инвалид, сердечник. Ему поменяли шунты 3 года назад. Поэтому, понимаете, это настолько для меня дико, что я не могу даже объяснить, что это такое. Во-первых, я обратилась в Кирова 53. Мне сказали, что в списках его нет. Я побежала в прокуратуру, написала жалобу. Не знаю, ответят или нет. Потом вернулась назад, опять на Кирова 53, это город Пинск, и попросила, чтобы мне дали, значит, журнал жалоб и замечаний. Они мне позволили написать жалобу, что у меня похитили мужа. То есть я не знаю, где он находится, что с ним происходит. Дело в том, что он живет на таблетках. У него поменены шунты, 3 шунта. Понимаете, он не может жить без таблеток. Вот на данный момент мне не позволили ни передать ни теплые вещи, ни таблетки. Он без таблеток. И когда я писала заявление там, в ГУВД, он вышел. Так получилось, это стечение обстоятельств. Он вышел, и он говорит: Оля, ты представляешь, они сказали, что они меня убьют и посадят моего сына. Это что это такое? Спадарня Вольга, ці маглі б вы распавесці, пры якіх абставінах затрымалі вашага мужа? Вы знаете, что я была на работе, я не знаю, мне позвонили, чисто случайно моя бывшая коллега позвонила и сказала, что в телеграм-канале есть информация, что задержали Чешуина Анатолия. Я начала ему звонить, и он не поднял трубку, то есть звонок идет, а никто не поднимает. И я поняла, что, значит, все, что-то случилось. Он находился возле милиции, он там прописан, Партизанская, 18. Он приехал туда, потому что ему позвонили с агентства по продаже квартиры, и он поехал туда. Вот он сидел на лавочке, и в этот момент, я не знаю, кто его задержал, я не видела, меня не было. Но в штатском, скорее всего, что в штатском, его забрали под руки, повели, я так понимаю, что туда. Если я его увидела в ГУВД, значит, его завели на Кирова 53. Вот, он вышел, просто был, конечно, не в себе. Мне не позволили, хотя у меня с собой были кое-какие медикаменты, мне не позволили ничего передать, очень грубо разговаривали, ужасно грубо. Вот, и он сказал, мне сказал следователь, что меня убьют, а сына посадят. Спадарня Вольга, это вельмі жудасныя сведчанні. Цяжка нават поверыць, што праваахоўнікі могуць сказаць такія рэчы сваякам. Там было очень много, да, там было очень много женщин. Вы понимаете, я вас очень плохо слышу. Там было очень много женщин,
у которых посадили детей. И вот они рассказывали, что просто забегал ОМОН в кафе, избивали, вытягивали и садили в автозаки. И вот они там ночуют, эти женщины, понимаете, потому что они никакой информацией не обладают, они не знают, что с ними. Им нельзя передать ни теплые вещи, ни медикаменты, ничего, понимаете. Вот такая ситуация у нас в городе. И когда я стояла, я видела, как привозили в балаклавах, одеты без номеров, приезжали машины, и, понимаете, на голове у мужчины была майка надета сзади, спина вся побитая, его вели на Кирова 53. А что это такое? Вот объясните, как это, как мы можем жить в этой стране? Мы что, не можем выйти просто? Это что это такое происходит? И как мне теперь быть, понимаете, я переживаю, что он на таблетках. Я не знаю, примут ли они меня завтра. И они сказали, что его повезут, значит, на район куда-то. То есть он не будет отбывать здесь, а его куда-то перевезут. То есть либо Ивацевич, либо Столин. Понимаете, инвалид сердечный. Спадарня Вольга, вельмі перажываем разам з вами і шлем вам словы падтрымкі. Дзякуй вялікі за тое, што падзяліліся гэтай інфармацыяй, гэтым жудасным абыходжаннем з боку сілавікоў у адносінах да вашага мужа. Вельмі спадзяемся, што ўсё будзе добра і яго хутка выпусціць. Спадарыня Вольга з Пінску была з намі на сувязі, якая распавяла пра свайго затрыманага мужа з захворваннем сэрца, якому неабходныя лекі і з якому гэтых лекаў, як нам зразумела, пакуль ніхто не прадставіў. Як каментар вось да гэтай гісторыі, у тым ліку хацеў бы зачытаць одно смс-паведамленне. У нас вообще есть армия или офицеры? Кто-нибудь защитит народ от этого безумия? Есть ли честь у кого-нибудь из служащих в армии заступиться? Ну, гэта такое рытарычнае пытанне. Разам з тым было вельмі шмат паведамленняў і сведчанняў пра затрыманне журналістаў, нашых калегаў. Прынамсі, вось на праспекце Дзяржынскага мы ўжо паведамлялі вам, спадарства быў моцна збіты палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Віталь Цыганкоў. Таксама былі затрыманыя нашыя журналісты Любоў Лунёва і Зміцер Солтан, што, праўда, спадарыня Лунёва ўжо адпушчана. Люба нават паспела звязацца з нашай рэдакцыяй. Таксама паведамляецца пра затрыманне замежных журналістаў. Ужо казалася пра затрыманне і расійскіх журналістаў, і журналістаў з іншых выданняў. А кіраўнік МЗС Даніі паведаміў, што беларускія сілавікі напалі на дацкага журналіста. Міністр замежных спраў Даніі Епе Кофарт пра гэта паведаміў, аднак не назваў імя пацярпелага і не паведаміў падрабязнасцяў таго, дзе і як адбыўся гэты напад. Ну, таксама сёння вось вядома пра тое, што зніклі 3 грамадзяне Польшчы ў Беларусі, і МЗС Польшчы актыўна дамагаецца ў беларускіх уладаў, каб яны прадаставілі ім інфармацыю, дзе утрымліваюць, бо хутчэй за ўсё іх затрымалі. Аднак пакуль што беларускія ўлады ніяк нармальна не адказваюць, а ў Польшчы гэтая тэма развіваецца, яна падаецца ва ўсіх медыях пра тое, што палякаў затрымалі ў Беларусі на пратэстах. Спадарства чытаю таксама вось смс-паведамлення з Менску. В Каменной Горке люди из домов скандируют «Уходи, живе Беларусь!» Светят фонариками в окнах. І ўжо зараз неўзабаве спадарства хочам вам таксама паказаць зварот працаўнікоў Купалаўскага тэатру адносна вось тых актораў, так, адносна тых падзеяў, якія адбываюцца ў Беларусі апошнія дні. Спадарства, пакуль гэта інфармацыя рыхтуецца да вас, я б хацеў бы зачытаць таксама цікавы зварот афіцэрскіх сабраний внутренних войск. Ўсё ж таки падказваюць, што ўжо зараз могуць вывесці на экран менавіта гэта зварот ад актора Купалаўскага тэатру. Калі ласка, спадарства, вашай увазе. Мы, купалаўцы, з болем глядзім на тое, што зараз адбываецца ў нашай краіне. Мы паважаем законы правы чалавека, але кожны вечар жывем як на фронте. Скалечаныя людзі нікуды не знікнуць. Яны ніколі не забудуць таго, што з імі адбылося. Мы ўжо не зможам жыць так, як раней.
Мы патрабуем спыніць выкарыстанне сілы у адносінах да мірных людзей. Мы вельмі занепакоеныя тым, што нашыя сябры, нашыя калегі, суседзі, знаёмыя знаходзяцца пад арыштам. Мы супраць тэрору і гвалту. Мы супраць смерцяў і крыві ў нашай краіне. Мы хочам міру і спакою. Акторы супраць гвалту, а тым часам акторы Магілёўскага драматычнага тэатру выходзяць з прафсаюзу пасля затрымання свайго рэжысёра Уладзіміра Петровіча, якога затрымалі 11 жніўня падчас правядзення экскурсіі. Ліст адрасавалі на імя прокурора Магілёву Дмітрыя Ленчэўскага. Ёсць копія і ў распараджэнні рэдакцыі «Тут бай». Спадарства таксама хацеў бы зачытаць невялічкую кавалак з гэтага звароту. У арыгінале тут па-расейску. Задержание режиссера срывает репетиционный процесс, что ставит под угрозу премьеру и влечет за собой финансовый и репертуарный ущерб театру. На момент публикации письмо подписали 78 сотрудников театра. Спадарства таксама вось ужо прыходзіць ажно другое паведамленне, одно праз сацыяльныя сеткі, другое тут праз СМС. Обратите внимание на Лиду. Взрывают гранаты, стреляют резиновыми пулями. Что вось там силовики применяют специальные сродки ў дачыненні да грамадзянаў, якія выйшлі выказаць сваю палітычную пазіцыю. Мне вось паведамлялі пра тое, што зараз з намі на сувязі знаходзіцца Марыя Арцыбашева пад мурамі Цыпуна Крэсціна. Марыя, калі чуеш нас, то добрый вечар. Добрый вечер, паважаная студыя. Ці можна назваць гэты добры вечар добрым, бо ведаю, што шмат людзей сабралося пад сценамі Акрэсціна, якія хочуць даведацца пра лёс сваіх затрыманых сваякоў. Так, усё правильно. Правда, зараз ужо людзей паменшала, таму што літаральна з паўгадзіны таму сюды пад'язджалі амапаўцы са шчытамі. Людзі кінуліся на ўцёкі, на што АМАП адрэагаваў такім чынам, што пачалі казаць: не уцякайце, заставайцеся тут, мы ж тут з мірнымі намерамі. Натуральна, ніхто не паверыў у гэта. Яны дазволілі быццам бы стаяць, але папрасілі там у хуткім часе ўжо адсюль з'язджаць тых людзей, каб тут ніхто не ночыў. Я так разумею, што гэта можна прымаць як пагрозу на тое, што яны збіраюцца ўсё ж такі вяртацца. А ў прынцыпе, было прыкладна да гэтага прыезду АМАПа тут чалавек можа быць 300. Цяпер, можа, каля сотні засталося. Людзі вяртаюцца, вельмі шмат валанцёрства. Людзі прыязджаюць, прывозяць ежу, пітво, ваду гарачую, проста ваду, звычайную гарбату, гарачую ежу, сухненькія пайкі. То бок тут ежы значна больш, чым яе, у прынцыпе, нават трэба людзям. Прывозяць коўдры таксама, нейкія пледы для людзей, які збіраюцца тут ночыць. У прынцыпе, і на даху самога ЦИПу, Цэнтру ізаляцыі правапарушальнікаў, да гэтай пары стаіць нейкі незразумелы чалавек, як кажа, што гэта снайпер, які ўжо сёння нейкія стрэлы адтуль былі чутныя, калі людзі рынуліся да сценаў ЦИПу. Марыя, што кажуць людзі, з якой мэтай яны там стаяць, апроч таго, што хочуць даведацца пра лёс сваіх сваякоў, ці там былі таксама нейкія спантанічныя акцыі каля Акрэсціна? Не, акцый ніякіх не было, людзі вельмі стомленыя, стаяць, чакаюць хаця б нейкай інфармацыі, хаця б такім чынам яны хочуць падтрымаць тых людзей, якія знаходзяцца па-за гэтымі сценамі. Але шмат хто кажа пра тое, што збіраецца і ночыць тут. Калі раптам што, хаця б пільнаваць сітуацыю з гэтага боку. Дзякуй вялікі за гэтае ўключэнне. Марыя Арцыбашева была з намі на тэлефоннай сувязі каля сценаў Цэнтру ізаляцыі правапарушальнікаў на завулку Акрэсціна ў сталіцы. Спадарства, і ўжо зараз вашай увазе уласна меркаванне, выказванне тых, хто прыйшоў пад гэты ізалятар на Акрэсціна ў Менску сёння.
І учора, і пазаўчора, і сёння тут сотні тысячы людзей, якія шукаюць сваіх сваякоў. І нам не зразумела, чаму мы не маем права просто на інфармацыю. Ёсць тут дзеці, ёсць тут нашы браты, хто шукае мужоў, хто шукае, як я, сваіх сваякоў. Чаму за 3 сутак нельга просто дать списы? Я не думаю, что в этом есть некая тяжкость. Вчера утром задержали сына. Он не участвовал в массовых мероприятиях, он слаб здоровьем, активный гражданин и расклеивал листовки. Текст листовки призывал к забастовкам, как к мирной законной акции выражения протеста. И вот я не знаю, здесь он находится или нет. 66 лет, болеет сахарным диабетом, у него подшит кардиостимулятор. Я знаю, что, вроде по спискам с весны он находится здесь, но не дают передать никакую передачу. Вот я хочу несколько дней уже передать ему таблетки. В общем, мне единственное, что в 102 ответили, то, что ему окажут помощь, если ему будет плохо. Все, больше ничего мы не знаем. Официально никакой информации здесь нету. Говорят, что открывают камеры и просто выливают ведрами воду. На детей, которые просят помыться. Помыться, что им отключили холодную воду, что они пьют горячую воду с-под крана, которая вонючая. Понимаете? Что им пытаются всех подавить, их ставят на колени. Тяжело очень парням, мужчинам. Понимаете? К девочкам еще более лояльнее, но это не факт, что их не бьют. В одной камере не били, в другой могли избивать. Ищу, разыскиваю сына. Он пропал в 2:30 ночи с 9 на 10 число. Ребенок просто перестал выходить на связь. В течение 2 суток я не могла найти ребенка. Ни больницы, ни РУВД, ни суды, ни 102 не давали мне этой информации. В 102 мне говорили, что такого задержанного нет. Я ищу своего супруга. Достоверно известно, были очевидцы, как его задерживали, выходящего из магазина 10-го в районе Немиги. Человек просто выходил из магазина. Его связали, погрузили в автозак, избили. Были очевидцы, привезли сюда. Сейчас не могу найти, нет информации. Говорят, нету нигде. Я знаю, что мой сын здесь находится. Он находится здесь с 8 числа. Его пригласили на беседу и оставили. Потом я его только нашел в воскресенье. И вот он до сих пор здесь. Никак не можем передачу ему передать. У нас спадарства уже на сувязі галоўны рэдактар выдання «Наша Ніва» Ягор Мартинович, які нарэшце выйшаў на свабоду. Ягор, віншую з выхадам на волю. Распавядзі, калі ласка, як адбывалася твоё затрыманне, што адбывалася далей? Добрый день. Вам и слухачам, глядачам Белсата. По-перше, я хочу сказать великий дякую всем тем, кто странно меня шукал, сябрам, коллегам, знакомым, всем, кто непокоился за мой лёс. Ситуация была абсолютно дикунская, але подвойная беда в том, что у такой же ситуации опынаются у гэтай дні тысячи сем'яў у Беларуси, калі ихние сябры, знакомые, свайки некуды нібыта пропадают без весток. Атрымалася, что я ехал, это было уже не каля 2 гадзін ночи, забирать одного з коллегаў я адвёз там, покинул по дороге с места працы и поехал по еще одну коллегу, и на скрыжаванні проспекта Пушкина и улицы Матусевича на дорогу выскочил человек с автоматом, и он спыніў мяне и 2 машины упереди, загадал выйти из машины. Я хотел ему сказать, что я журналист, и он вельми обрадовался, что я журналист нашей Нивы, что я размаўляю з ім по-беларуску, сказал, тады тым больше идем аўтазак. Я нават не поспел заглушить машину, зачинить окна, так машина заставалась стоять просто вот отчиненная посеред дороги. Я шчыра удзячны тому человеку, які пасля ўначы яе ўбачыў, акуратненько перапаркаваў, бо там были ключи внутри, и вот на працягу дня пасля связался з редакцией и сказал, что вот ён, супоставивший все, зразумеў, что гэта мяне там менавіта затрымлівалі. Меня отвезли спочатку сформовали 200 на Крестина, але оно было переполненное. Тому меня отвезли у Заводская Раус, где я разом с остальными 20 человеками, там, с сколькими, за 45, по-моему, с автозака пролежал всю ночь тваром на траве.
І вось на наступны дзень павезлі ўсіх нас з аўтазакамі ў Жодзіна. Таксама трэба адзначыць, што гэта невыносныя ўмовы, калі у кабінку аўтазака, разлічаную на 3 чалавек, запіхваюць чалавек з 8, немагчыма дыхаць, жахлівая спёка, вады няма, людзі ледзь не страчваюць прытомнасць, тамапаўцы усміхаюцца і адказваюць, няма чаго было ісці рабіць рэвалюцыю. Прытым, што там былі затрыманыя проста кшталту таксіст, які заехаў на заправку, хлопец сядзеў у машыне, ему аўтаматам выбілі шкло і проста ўцягнулі з сабой. Вось, ну і адпаведна ўжо учора я апынуўся недзе ў абед у Жодзіна, аднак яшчэ палову дня сядзелі ў чарзе на афармленне, таму што затрыманых настолькі шмат, аўтазакаў настолькі шмат, што яны проста не паспяваюць рэгістраваць людзей і размяркоўваць па камерах. Наколькі я зразумеў, у выніку я вот і яшчэ астатнія все мы апынуліся на тэрыторыі турмы у Жодзіне. Гэта, ну, як бы не ізалятар, а менавіта турма, якая часткова цяпер пераабсталяваная пад удзельнікаў, пад тых, хто іх праходзіць пад маркай удзельнікі плошчы. Вось, ну і там уже, адпаведна, у камеры на 12 чалавек, нас было 28. Мы правялі ноч адну, і вось у сярэдзіне дня за мной прыйшло нейкае кіраўніцтва, сказалі, што здзіўлены, што мяне шукае ўся краіна, што страшны шухер, і вот што яны на працягу гадзіны мяне адпусцяць. Так, Ягор, ці выбачыліся перад табой за гэтае затрыманне, ці ўвогуле патлумачылі затрыманне якім-кольвек чынам? Прабачце ще раз пытанне. Ці выбачыліся перад табой за гэтае затрыманне, ці ўвогуле патлумачылі якім-кольвек чынам, чаму цябе затрымалі? Ну, як бы я разумею, што кіраўніцтву Міністэрства ўнутраных спраў неёмка, што так атрымалася, але ну, мяне затрымлівалі абсалютна аналагічна, як і десяткі, сотні людзей ні за што. Вот просто гэта я быў звычайным чалавекам, які апынуўся ў сваёй машыне ў раёне праспекта Пушкіна. Такіх было немало. Таму, ну, зразумела, што тыя спецназаўцы у балаклавах з аўтаматамі, які мяне затрымлівалі, як бы, ну, натуральна, што ніхто з іх не выбачаўся. Я думаю, што з імі ніколі ў жыцці я і не ўбачуся, і не хацелася б з імі бачыцца, конечно. Ягор, наш журналіст Станіслав Івашкевіч, якога таксама затрымлівалі, потым адпусцілі, далі штраф, паведамляў, што камеры гэтыя перапоўненыя, што не давалі есці, піць. Якія ўмовы ўтрымання былі ў Жодзіна? Разом со мной у заводскім русе на траве быў аператор Белсата. Я его спачатку не бачыў, а пасля ўбачыў ўжо ў раніцы у заплечніку яго вот этой мікрафон фірмовы аранжавы Белсата, ну, з аранжавай штукай версіі, ён вот таксама там і таксама напэўна ў Жодзіне ў выніку апынуўся. Я не хочу сказаць, што там, ну, не кармілі ці штосьці такое, яны кармілі, як вот усіх іншых этой ежы, ад якой ты не памрэш з голаду, але, конечно, гэта не ежа, а просто абы што. Камеры перапоўнены, вось я кажу, што на камеру з 12 чалавек нас было 28. Конечно, да, прыходзіцца спаць па двое ў ложку, укладваючыся валетам, а тых, хто не ўлазіць так, просто спяць седзячы на стале. На прагулкі нікога не выводзяць увогуле, перадач не прымаюць. Тое, ну, з чым людзі прыехалі там з заплечнікамі альбо з чым там, дзе можа быць запасное адзенне ці штосьці такое, нікому не выдаюць пасля. Просто вот ты сядзіш без нічога ў камеры, ні паперы, ні кніг там, ну, ні ў кого няма, натуральна. Ягор, таксама ведаю, што падчас гэтых акцыяў пацярпелі журналісты нашай Нівы. Прынамсі, адна з вашых калегаў была раненая вось гэтай гумовай куляй. Распавядзі, калі ласка, які лёс вашых журналістаў ці хтосьці яшчэ быў затрыманы апошнімі днямі? Ну, па аб'ектыўных прычынах я на 2 дні апошнія выпаў з інфармацыйнага жыцця краіны, апынуўшыся за кратамі. Было раненне нашай журналісткі Натальі Лубнеўскай у калена. Я вось менавіта знаходзіўся з ёй
у больницы, и вот уже с больницы поехал дапамагчы коллегам развесці іх па хатах, калі мяне і затрымалі. Спачатку дактары больницы казалі, што нам Наталья просто пераначуе і яе адпусцяць у раніцы, ну але вот яна паведаміла, я прачытаў, што яе пакідаюць, по-моему, мінімум да пятніцы, таму што, ну, ўсё ж таки аказалася больш сур'ёзна, чым меркавалася раней. Ну, пра астатніх пакуль не ведаю, дзякуй Богу, здаецца, не было зафіксаванняў ніякіх. Будзем спадзявацца, што абыдзецца. Дзякуй вялікі за гэтае сведчанне і дзякуй вялікі за вытрымку. Ягор Марцінович, галоўны рэдактар выдання «Наша Ніва», быў з намі на тэлефоннай сувязі. Праваслаўны святар з Менску, отец Александр Шарамко, анансаваў хросную хаду на заўтра. Хрысціяне горада Менску заўтра, у чацвер 13 жніўня, арганізуюць хросную хаду з іконамі для вернікаў пратэстантаў з бібліямі. Збор о 13 гадзіне каля катэдральных сабораў на плошчы Свабоды, Святадухава праваслаўнага сабору і касцёлу катэдральнага імя Найсвяцейшай Панны Марыі. Зноў-такі вернікаў пратэстантаў запрашаюць прыходзіць з бібліямі замест іконаў. Магчыма, што групы парафіяў будуць вырушаць да Нямігі ад сваіх прыхадскіх святыняў, ад парафіяльных святыняў да 13 гадзіны. Дарэчы, кажучы менавіта пра рэакцыю беларускай праваслаўнай царквы, сёння наш журналіст Александр Папко быў на адмысловай прэсавай канферэнцыі, якую праводзіў мітрапаліт Павел. Ён выступіў з заявай наконт апошніх падзеяў у краіне. Трэба прыпыніцца, трэба супакоіцца ўсім. Ён прызваў пагасіць канфлікт журналістаў, а таксама паведаміў, што за стол перамоваў можа сесці кто? Давайте послушаем уже зараз. И поэтому все надо сделать правильно. Для меня, вы знаете, потрясающая грусть. Искренне скажу, вы знаете, вот с таким чувством трепета, я думаю, что дай Бог, чтобы не произошло что-то еще более худшего. Поэтому остановиться надо, успокоиться всем, и одной стороне, и другой стороне, и все вместе выходить из этого положения. А вы помогайте, вы, как журналисты, старайтесь делать все возможное, чтобы нам не стать какими-то подстрекателями, понимаете? Вот от вас очень много зависит, знаете, не быть подстрекателями, освещать все происходящее так, как оно есть, но можно ведь по-разному прокомментировать, правда, любое событие. Поэтому от вас зависит очень много. Вы можете, как журналисты, или погасить вот даже эту вражду, как в семье, да, надо научиться друг у друга вовремя попросить прощения. Как в семье. Если только вот родители или дети, кто-то в семье друг у друга не попросят прощения, прости, даже не тот, кто виноват, а тот, кто более сильный духом, попроси прощения, скажи, прости, виноват. Потом пройдет какое-то время, и ваш противник или тот, с кем вы были в какой-то ссоре только буквально вчера, поймет, скажет, ой, ты знаешь, вообще-то я был виноват, ты знаешь, я неправильно поступил. Смирение, как только человек осознает, что только с Божьей помощью, а сегодня я вижу выход из этого положения, конечно, с Божьей помощью. Поэтому я пользуюсь возможностью, поскольку вы не разошлись еще, я сегодня хочу обратиться ко всем нашим архипастырям и пастырям. Мы молились вот в эти дни о белорусском народе, и мы сейчас продолжим молиться всем святым, и, конечно, Матери Божией, и Господу, чтобы Господь и все святые помогли нам преодолеть этот кризис. Поэтому давайте все вместе будем молиться, ну, где-то чего-то потерпеть, где-то пойти на какую-то уступку. Конечно, нельзя злоупотреблять никому своим положением или служебным положением. Я иногда смеюсь и говорю, знаете, вот мне как архиерею палка дана, да, волков прогонять, а ведь это не просто символ. Действительно, в древности архиереи от хищников защищали свою пасту. Была такая необходимость. Сегодня это символ. Вот. Но я же эту палку сейчас не употребляю в дело, а символ остается силой. А вот я сейчас ее защищаю паству
с помощью вас, наших журналистов, и призываю всех, давайте будем все вместе идти по этому пути. Владыка, а как вы видите диалог? Кто должен разговаривать с кем? Кого бы вы усадили за стол переговоров? Ой, это уже не мое дело. Я призвал депутатов, они же народные избранники, они же лучше знают, правда, власть имущие, они народные избранники. Вот, и поэтому, ну, им лучше подумать. Давайте все вместе подумаем. Все вместе. Я буду встречаться тоже с руководством, я тоже буду свое слово говорить, вы свое слово. А депутаты, они же избранники от народа. Но они же, как никто другой, знает, у кого, в каком регионе, какие есть проблемы. Поэтому мирным путем. А вам Божье благословение. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо, коллеги. Спадарства, ёсць паведамленне, што людзей, якія сабраліся каля сцен на Крэсціна, разагналі. Давайте зараз паглядзім кароткае відэа. Гаспадарства, ўжо зараз на сувязі з намі наша калега Хрысціна Чарняўская, якая знаходзіцца ў Новай Баравой. Хрысціна, прывітанне. Вітаю, добрый вечер. Хрысціна, распавядзі, калі ласка, што вакол цябе адбываецца, што ты бачыш? Ну вось зараз якби ланцуг солідарнасці разышоўся практычна некалькі хвілін таму. Людзі амаль 2 гадзіны прастаялі сёння ў Мінску даволі халодна, вось такім халодным летнім вечарам. Па іх словах яны выйшлі падтрымаць тых людзей, якія таксама зараз выходзяць на гэтыя пратэстныя мірныя акцыі. Ну а таксама у знак пратэсту таго, што іх галасы былі не залічаныя і тое, што як яны лічаць, выбары не адбыліся. Усё праходзіла вельмі мірна, у такой добрай суседскай атмасферы. Сабралася, ну, напэўна, менш 100 чалавек, але прыблізна вось гэта лічба, а таксама вельмі шмат людзей проста з вокнаў сваіх дамоў свяцілі ліхтарикамі, такі правялі флешмоб, хлопалі. Ну і машыны сігналілі, людзі як бы адгукаліся. А таксама цікава, што практычна, ну тут можна сказаць, кожныя 10 хвілін вакол квартала ездзіла патрульная машына міліцыі. Людзі таксама як бы гучна яе віталі. Ну і паміж імі ішлі такія размовы, што вось тут літаральна за некалькі кварталаў каля станцыі метро Уручча ўжо некалькі дзён разганяюць мірных дэманстрантаў і што калі да іх сюды не прыедзе аўтазак, то ім нават будзе неяк неёмка. Але аўтазак не прыехаў. Ну што ж, у тэлеграм-каналах ужо называюць сілавікоў слабавікамі, таму што, нягледзячы на ўсе страшэнныя рэпрэсіі, не ўдаецца здушыць народны пратэст. Хрысціна, ведаю, што вось гэты раён Новай Баравой становіцца такім вельмі моцным пратэстным. Ён яшчэ быў пратэстным да дня выбараў. Што праўда, ўжо зараз ва ўсім Менску выходзяць людзі на вуліцы. Тым не менш, вось менавіта Новая Баравая, ці яна нечым адметная, ці вось які баявы дух у людзей? Сапраўды, я б сказала, што яна адметная, таму што тут жыве вельмі шмат моладзі, тут у вокнах вельмі шмат чырвона-белых сцягоў, і самі людзі, яны, ну, як бы вось тут менавіта настроены на мірны пратэст, на падтрымку адзін аднаго, салідарызацыю, і як бы вельмі цёплая атмасфера у людзей, людзі размаўляюць адзін з адным, людзі дапамагаюць адзін аднаму. Таму як бы Новая Баравая, яна, можна сказаць, што адрозніваецца ад тых раёнаў, дзе таксама зараз праходзяць акцыі пратэсту. Дзякую сардэчна за гэтае сведчанне. На сувязі была наша калега Хрысціна Чарняўская з Новай Баравой пад Менскам, дзе яшчэ нядаўна быў ланцуг салідарнасці, у якім прынялі ўдзел дзесяткі чалавек.
Таксама ёсць сведчанні пра выбухі. У Ручча выбухнула 5 гранат. Гэта нейкае пекла, кажа наш корэспандэнт. А ў Каменнай Горкі каля мацерыка сілавікі абстралялі моладзь гумовымі кулямі. Гэта здарылася пасля таго, як юнакі час ад часу выходзілі на дарогу і крычалі абразы ў бок байцоў, паведамляе корэспандэнт нашай Нівы. Выпусцілі пару дзесяткаў куль. Пратэст у Каменнай Горцы доўжыцца ўжо 7 гадзін, перацякае з месца ў месца. Людзі таксама скандуюць «Жыве Беларусь» і «Сыходзь». У суседніх дварах, а на Богдановича таксама ў сталіцы дэманстрацыя з Куйбышева перайшла на гэтую вуліцу. Каласальная салідарнасць, паведамляе выданне «Наша Ніва». З дамоў на Богдановича жыхары крычаць, калі зверху бачаць, што міліцыя. Некаторыя выйшлі да пад'ездаў, трымаюць адчыненымі дзверы, каб прыняць дэманстрантаў у разе патрэбы. Таксама паведамляе выданне «Наша Ніва». Спадарства, тут вельмі мноства, просто велізарная колькасць смс-паведамленняў до нас прыходзіць, таму вы не крыўдуйце, калі ласка, што мы не можам усе зачытаць, просто час не дазваляе. Вось, напрыклад, карыстальнік, тэлеглядач з Полацку ўжо некалькі смс-ак піша аб тым, што увесь Полацак глядзіць цяпер Белсад. Дзякую сардэчна, мы таксама любім полачанаў. Полацак гэта вельмі стары горад, найбольш стары горад вядомы на тэрыторыі Беларусі. Спадарства, ўжо зараз вашай увазе відэа з Магілёва. Што там сёння было? Пакуль падказваюць, што няма ў нас магчымасці паказаць аператыўна, але мы вернемся да гэтага. А разам з тым партал «Онлайнер» паведамляе пра тое, што з розных раёнаў Менску прыходзяць паведамленні, што ў нашай сталіцы перастаў хадзіць грамадскі транспарт. Афіцыйных каментароў ад Менстранску атрымаць не ўдалося, аднак кіроўца аўтобуса пацвердзіў, што як мінімум у Малінаўцы рух грамадскага транспарту зараз не адбываецца. Тым часам нагадаю, што акурат у Малінаўцы былі чутны выбухі цягам апошняй гадзіны. Спадарства, ўсё ж падказваюць, што можам паказаць відэа з Магілёву, калі ласка, вашай увазе. Есть просто. Спадарства, зараз у вашай увазе відэа тых самых выбухаў у Менскім мікрараёне Малінаўка, пра які мы казалі крышачку раней у вашай увазе. Спадарства, мы намагаемся як мага хутчэй падаваць саму аператыўную інфармацыю, якую збіраюць тэлеграм-каналы нашыя журналісты, таму гэтае відэо часамі выходзіць у эфір без купюр, за што мы выбачаемся. Аднак, калі канчаюцца акурат цэнзурныя словы, то ёсць вось такія эмоцыі, якія мы бачым. Адбываецца нешта проста страшнае, неверагоднае ў нашай краіне ўжо цягам 4 дзён. Спадарства, таксама ёсць у нас яшчэ одно цікавае паведамленне, інтэрв'ю. Так, вось тут чытаю, заглядаю у тэлеграм-канал «Сымбальбай». Вось што пішуць, што Святлана Алексеевич, нобелеўскі лаўрэат,
заклікала Лукашэнку сысці ў адстаўку. Пісьменніца і нобелеўская лаўрэатка лічыць, што ўлада абвясціла вайну уласнаму народу. І далей прамая цытата. «Я бачу, як на вачах грамадства радыкалізуецца. Тое, як паводзіць сябе АМАП, нават ніхто з нас не мог уявіць. Проста хапаюць людзей на вуліцы. Затрыманыя сядзяць у спартовых залах, без ежы і вады. А самае галоўнае, людзі абсалютна мірныя. Ніхто вакол сябе не бачыць тых, хто любіць Лукашэнку, хто адстойваў яго так, як адстойваў раней. Сыдзі, пакуль не позна, пакуль ты не ўкінеш народ у страшную бездань, у бездань грамадзянскай вайны. Сыдзі». Гэта спадарства была нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексеевич, з якой паразмаўлялі журналісты радыё «Свабода». Тым часам паведамляецца, што выходзяць паўсюль, па ўсёй сталіцы шабаны. Таксама выйшлі на пратэсты, людзі збіраюцца, грунтуюцца. І таксама спадарства ёсць інфармацыя пра тое, што ў дварах Менску разносяць глас народу по усяму раёну. Таксама поступаюць паведамленні пра затрыманні ў рэгіёнах. Гэта Новополоцк, збіццё людзей. Гэта не застанецца без увагі нашых гледачоў. Мы будзем аператыўна паказваць вам усе злачынствы, якія чыняць фактычна бандюкі ў чорным, фашысты. Інакш не назавеш, бо нават казаць пра так званых праваахоўнікаў, у мяне прынамсі язык не паварочваецца. Абсалютна, ніяк не праваахоўнікі ўжо, а проста сілавікі, альбо калі глядзець на тое, што нягледзячы на 5000 затрыманняў, нягледзячы на смерці дэманстрантаў, нават ёсць ужо лічба ў 3 дэманстранты, нягледзячы на гэта ўсё, ніяк не могуць яны здушыць народны пратэст. Ўжо нават ёсць такое слова слабавікі. Аднак, нягледзячы на ўсё, ёсць таксама людзі ў пагонах, якія памятаюць яшчэ пра годнасць, пра нейкі гонар. І вось наступнае відэа акурат пра такога. Да! Вообще не нужно! Тише! Тише! Провокатор, нам не нужны точно так же, как и вам. Пожалуйста, это страшные мужчины. Если будут провокаторы, ходить на проезжую часть, то будут скотировать их. Сами, успокойтесь. Все будет нормально, не расстраивайтесь. Поддержим. Все будет нормально. Такая просьба. Мужчины, женская акция, они ушли. Мужчины домой. До 10 все. Класс. Давайте правительство будет расходиться. Спадарства, у нас таксама на тэлефоннай сувязі Юлія Пятрова. Кабета паведамляе, што адбылося затрыманне АМАПам. Юлія, добрый вечар. Спадарня Юлія, распавядзіце, ці чуеце нас зараз? Да, добрый вечер. Распавядзіце, што адбылося, пра якое затрыманне ідзе гаворка? На нас напали возле метро Каменная Горка, Грин. Мы ехали домой, ничем не провоцируя сотрудников, увидели людей в шлемах, остановились на обочине, чтобы переждать волну. Когда они пробежали, мы поехали дальше в сторону Притыцкого. Повернули к Грину и тихонько ехали во второй полосе. Когда доехали на съезд к Грину, сотрудники ГАИ включили мигалки и звуковым сигналом начали показывать, что нам надо съехать с дороги. Мы съехали, они включили громкоговоритель и сказали проследовать вперед.
Мы как бы проехали вперед, и когда завернули за парковку Грина, там, с задней стороны, они скомандовали остановиться. Мы остановились. Муж был за рулем. Они сказали выйти из машины. Муж попросил меня подать права. Я полезла в сумочку за правами. Когда я подняла голову, сотрудник во всем черном, без опознавательных знаков, держал автомат с широким дулом, направляющийся мне в лицо. Он кричал мордой в пол и говорил, чтобы вышла из машины. Я нашла ручку двери, открыла машину. С другой стороны машины был сотрудник в военном камуфляже. Схватил меня за голову и буквально кинул на землю, на асфальт. Вот. Мы лежали, они скомандовали руки за голову. Мы послушно выполняли все, что они от нас требовали. Потом они сказали перевести руки за спину. И я повернула лицом там, где лежал мой муж. Сотрудник в черной амуниции начал бить его дубинкой по ногам. Муж терпел, не поддавался ни на какие провокации, ничего не издавал практически ни звука. Вот. Вышел сотрудник в форме ГАИ, наступил ему коленом на лопатки, одел наручники. Второму парню, который ехал с нами в машине, с нами ехала еще семейная пара, их тоже положили рядом. Всем навели оружие, и ему достал сотрудник в форме ГАИ табельное оружие, пистолет. Приставил к голове и сказал, извиняюсь, очень тяжело говорить, и сказал, что лежать, не двигаться, он заряжен, даже не сомневайся. То есть я как бы не буду говорить матами, как они крыли на нас, это было просто страшно. Они тыкали автоматами в спину. Вот. Потом, когда подняли моего супруга, он, опустив голову, попросил, говорит, мужики, отпустите, мы просто домой ехали. На что сотрудник в черной амуниции ударил его под дых в область шеи и головы дубинкой. Вот. Парней начали сажать в тонированные машины ГАИ. При этом второму молодому человеку стали бить по ногам, говорить, собери ноги, всякое такое. Вот. Сотрудник в камуфляже подошел к машине, к нашей, начал выбрасывать бутылки с водой, которые лежали на полу на пассажирском сиденье. Вот. Швырял прямо в нашу сторону, на асфальт. Потом хлопнул дверкой, сел и уехал на моей машине. После задержания мы начали пешком двигаться в сторону дома. Сегодня я пыталась найти наших парней. Одного мы так и не нашли, то есть о нем нет никаких сведений нигде. Его сестра дежурит под Окрестино. Там дают информацию только скорые, которая постоянно туда заезжает и выезжает, потому что, говорят, очень избиты люди. Информацию дают только они, тем, просят у скорых, чтобы спрашивали хотя бы фамилии, чтобы люди хоть как-то знали, кто там содержится. По моему мужу сказали, что его осудили сегодня утром, дали 15 суток. Он сидит в Жодино в СИЗО. Но по спискам, которые дают в группу «Весна», его нигде нет. То есть я не знаю. Машину я пробовала сегодня найти. Я побывала на многих штрафстоянках, ее нигде нету. Она сотрудник ГАИ мне перезвонил, или милиции, я даже не знаю, они не представляются, и сказал, чтобы я попробовала сама пешком найти в том месте, где якобы нас задержали.
Вот, поэтому неизвестно, где содержатся люди, где находятся машины и в каких целях они собираются их использовать. Просто, жутко, очень жутко. Спадарня Юля, на ваш погляд, адкуль такая жорсткасць, фактычна, фашызм, калі вырываюць людзей, выцягваюць яго з аўта, збіваюць, за любое пытанне пагражаюць забойствам, адкуль столькі нянавісці да вас, простых грамадзянаў, як вы лічыце? Я считаю, что это люди, которым, я не знаю, наверное, как-то промыли мозги, настроили, что мы не люди, мы как какой-то расходный материал. И человечности ни в одном из них не было. Они были настолько жестокие, они как звери. Они просто нападают. Они не смотрят ни что ты девушка, ни что ты ребенок. Просто вот они сносят все на своем пути. Еще я не знаю, в интернете было такое, что забирали сотрудников СОБРа с передозировкой наркотиков. То есть, в нормальном здравом уме, я считаю, люди не будут себя так вести, кидаться на машины и на людей. Люди не делают ничего плохого, люди просто просят. И просто пропадают в никуда. Это даже высшая степень фашизма, потому что тогда люди хотя бы знали, что они в концлагерях, а теперь мы не знаем, где они пропадают. Спадарня Юлія, дзякую вялікі вам за гэтыя сведчанні. Трымайцеся, калі ласка, вельмі перажываем за ўсіх вас, за кожнага затрыманага. Дзякую вялікі і яшчэ раз усяго самага добрага. Спадзяемся, што вашу гісторыю пачуюць шмат хто і зробяць з яе досыць правільныя вынікі. Спадарства, ва ўсім свеце цяпер праходзяць акцыі салідарнасці з беларусамі. Вось у гэтыя хвіліны акурат у Лондоне актывісты патрабуюць ад уладаў Беларусі сумленнага падліку галасоў, а ад брытанскага ўраду неадкладных дзеянняў. Побачым, як будуць развівацца, ўжо ёсць заявы і прэзідэнта Польшы Анджэя Дуды, а таксама заявы літоўскага прэзідэнта Гітанаса Наўседы, які не выключае увядзення персанальных санкцый да рэжыму Александра Лукашенко, да самого кіраўніка Беларусі. Хаця, які ён кіраўнік? У меня нават ужо не паварачваецца язык называць кіраўніка кіраўніком, які элегантна прыпісаў сабе 80% галасоў, калі ёсць шматлікія сведчанні аб тым, што людзі, беларусы выказалі свой голас у падтрымку незалежнага кандыдата Светланы Ціханаўскай. Абсалютна, і Віталь, ведаеш, усе гэтыя гады, колькі працуе тэлеканал Белсат, мы прынцыпова не ўжывалі да Александра Лукашэнкі тытулу прэзідэнта, бо прэзідэнт гэта легітымна абраны дэмакратычна на выбарах кіраўнік краіны. Мы вось называлі яго кіраўніком краіны. Слова прэзідэнт было толькі калі мы казалі пра Лукашэнку як пра прэзідэнта Нацыянальнага алімпійскага камітэту. Але зараз увогуле нават кіраўніком ужо брыдка яго называць, проста суцэльна нейкі сапраўды узурпатар, бо была дыктатура, а цяпер маем ужо дыктатуру, якая ператвараецца ў нейкі такі ваенны рэжым. Больш за тое, Лукашенко нелегітымны кіраўнік Беларусі, бо, як ведаеце, ён змяніў канстытуцыю, каб можна было пераабірацца бясконцую колькасць разоў, і канстытуцыя, першапачаткова канстытуцыя 94 года забараняла. Да ў любой дэмакратычнай краіне спадарства пасаду прэзідэнта можна займаць максімум 2 разы. Ужо зараз, дарэчы, пакажам, на конфусе распавядаў, што ў Лондоне праходзіць акцыя салідарнасці, і маем таксама матэрыял ад карэспандэнткі расійскай службы BBC Аліны Ісачанкі, якая была на месцы падзеяў. Мы находимся у здания белорусского посольства в районе Кенсингтон в Лондоне. Здесь собрались более сотни белорусов в знак солидарности с теми, кто продолжает выходить на акции протеста в Минске и в других белорусских городах в надежде на перемены. Это конечная точка назначения. Ранее активисты собрались возле британского парламента и уже затем проследовали к зданию белорусского посольства. Я напомню, что именно здесь, в белорусском посольстве, в минувшее воскресенье сотни белорусов выбирали нового лидера своей страны. И несмотря на то, что официальные данные
и данные экзит-полов разошлись, по Лукашенко разброс между официальными и альтернативными данными был в 10 раз. Тем не менее, на этом участке уверенную победу одержала Светлана Тихановская. Впрочем, это уже не первая акция протеста в Лондоне. И сейчас со мной находится одна из организаторов, Сандра. Добрый день. Сандра, привет. Скажи, что привело вас сюда сегодня и чего вы хотите добиться? Это уже не наша первая акция. Очень сложно сегодня говорить, смотря на всю ситуацию, происходящую в нашей любимой родной стране Беларуси. Мы пришли сюда поддержать наших людей, наших земляков. Мы пришли выразить солидарность. Мы пришли выразить наш протест правительству, который просто зверски срывает людей с улиц. Мы также пришли требовать от Великобритании непризнания выборов, непризнания Александра Григорьевича Лукашенко как президента, а признания Светланы Тихановской. Лукашенко не наш президент. Выходят абсолютно все, и молодые, и взрослые люди, требуют свободных, честных выборов. Белорусы самые добродушные, сердечные люди. Они не хотят войны, они не хотят никакой вражды, они просто требуют правильного пересчета голосов. Они требуют правды. Смотри, вот насколько мне известно, вы уже отправляли петицию главе британского МИДа Доминику Рабу о нарушениях прав человека в Беларуси. Был ли на это ответ и что вы еще можете сделать, вот, находясь здесь, в Лондоне? Да, у нас очень много людей, которые буквально просто волонтерски пытаются как-то задействовать свои силы через социальные сети, через интернет. Мы рассылаем как можно больше обращений в МП, как можно больше обращений. У нас есть прямой контакт с Amnesty International, которая нас очень поддержала, и включая Аишу, которая здесь находится в UK. Мы забрасываем письмами. Есть ребята, которые мы делегировали, так сказать, силы между собой, и которые забрасывают, создают петиции, жалобы и требуют обратить внимание на весь произвол, происходящий в Беларуси. С твоей точки зрения, тебе кажется, британское правительство делает достаточно для ситуации в Беларуси? Мне бы очень хотелось, чтобы они сделали намного больше, чтобы они, правда, нас услышали. Мы здесь далеко от родины, пытаемся хоть что-то сделать. И очень надеемся, что британское правительство и люди нас услышат и помогут. Спадарства, бачу таксама вось на пікеце сярод нацыянальных нашых чырвона-белых сцягоў таксама быў адзін штандар партыйны, партыі «Народная грамада». Сёння акурат дзень народзінаў палітвязня Мікалая Статкевіча, які ад пачатку лета знаходзіцца за кратамі, карыстаючыся магчымасцю, віншую сапраўднага беларускага героя, які шмат церпіць за нашу свабоду. Вось такім чынам. Таксама бачу СМС-паведамленні, якія прыходзяць да нас ад вас, шаноўныя тэлегледачы. Вось, напрыклад, сярэдняя школа 84 горада Мінска. На наступны дзень пасля выбараў усе настаўнікі школы напісалі заявы на звальненне. Напярэдадні яны падпісалі фіктыўны пратакол. Дырэктар ніводную заяву не падпісала. Маўляў, не будзе каму пачынаць вучэбны працэс ужо неўзабаве 1 верасня. Ну так, спадарства, дарэчы, вось ёсць настаўнікі, якія звярнуліся, кажуць, мы вас вучылі, што ж вы робіце, навошта гэта ўсё. Разам з тым, спадарства, памятаем, што міністр унутраных спраў Юрый Караеў сёння заявіў пра тое, што праваахоўнікі не будуць затрымліваць журналістаў, перашкаджаць ім працаваць. А мы маем новае паведамленне пра затрыманне нашага калегу Андрэя Шобіна з Бабруйску. Ён зараз знаходзіцца ў Ленінскім Русе. Стала вядома, што 12 жніўня каля 21:30 у Бабруйску затрыманы журналіст і карэспандэнт бабруйскага кур'еру Андрэй Шобін. Ён скіроўваўся да сваёй сваячніцы, да журналіста-фатографа, каб асвяціць падзеі ў горадзе і, гледзячы па ўсім, трапіў у міліцэйскую аблаву ў цэнтры горада. Ягоная сваячніца пазваніла ў дзяжурную частку УВД бабруйскага Гарварда
райвыканкаму. Там паведамілі, што ў адносінах яго распачаты адміністратыўны працэс. Ён знаходзіцца у аддзяленні міліцыі Ленінскага району Бабруйску, потым будзе адпраўлены ў ІВС, а раніцай адразу з ІВС будзе суд. Мы будзем сачыць гаспадарства за падзеямі, абавязкова вам паведамляць аператыўную інфармацыю. Канешне ж, заўтра раніцай і цягам наступнага дня. Вось гэтыя кадры, якія вы бачыце на экране, гэта самае свежае відэа з Менску. Бачым, нягледзячы на тое, што міліцыянты паводзяць сябе як паводзяць, людзі працягваюць выходзіць, і гэта на праспекце Дзяржынскага, з таго, што я бачу, памятаючы Менск, адбываецца. Людзі з нацыянальнымі сцягамі, з машынаў. Так, сёння сапраўды у Малінаўцы вось гучалі выбухі. Таксама выйшлі медыкі, якія выцягнуліся ў ланцугу салідарнасці каля медыцынскага універсітэту. Яны выйшлі на падтрымку арыштаванага падчас гэтых акцыяў свайго калегі Андрэя Вітушкі. Стаялі з плакатамі, дзе казалася пра тое, што ён патрэбны сваім пацыентам. Ну так, пытанне, а хто будзе лячыць? АМОНаўцы будуць лячыць? Ну, сумняюся, замест дактароў. Гаспадарства падказваюць, што ўжо зараз нам удалося скантактавацца са спадарняй Анастасіяй, якая знаходзіцца пад ізалятарам на Акрэсціна. Вось ужо 4 дні туды прыходзіць. Спадарня Анастасія, вітаю вас. Здравствуйте. Спадарня Анастасія, распавядзіце, калі ласка, сваю гісторыю, чаму вось вы ўжо 4 дні знаходзіцеся пад ізалятарам на Акрэсціна? Я вообще ищу мужа. Муж пропал 9 числа в 10 вечера. Мы последний раз созванивались. Он был на Партизанском проспекте. Он позвонил, говорит, я скоро буду. По итогу человек пропал, ничего не известно было до 7 утра. В 7 часов утра позвонил парень, вообще не с Минска, и сказал, говорит, вот мне дал номер твоего телефона твой муж, он находится в Цепе. Вместе с твоим другом они находятся в одной камере. Вроде бы как все хорошо, есть возможность приехать забрать. Я собрала ребенка, мы собрались, приехали сюда. Когда подошла к ОМОНу, они просто на меня налетели, говорят, здесь нечего делать, информации никакой не дадут. Но мы стояли до последнего, подавали списки волонтерам, волонтеры подавали списки начальству заведений, и когда выходили, начальники говорили, что таких имен нету. Мы стояли до вечера, подавали списки несколько раз. На следующий день мы опять же приехали с самого утра, подали заново списки. То есть в течение 3 дней неизвестно было. Приехали сегодня после Жодина в 9 утра, подали списки, сказали, что мужа нету, но друг находится здесь. В 6 вечера, примерно в 6 вечера позвонил участковый из Заводского района и говорит, что есть информация о том, что я был на ИВС, муж находится в камере вместе с другом, у них все хорошо, их пока, он сам лично приносил поесть, вроде бы как бы был суд и дали 15 суток, но информация недостоверная, возможно, что будут выпускать ночью. После этого, чтобы утвердить информацию о том, что они находятся здесь, чтобы как-то передать какие-то посылки, вещи теплые, подали списки, заново сказали, что их здесь нет. Звонили на Жодина, достоверная информация о том, что людей, которые задерживали 9 числа, у них их не находится. И вот до сих пор неизвестно где, что и как, но информацию на Цепи не дают никакую, просто игнорируют, с людьми не выходят вообще никоим образом на связь. Пытался даже разгонять ОМОН, думая, что люди чем-то вооружены, но, скажем так, самые смелые оставались тут. И вот уже 4-е сутки пошли, как неизвестно, где человек, в каком состоянии находится и где вообще его искать. Гэта жахліва. Мы вельмі вам спачуваем, спадарня Анастасія. Вось такая гісторыя, калі немагчыма даведацца. А скажыце, калі ласка, ці можа быць усё ж такі, вось вы казалі, што вам раней розныя людзі паведамлялі інфармацыю, што ваш муж можа знаходзіцца альбо на Акрэсціна, альбо, можа быць, ему 15 суток далі. Мне рассказал это парень, который находился с ними в одной камере, которого просто отпустили.
А парень вообще сам не минский, ему просто муж дал мой номер, передать, что все хорошо, и просто, чтобы он мне передал, где он находится, чтобы можно было хотя бы, чтобы была возможность, где искать. А по итогу, когда приехали сюда, вот 4-е сутки, говорят, что его тут нет. Жахліва, зноў-такі паўтаруся. І вось на вашу думку, вось гэтыя міліцыянты, якія працуюць у ізалятары, чаму яны адмаўляюцца падаць нармальную інфармацыю? Здаецца, не так складана сказаць, ёсць чалавек там у іх ці няма. Вот як яны з вамі сябе паводзяць? Они не дают такой информации, потому что они думают, что люди будут уходить отсюда и искать где-то в других местах. Но когда люди обзванивают все места, все РУВД, подают заявки через 102, через 103 ищут, и когда им где-то подтверждают, что они, вот, допустим, в каком-то из судов подтверждают, что они действительно на цепи, они просто понимают, что информация достоверная, и они просто прекращают переходить на связь. То есть они стоят, смотрят, они смеются в лицо. Сегодня, когда на автовазах увозили людей, они просто подходили, когда им задаешь вопрос, ну, ребят, ну вот за что? Они просто улыбаются и говорят, а потому что так надо. Все, это весь их ответ, они в грубой форме общаются. И никакого уважения. Им просто нравится то, что люди, как собачки, стоят здесь и просят хотя бы хоть какой-то помощи. Они снимают с крыш все на камеры, и они просто получают от слез других людей какое-то удовлетворение, что ли. Сапраўдна нейкі садызм. Вось то, што вы распавядаеце, гэта цяжка псіхічна нармальнаму чалавеку зразумець. Спадарня Анастасія, хацеў бы толькі яшчэ раз падкрэсліць, што ўсе нармальныя людзі Беларусі з вамі, мы ўсе вас падтрымліваем і разумеем, што праўда на баку, у тым ліку вашага мужа, і што ён за годную справу. Вось такім чынам вашая сям'я цяпер терпіць, што вы не можаце знайсці, дзе знаходіцца ваш муж. Зычым вам моцы, здароўя, гэта ўсё перажыць, трымацца і ўсяго вам найлепшага. Спасибо, будем отстаивать как можем. Спасибо большое. Дякую вам вялікі. Дзякуй вялікі вам, і мы спадарства таксама к крышачку пададзім вам інфармацыі. Нам пішуць, што ў Шабанах свецяць у вокна дамоў і кідаюць шумавыя гранаты. Таксама спадарства цікавая інфармацыя пра тое, што сузаснавальнік і CEO PandaDoc Мікіта Мікадо, які стаў вядомы пасля фільма Юрыя Дудзя пра Крэменевую даліну, звярнуўся да беларускіх сілавікоў, тых самых сілавікоў, якія збіваюць ужо 4 дні запар беларусаў. Ён абяцае ім фінансавую падтрымку ў абмен на адмову збіваць мірных дэманстрантаў. А тым часам у нас спадарства ёсць заява унутраных войскаў МУСу. Я дазволю вам зачытаць. В таких условиях звяртаюцца да сілавікоў вось гэтая арганізацыя, гэтая структура. В таких условиях важнейшую роль в защите конституционного строя национальной безопасности Беларуси играют офицерские кадры, обладающие высоким уровнем знаний и навыков, являющиеся образцом выполнения воинского и служебного долга. Мы, офицеры внутренних войск, осознавая всю ответственность, возлагаемую на вас, военнослужащих и сотрудников всех силовых структур, призываем вас и впредь проявлять свои лучшие качества: патриотизм, профессионализм, здравый смысл, волю и решимость. Як бы ты пракаментаваў, Вітаўт, вось такую заяву? Ведаеш, вельмі змяшаныя пачуцці, тут і смех, і грэх, як кажуць, таму што з аднаго боку гэта проста смешна, што яны гавораць, з другого боку ты, калі ўзгадваеш, як, напрыклад, у Горанні БТР урэзаўся ў машыну, дзе знаходзілася сям'я з 5-гадовай дзяўчынкай, 5-гадовая дзяўчынка была ўся ў крыві, яе завезлі ў шпіталь на аперацыю, мужа затрымалі, а жонцы сказалі, што гэта вы самі ва ўсім вінаваты людзі. Вось калі ты на это ўсё глядзіш, і тут вот ёсць такі зварот, што вы лучшие свае качества праяўляеце. Высшая кропка цынізму, я б так назваў, альбо зборам абсурдальных нейкіх просто набораў слоў. Інакш гэта не пракаментуеш. Спадарства, у нас таксама ёсць яшчэ адно апытанне каля Акрэсціна. Давайте паслухаем ужо цяпер.
Стою, трое суток уже. Жену забрали с избирательного участка 9 августа. Третьи сутки находится здесь. Хотя бы я знаю, что она здесь, потому что многие люди просто не знают, где их родственники. 9 числа людей забрали с площади, и до сих пор люди не знают, просто они обращаются в разные тут 2 учреждения. Ни списков, ничего не дают, то есть просто отвратительное отношение к людям. Завтра, надеюсь, будет суд. Надеюсь, все-таки у нас хоть как-то законы в стране сработают, что больше 3, когда 72 часа, и должно быть решение суда, либо человека отпускают. Задержали моего сына с рабочего места. Просто пришли и забрали, привезли. Где он сейчас, мы не знаем. Вроде бы как здесь должен быть. Там в списках нету его. Ждем сюда. Будем сидеть, пока что-то не узнаем, потому что я не уеду так. Задержана дочка, я предполагаю, что она задержана, хотя точной информации нету до сих пор. Я вот здесь с утра, обещали предоставить какие-то списки, но утром ничего не предоставили, обещали предоставить вечером, тоже никаких списков. Вечером какие-то списки были, но моего ребенка там, не оказалось. Потом я отстоял еще там 1,5 часа очередь в том окошке, которое сзади, и тоже никакой информации, к сожалению, получить не удалось. Не знаю, мне кажется, это специально делается для того, чтобы, поиздеваться, что ли. Завтра, конечно, я сюда приду и в Жодино поеду, потому что говорят, что много людей отсюда увезли в Жодино. Будем искать. Спадарства, вы у нас пытаецеся, чаму мы не праводзім прамых жывых відэатрансляцый з Менску. На жаль, інтэрнэт да сённяшняга дня нестабільны, пакуль сігнал таксама нестабільны. Все это звязана з тэхнічных прычынаў, але таксама і з мэтаў бяспекі, бо як толькі нашы журналісты з'яўляюцца на відэасувязі у кадры, на іх палююць сілавікі, мы таксама звяртаемся да ўсіх спадарства нераўнадушных грамадзянаў, тыя, хто паважае працу журналістаў і хто хоча мець аператыўную інфармацыю, дапамагаць нашым журналістам таксама пры магчымасці, калі это патрэбна, падтрымаць іх і дазволіць ім перачакаць у бяспечным месцы, калі адбываюцца такія масавыя затрыманні. Вось літаральна 2 дні таму, калі я размаўляў сидзячы у студыі з нашай калегай адважнай Кацярынай Андрэевай, калі былі вельмі такія жорсткія сутычкі ў раёне метро Пушкінская, калі сілавікі прымянялі гумовыя кулі і светла-шумовыя гранаты. Акурат Кацярына распавядала, што адна жанчына проста пусціла яе ў сваю кватэру для таго, каб Кацярына магла схавацца уласна ад гэтых сілавікоў неадэкватных. І там Кацярына уласна перачакала гэтае паляванне за ёй і змагла нават адтуль з кватэры, лежачы на падлозе, распавесці нам у жывым эфіры, што адбываецца. Так, ляжалі на падлозе, таму што свецілі лазерамі ў вокна спадарства. Ёсць таксама сведчанні пра тое, што свецяць часамі такім чынам на гаўбіцы, пільнуюць, і нават гэтыя сілавікі спрабуюць патрапіць, выстраліць у тых, хто выходзіць на балконы. Тым часам у Малінаўцы пратэст, які мы вам ужо паказвалі, там пабывалі нашыя корэспандэнты, паразмаўлялі са сведкамі падзеяў, з удзельнікамі. Давайте паслухаем ужо цяпер. Это долг нашего поколения. Да. Как сказала одна очень хорошая женщина, что мы, к сожалению, вам, вашему поколению оставляем такое разбуренное государство. Поэтому, в общем-то, мы должны хоть как-то помочь, хоть как-то чтобы помочь его убрать нашим детям и нашим внукам. Лукашенко развязал войну супроць уласнага народу. Так нельга з народом поступать. И он проиграл на выборах, проиграл. Перемогла Светлана Тихановская, и он повинен сысці. И народ супраць яго узняўся. Я бачу, пакуль ён не сыдзе, народ не супакоіцца. І суліць не будзе, суліць не уйдзе. І іншыя акцыі будуць толькі нарастаць. Может быть, я здесь и не стоял, если бы на
какой-то хотя бы более-менее приблизительный процент огласили, а не то, что вообще соврали, говорю, сделали все как нужно для них, для этой кучки заседателей, которые во дворце заседали. Ну, а народ вытерли ноги, а таких, как я, других людей, ну, а большинство людей. Поэтому обидно, поэтому и выходим, поэтому и вот здесь стоим, как... Ну, надеемся, что-то изменится, что-то, ну, в любом случае, будем собираться. Нязломны дух беларусаў вось ужо 4-й дзень працягваецца народны супраціў супраць злачыннага рэжыму Лукашэнкі. Так нават адкрыта ўжо не трэба тут нешта там вакол, як кажуць, забіваць словы. Гаспадарства, ёсць паведамленне таксама, што тэлеканал АНТ зрабіў новае заяву адносна Святланы Тихановской. Дозволю себе зацитовать. Тихановской в КГБ дали прослушать запись, где соратники планировали ее убить, и именно поэтому она выехала из Беларуси. Готовится возбуждение уголовных дел по статье убийства, подготовка убийства. Ну что ж, гэтага сюжету мы пакуль не бачили з Вітаўтам. Напэўна, вы, спадарства, маеце таксама магчымасць паглядзець вечаровыя выпускі дзяржаўных тэлеканалаў, некім чынам адрэагаваць на гэтыя сюжеты, і цікава, што ўсё больш журналістаў звальняецца з дзяржаўных тэлеканалаў. Вось, спадарства, з апошніх фактычна хвілінаў інфармацыя. З БТ сышоў вядоўца тэлепраекту Мінабароны, звярнуўся да вайскоўцаў. Ён запісаў відэа. Пачну з галоўнага, кажа ён. Я больш не вядоўца гэтага тэлепраекту. Сышоў сам, не без прыгод. Гаворка пра вайсковую праграму «Арсенал» на канале «Беларусь-1». Дык вось, сышоў сам, не без прыгод, але сышоў. 5 гадоў я негалосна быў медыйнай асобай Міністэрства абароны Рэспублікі Беларусь. Я б ніколі, нават у самым страшным сне, не падумаў, што салдаты і тэхніка, пра якія я расказваў, могуць быць ужываныя супраць свайго народу, супраць мірнага насельніцтва краіны, супраць жанчыны, не дай Бог, дзяцей. Я хочу звярнуцца да вайскоўцаў, салдатаў і афіцэраў. Вы чакаеце загаду? Вы выдатна усведамляеце, якім будзе гэты загад, і хутчэй за ўсё разумееце, якімі будуць наступ. Падчас трошкі раней, Віталь, ты гаварыў пра тое, што сузаснавальнік кампаніі «Пандадок» Мікіта Мікадо звяртаўся да беларускіх сілавікоў, і ўжо зараз можам вывесці гэты зварот у форме відэа на экран. Привет, я Микита, успешный IT-предприниматель из Беларуси. Обращаюсь к силовикам военным Республики Беларусь. Друзья, сейчас очень тяжело перейти на сторону добра. Однако, если причиной тому является то, что есть какие-то финансовые сложности, пожалуйста, обращайтесь, я буду рад помочь. Кроме того, хочу попросить всех наших успешных IT-предпринимателей, миллионеров, сделать то же самое. Возможно, получится сделать так, что большое число людей перестанет избивать женщин, детей и вести войну против собственного народа. Спасибо. Ну што ж, я думаю, спадарства, варта прыслухацца. Гэты зварот адрасаваны ў першую чаргу вайскоўцам, сілавікам, якія робяць злачынствы на вуліцах беларускіх гарадоў ужо 4-е сотні запар. Зрэшты, можна пабачыць, што акурат сёння ёсць ужо дастаткова так з дзясятак прэцэдэнтаў, дзе міліцыянты альбо вайскоўцы ўнутраных войскаў прызнаюцца, што яны супраць гэтага ўсяго, дзе яны выкідаюць дэманстратыўна сваю форму ў сметнік альбо выкладваюць здымак, кажуць, я вось там праслужыў, напрыклад, 14 гадоў, у мяне чыстае сумленне, але я не магу на это ўсё глядзець, я сыходжу з органаў. Можна на канале Нехта Лайф вельмі шмат гэтага ўсяго з'яўляецца сёння. Акурат увогуле такі першы бадай прэцэдэнт быў у Берасці яшчэ напярэдадні, калі зафіксавалі на відэа, як адзін міліцыянт зняў свой шалом, зняў і проста адмовіўся таксама разганяць людзей. Ну, гэта ўсё сведчыць, што тая аўтарытарная сістэма, якую выбудоўваў Александр Лукашенко цягам 26 гадоў, паступова
разрываецца, яна трашчыць па швах. Напэўна, што з кожным днём мы будзем назіраць усё большае яднанне беларусаў супраць злачыннага рэжыму Лукашэнкі. Разам з тым ёсць сведчанні пра тое, што ўсё больш, як я уже казаў, журналістаў звальняюцца з дзяржаўных тэлеканалаў. Гаворка і пра Яўгена Перліна, гэта вядоўца тэлепраграмаў белтэлерадыёкампаніі, каментатар Еўрабачання. Ён звярнуўся таксама да сваіх гледачоў праз Facebook. Таксама гэта Сергей Козлович, гэта Александр Шустер, Татьяна Філіпченка, журналістка навінаў на першым канале беларускага радыё. Гэта Вера Карэтнікава, вядоўца «Добрая раніца Беларусь» на тэлеканале «Беларусь-1». Вольга Багатырэвіча, вядоўца тэлеканалу АНТА, таксама вядоўца ранішняга кулінарнага шоу на СТБ, Тацяна Бародкіна, якая ўжо была ў нашым эфіры, размаўляла з нашымі журналістамі, распавяла пра тое, што ейны муж трапіў таксама пад рэпрэсіі падчас гэтых акцыяў. Яна больш не можа назіраць за тым, што адбываецца ў краіне, і просіць не лішаць будущего наших дзяцей. Спадарства, ўжо зараз на сувязі з намі наша калега Кацярына Андрэева з Менску. Каця, вітаю. Вітаю. Кацярына, распавядзі, калі ласка, дзе ты цяпер знаходзішся і што адбываецца недалёка ад цябе? Я знаходжуся на Лагойскім тракце каля гандлёвага цэнтру Норд. З боку вуліцы Хамарніка пад'ехала некалькі аўтазакаў, з іх выскочылі амапаўцы і пабеглі на людзей. Тут стаяла прыкладна некалькі сотняў пратэстоўцаў, можна было пачуць «Жыве Беларусь», людзі працягвалі скандаваць, нягледзячы на прысутнасць амапу. Пры гэтым частка Лагойскага тракту, вось гэты кавалак каля Норду, ён перакрыты сілавікамі, то бок руху тут цяпер няма, стаяць машыны ДАІ, а ўнутры стаіць вайсковая тэхніка. Людзі адразу пабеглі ў распікную, тут такі сквер, яны ў гэтым скверы спрабуюць схавацца, забегаюць у пад'езды, вельмі такая напружаная атмасфера цяпер, і пры гэтым у дварах не ва ўсіх атрымліваецца схавацца, было некалькі затрыманняў, нам паведамілі відавочцы, якія тут знаходзіліся за некалькі хвілін да нашага прыезду, што ўжо былі тут затрыманні, то бок людзей зацягвалі ў гэтыя аўтазакі. Скажы, калі ласка, Кацярына, як сябе паводзяцца сілавікі, бо бадай, што вельмі агрэсіўна ўсе вось апошнія сведчанні? Цяпер тут на Лагойскім тракце так паводзяць сябе агрэсіўна. Страляніны мы пакуль не чулі за той час, што тут знаходзімся. Нібыта не было светла-шумовых гранатаў, але яны адпаўліваюць пратэстоўцаў, то бок яны у поўнай экіпіроўцы, за імі бегаюць па дварах, людзі спрабуюць схавацца, а яны бегуць за імі ўсё адно і збіваюць, наколькі мы разумеем, нам казалі, што было збіццё. Цяпер мы чуем крыкі людзей з боку гандлёвага цэнтру Норд. Працягвае стаяць там вайсковая тэхніка, і схавацца ва дварах атрымліваецца не ва ўсіх, то бок яны забягаюць проста сюды. Вось мы цяпер у двары знаходзімся і адсюль размаўляем, таму, мабыць, будзем шукаць нейкае лепшае месца, каб пабачыць падзеі, бо тут небяспечна робіцца ў гэтых дварах. Кацярына, дзякую табе за гэтае сведчанне. Трымайся, беражы сябе. На сувязі была Кацярына Андрэева з Менску, недалёка ад Лагойскага тракту, дзе АМАП пачаў затрымліваць дэманстрантаў. Спадарства, з мінулых дзён вельмі важна падкрэсліць, што на раёнах, вось там, дзе АМАП пачынаў разганяць людзей, мясцовыя жыхары адчынялі часта пад'езды перад дэманстрантамі, упускалі дэманстрантаў, зачынялі перад АМАПам. Спадзяюся, што зараз таксама, калі хтосьці глядзіць нашу трансляцыю вось у тым раёне, дзе была Кацярына Андрэева, таксама неабыякавыя жыхары дапамогуць нармальным людзям адысці ад вось гэтых бандытаў у форме, пазбегнуць затрымання. Спадарства, таксама яшчэ ёсць інфармацыя пра новыя крымінальныя справы. Гаворка пра украінскіх праваабаронцаў, якіх затрымалі сёння ў сталіцы. Пра гэта распавяла праваабаронца беларуская Тацяна Равяка.
Украінскія грамадзяне Константин Равуцкі, Евген Васильев, яны былі у доме Тацяны Равякі падчас гэтага расследавання. У рамках гэтага расследавання быў праведзены ператрус на кватэры, дзе яны спыніліся раніцай 12 жніўня. Там іх уласна і затрымалі, канфіскавалі кампутар, украінскі пашпарт Евгена Васильева і іншыя рэчы. Рашэнне аб ператрусе было падпісанае прокурорам Савецкага району Менску. Паводле звестак Тацяны Равякі, украінцы знаходзяцца ў адным са следчых ізалятараў. Пра затрыманне Цэнтр Вясна паведаміў амбасаду Украіны ў Менску. Ну і справа грунтуецца на падзеях у сталіцы, якія пачаліся 10 жніўня і якія ўлады называюць масавымі беспарадкамі. Пра гэта сказала Тацяна Равяка. Яны мае сябры, мы разам вучыліся на праваабарончых курсах, прыехалі толькі сёння ў Беларусь, папілі кавы, пайшлі гуляць і былі затрыманы. Яны не маглі, не ўдзельнічалі ні ў якіх беспарадках, падкрэслівае праваабаронца. Спадарства, ну што ж, пакуль на Лагойскім тракце разганяюць людзей, адкрываю тэлеграм-каналы і бачу, што у Лошыцы, у Малінаўцы людзі выходзяць, у Малінаўцы нават выйшлі маніфестанты на праезжую частку, і кіроўцы гэтаму не крыўдзяцца, сігналяць у знак падтрымання. І пытанне, ну, колькі АМОН будзе туды-сюды ездзіць, з раёну на раён, ва ўсёй этой экіпіроўцы бегаць туды-сюды, вось ім самым гэта ўсё не надакушвае. Між тым, вось сёння 4-й дзень супрацьстаяння і ў Менску назіраецца, і ў іншых гарадах часам, што ўсё ж такі сілавікі яны спрабуюць недзе там ці так ці іначай спрабуюць больш ужо неяк лагодна падыходзіць, магчыма, таму што адчулі адпор ад грамадзянаў, бо месцамі і салют ляцеў ужо ў сілавікоў, і нават коктейлі Молатава ляцелі, і камяні. І вось сёння, спадарства, напрыклад, вашай увазе размова аднаго даішніка ў сталіцы з дэманстрантамі. Нет, мы ничего такого не делали. Видите, постояли спокойно, похлопали и все спокойно. А почему люди, когда идут мирные, они выхватывают людей прямо из толпы? Без комментариев. Значит, не сильно мирно. Подпишитесь на Телеграм и увидите, что творится на самом деле. Вы же тоже в 21 веке живете. Да, когда 10 ОМОНовцев избивают одного человека, это нормально? Как вчера ваши здесь на перекрестке лупили мотоциклиста, это нормально? Ваши двое, пацана, Вчера, я видел лично, в законе можно пацана убить человека, не просто его сходу. задержать, протоколы оформить и увезти в отдел. Если он не подчиняется законным требованиям. У вас есть мотоцикл, то есть наручники. Ему разбили мотоцикл, но не палками бить его беспредельно. Спецсредства. Какие спецсредства? Разбить мотоцикл — это спецсредства? Что за бред? Все спокойно. Вы мужики, конечно, молодцы, но Поверьте, мы все мирные. И никто не идет. Вы тем более. Вы, может, лично да, вы, наверное, нет. Посмотрите внимательно. Дзіўна, калі сілавікі кажуць пра патрабаванні нейкія там законныя. Нагадаю, што ў крымінальным кодексе Беларусі ёсць 357 артыкул, які гаворыць пра незаконную узурпацыю ўлады і утрыманне ўлады неканстытуцыйным спосабам, і паводле гэтага артыкулу пагражае нават расстрэл. Але чамусьці ніхто не хоча заводзіць справу на грамадзяніна Лукашэнку. Спадарства, вы у нас пыталіся, дасылалі нам смс-паведамленне, дзе зараз знаходзіцца наша калега Аліна Скрабунова з Магілёва. Па апошніх звестак ейнае прозвішча было ў спісе тых, хто утрымліваецца ў магілёўскім ізалятары часовага ўтрымання. Разам з тым ёсць інфармацыя, што ў гэтым самым магілёўскім ізалятары галадаюць супраць незаконнага зняволення двое журналістаў. Владимир Лапцевич галадае 6-е суткі, а Зміцер Салаўёў 4-е. Абодвух ленінскі суд Магілёва прызнаў вінаватымі у непадпарадкаванні патрабаванням міліцыі. Лапцевічу, які супрацоўнічае з мясцовымі і замежнымі медыя, прысудзілі 12 сутак адміністратыўнага арышту. Суддзя Вікторыя Палякова, таксама вядомая сваімі палітычнымі адміністратыўнымі працэсамі. Галоўнаму рэдактару інтэрнэт-парталу 6-ТВ BY Магілёўскі рэгіён Змітру Салаўёву прысудзілі 8 сутак. Ягоную справу разглядалі ў ізалятары. Хто старшыняваў на працэсе, невядома.
Спадарства, вось апошняе паведамленне, што комік і сувядоўца Яўгена Перліна ў перадачы Макаёнак-9 на БТ Андрэй Макаёнак таксама звольніўся з тэлеканалу. Па сваім жаданні. Так, спадарства, і зараз вашай увазе маем кадры разгону мірных дэманстрантаў. Вось так выглядала сітуацыя на Менскім раёне Захад-3, паўднёвы захад, дакладней. Тым не менш, бачым, зноў прымяняюцца спецсродкі, хаця вось людзі, відавочна, разышліся ўжо ніякай літасці. Разам з тым, спадарства, яшчэ маем адну інфармацыю. Міністэрства замежных справаў Літвы, а дакладней міністр гэтага ведамству Лінас Лінкявічус паведаміў, што Святлану Ціхановскую паставілі перад выбарам альбо пакінуць краіну, альбо іншы не вельмі, кажучы, добрыя альбо зручныя варыянты. Спадар Лінкявічу сказаў, што 7 гадзінаў невядома дзе яна была пасля наведвання гэтага выбарчага камітэту, гаворка пра ЦВК, так, вы ўсе памятаем гэты другі зварот, які яна зачытала з паперкі на канапе, дзе раней ужо засвяцілася Лідія Ярмоша. Але то не менш, ўсё ж такі 4-й дзень ужо працягваецца гэты народны супраціў. Я думаю, што ён працягнецца і далей. Людзі выказваюць сваю рашучасць. Дзякую вялікі, спадарства, што глядзіце Белсат. Сёння для вас вечарам у студыі працавалі Віталь Бабін і Вітаўт Сіўчык. Заставайцеся, калі ласка, з намі. Ужо заўтра мы распачнем ранішнюю трансляцыю а 8 раніцы па беларускім часе. Паведамім усё, што адбывалася гэтай ноччу, падвядзем вынікі і працягнем, канешне, выданне вечарам, бо Белсат працуе для вас, каб данесці да вас самую апошнюю аператыўную, праўдзівую інфармацыю. І на развітанне відэа перамен.